для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе першыя старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца, артыст Аляксандр Гарцуеў. Я стары, я нават вельмі стары чалавек. І ніякая кніга не дасць вам таго, што на ўласныя вочы бачыў я, Андрэй Беларэцкі, чалавек 96 год. Кажуць, што доўгія гады лёс звычайна дае дурням, каб яны папоўнілі разумовы недахоп багатым вопытам. Ну што ж, я жадаў бы быць дурным удвая і пражыць яшчэ столькі, бо я дапытлівы суб'ект. Столькі цікавага адбудзецца на зямлі у наступныя 96 год. А калі мне скажуць заўтра, што я памру, ну што ж, адпачынак таксама нядрэнная штука. Людзі калісь будуць жыць нават даўжэй за мяне, і ім не будзе горка за жыццё. Усё ў ім было, усякага жыта па лапаце. Усё я зведаў, на што ж шкадаваць. Лёг і заснуў спакойна, нават з усмешкай. Я адзін. Памятаеце, казаў Шэлі, цемра здушыла цеплыню скрыпічных таноў, калі двое навек разлучыліся, бо не трэба пяшчоты і слоў. Яна была добрым чалавекам, і мы пражылі, як у казцы, доўга, шчасліва, пакуль не памерлі. Але хопіць надрываць вам сэрца смутнымі словамі. Я ж казаў, старасць моя, радасць моя. Лепей распавем вам штосьці з далёкіх, з маладых маіх год. Тут у мяне патрабуюць, каб я сваім апавяданням скончыў сказ пра род Яноўскіх і яго заняпад, пра вымарачнасць беларускай шляхты. Відаць, трэба мне зрабіць гэта, бо сапраўды, якая ж гэта атрымаецца гісторыя без канца. Да таго ж, яна блізка датычыцца мяне, і расказаць пра гэта ўжо ніхто не можа, толькі я. А вам цікава будзе паслухаць дзіўную гісторыю і пасля сказаць, што яна вельмі падобна да выдумкі. Дык вось перад пачаткам я скажу, што тут праўда, шчырая праўда, толькі праўда, хоць вам давядзецца пакласціся ў гэтым толькі на адно маё слова. Я ехаў з губернскага горада М у самы глухі куток губерні на наёмным вазку, і моя экспедыцыя падыходзіла да канца. Заставалася яшчэ якія тыдні два начаваць у адрынах або проста ў вазку пад зорамі, піць з крыніц ваду, ад якой шчыміць лоб, слухаць працяглыя, як беларускае гора, песні баб на прызбах. А гора ў той час хапала. Падыходзілі да канца праклятыя 80-е гады.
Ну, не думайце, аднак, што мы ў той час толькі і рабілі, што крычалі і пыталі ў мужика: «Чаго бяжыш, мужичок?» і «Ты праснешься, исполнены сил». Гэта прыйшло пазней. Сапраўдныя пакуты за народ. Чалавек, як вядома, найбольш сумленны да 25 год. У гэты час ён арганічна не выносіць несправядлівасці. Але моладзь занадта прыслухоўваецца да сабе. Ёй нова і цікава глядзець, як новымі думкамі і пачуццямі, яна ўпэўнена, што такога не думаў і не адчуваў ніхто, рунее душа. І толькі потым прыходзяць бяссонныя ночы над шматком газеты, на якім надрукавана такімі ж літарамі, як і ўсё, што сёння узвялі на шыбеніцу трох, разумееце, трох жывых і вясёлых. Потым прыходзіць і жаданне ахвяраваць сабою. Усе мы, і я ў тым ліку, прайшлі праз гэта. Але ў той час я ў глыбіні душы, хоць і лічыўся чырвоным, быў перакананы, што не толькі з шыбеніц растуць на зямлі лясы, што, вядома, было правільным нават у часы Ясафата Кунцевіча і беларускай доказнай інквізіцыі. І не толькі стогн адчуваецца ў нашых песнях. Для мяне ў той час было значна больш важлівым зразумець, хто я, якім багам я павінен маліцца. Прозвішча маё было, як казалі ў тыя часы, польскае, хоць я і дагэтуль не ведаю, што ў ім такога мазавецкага было. У гімназіі, а гэта было тады, калі яшчэ не забыўся чорнай памяці папячыцель Карнілаў, паплечнік Мурав'ёва, называлі нас, гледзячы на мову бацькоў, древнейшей ветвью русского племени, чистокровными, истинно русскими людьми. Вось як, нават больш рускія, чым самі рускія. Прапаведавалі б нам гэтую тэорыю да пачатку гэтага стагоддзя, абавязкова Беларусь перашыбла б Германію, а беларусы зрабіліся першымі гвалтоўнікамі на зямлі і пайшлі б адваёўваць у рускіх, якія не сапраўды рускія, жыццёвы абшар, асабліва яшчэ калі б добры божачка даў нам рогі. Я тады шукаў свой народ і пачынаў разумець, як многія ў той час, што ён тут, побач. Толькі за 2 стагоддзі з нашай інтэлігенцыі добра выбілі гэта разуменне. Таму і працу сабе я выбраў незвычайную — зведанне гэтага народа. Я скончыў пасля гімназіі універсітэт і стаў вучоным фалькларыстам. Справа гэтая ў той час толькі пачыналася і лічылася сярод уладу маючых небяспечнай для існуючага парадку. Але паўсюль, і толькі гэта рабіла лягчэйшай справу маю, я сустракаў увагу і дапамогу. І ў асобе маладукаванага валаснога пісара, які пасля дасылаў запісы казак мне і Раманаву, і ў асобе дрыжачага за хлеб вясковага настаўніка. І мой народ жыў нават у асобе аднаго губернатара, надзвычай добрага чалавека, сапраўднай белай варонай. Ён даў мне рэкамендацельны ліст, у якім загадаў пад пагрозай суровых захадаў чыніць мне усялякую дапамогу. Дзякуй вам, простыя беларускія людзі. Нават зараз, яшчэ зараз я малюся за вас. Што ж казаць пра тыя гады?
Паступова я зразумеў, хто я. Што прымусіла мяне зрабіць гэта? Можа, цёплыя агні вёсак, назвы якіх і дагэтуль нейкім цёплым болем уваходзяць у маё сэрца. Ліпічна, 40 татар, Бярозава воля, урочышча разбіты рог, Памярэч, Дубрава, Вавёркі. А можа, начлег на поплаве, калі дзеці баюць казкі, і драма крадзецца да цябе праз кажух разам з холадам, ці мурожны пах маладога сена і зоры праз прадзёртую страху ад рыны. Або нават і не яны, а проста хвойная гліца ў чайніку, дымныя, чорныя хаты, дзе жанчыны ў андараках прадуць і пяюць бясконцую песню, падобную на стогн. Гэта было маё. За 2 гады я абышоў і праехаў мінскую, магілёўскую, віцебскую, частку Віленскай губерні. І паўсюль я бачыў гора народнае, бачыў брудных дзяцей, бачыў сляпых жабракоў, бачыў гора народа майго, даражэй за які я зараз ведаю гэта, у мяне не было нічога на свеце. Тады тут быў этнаграфічны рай, хоць казка, а асабліва легенда, як найбольш нетрывалыя прадукты народнай фантазіі, пачалі забірацца ўсё далей і далей у мядзведжую глуш. Я пабываў і там. У мяне былі маладыя ногі і маладая прага, і чаго мне толькі не даводзілася бачыць. Бачыў я цырымонію з заломам, крапіўныя святкі, гульню ў забытага нават тады яшчура, але найбольш бачыў я апошнюю бульбу ў місе, чорны, як смала, хлеб, сонная над калыскай, вялікія, выплаканыя вочы жанчын. Гэта была візантыйская Беларусь. Гэта быў край паляўнічых і намадаў, чорных смалакураў, ціхага, такога прыемнага здалёк звону забытых цэрквачак над дрыгвой, край лірнікаў і цемры. У той час якраз падыходзіў да канца доўгі і балючы працэс вымірання нашай шляхты. Гэта смерць, гэта гнаенне зажыва цягнулася доўга, амаль 2 стагоддзі. І калі ў 18-м шляхта памірала бурліва з дуэлямі, памірала на саломе, прамантачыўшы мільёны, калі ў пачатку 19-га выміранне яшчэ было авеяна ціхім сумам забытых палацаў у бярозавых гаях, то ў мае часы гэта было ўжо не паэтычна і зусім не сумна, а брыдка, часам нават жахліва у агалёнасці сваёй. Гэта было паміранне байбакоў, якія занурыліся ў свае норы, паміранне жабракоў, продкі якіх былі адмечаны ў гарадзельскім прывілеі. А самі яны, хоць і жылі ў багатых, напаўразбураных палацах, насілі летнія кажухі, хоць гонар іх быў нязмерны. Гэта было адзічанне без прасвятлення, брыдкія, часам крывавыя ўчынкі, прычыну якіх можна было шукаць толькі на дне іх, блізка або занадта далёка адзін ад аднаго пасаджаных вачэй, вачэй вылюдкаў, дэгенератаў.
Палілі печкі, выкладзеныя галандскай кафляй, пашчапанымі уломкамі бясцэннай беларускай мэблі 17 стагоддзя. Сядзелі як павукі ў сваіх халодных пакоях, гледзячы ў бязмежную навакольную цемру праз акно, па шыбах якога сцякалі наўскос флатылі і кропель. Такі быў той час, калі я ехаў на экспедыцыю ў глухі Энскі павет губерні. Я выбраў дрэнны час для паездак. Летам, вядома, фалькларысту добра, цёпла, вакол прыгожыя краявіды, але па сваіх выніках наша праца лепшая за ўсё ў глухія восеньскія або зімовыя дні. Тады адбываюцца ігрышчы з іхнімі песнямі, пакудзеллі з бясконцымі гісторыямі, а пазней сялянскія вяселлі. Гэта наш залаты час. Але мне выпала паехаць толькі ў пачатку жніўня месяца, калі не да казак і толькі цягучае нашае жніво гучыць над палеткамі. Я праездзіў жнівень, верасень, частку кастрычніка і павінен быў зачапіць толькі 2 тыдні, самы пачатак глухой восені, калі я мог спадзявацца на што-небудзь вартае. Пасля мяне чакалі ў губерні неадкладныя справы. Улоў мой быў зусім мізэрны, і таму я быў злы, як поп, які прыйшоў на халтуры і раптам заўважыў, што нябожчык уваскрэс. Мяне мучыла даўняя, застарэлая хандра, якая варушылася ў тыя дні на дне кожнай беларускай душы, нявера ў каштоўнасць сваёй справы, бяссілля, глухі боль, асноўныя прыкметы ліхалецця, тое, што, па словах кагосьці з польскіх паэтаў, паходзіць ад настойлівай пагрозы, што нехта ў блакітным пабачыць цябе і міла скажа: «Пжалце ў жандармерыю». Асабліва мала было ў мяне старадаўніх легенд, а менавіта за імі я і паляваў. Вы, напэўна, ведаеце, што ўсе легенды можна падзяліць на 2 вялікія групы. Першыя жывуць паўсюль, сярод большай часткі народа. У беларускім фальклоры гэта легенды пра вужыную каралеву, пра бурштынавы палац, большая частка рэлігійных легенд. А другія, як ланцугамі, прыкуты да нейкай адной мясціны, павета, нават вёскі. Іх звязваюць з дзіўнай скалой на беразе мора, з назвай вёскі або ўрочышча, з толькі адной вось гэтай пячорай. Вядома, што такія легенды, звязаныя з нязначнай колькасцю людзей, выміраюць хутчэй, хоць яны часам значна больш паэтычныя, чым агульнавядомыя, і калі іх надрукуюць, карыстаюцца вялікай папулярнасцю. Так, напрыклад, выйшла на людзі легенда пра Машэку. Я паляваў менавіта за другой групай легенд. Мне трэба было спяшацца. Легенда і казка выміраюць. Не ведаю, як другім фалькларыстам, але мне заўсёды было цяжка перадчасна ехаць з якой-небудзь мясцовасці. Мне ўсё здавалася, што за зіму, якую я прабуду ў горадзе, тут памрэ нейкая бабуля, якая адна, разумееце, адна, ведае зараз чароўны стары сказ. І гэты сказ памрэ з ёю, і ніхто яго не пачуе.
а я и мой народ застанемся абакрадзенымі. Таму нікога не здзівіць мае злосць і хандра. Я быў у такім настроі, калі адзін мой знаёмы параіў мне паехаць у Энскі павет, месца, якое нават у той час лічылася глухім. Ці думаў ён, што я там ледзь не звар'яцею ад жаху, адкрыю ў сабе мужчынскую мужнасць і знайду, але не будзем забягаць наперад. Зборы мае былі нядоўгімі, я сабраў невялікі сак, узяў котчы вазок і хутка пакінуў сталіцу гэтага параўнаўча цывілізаванага павета, каб адрачыся ад усялякай цывілізацыі, пераехаўшы ў суседні лясны і балотны павет, што па тэрыторыі мала чым паступаўся перад якой-небудзь дзяржавай накшталт Люксембурга. Спачатку паабапал дарогі цягнуліся яшчэ палеткі з раскіданымі там-сям дзічкамі, падобнымі на дубы. Трапляліся вёскі з цэлымі калоніямі буслоў, але потым пацягнуліся бясконцыя лясы. Дрэвы стаялі, як калоны, гліца на дарозе глушыла стук колаў. У лясных ярах пахла прэллю і цвіллю. Раз-пораз зрываліся з-пад самых капытаў коней цецяруковыя чароды. Цецярукі заўсёды збіваюцца ў купу восенню. Там-сям глядзелі з-пад гліцы і верасу чырвоныя або счарнелыя ад старасці брылі сімпатычных тлустых баравікоў. 2 разы мы начавалі ў лясных глухіх вартоўнях і радаваліся, калі бачылі праз начны змрок немачныя агеньчыкі іх сляпых акон. Ноч, плача дзіцёнак, якога ядуць прусы, коні на двары трывожацца чагосьці, напэўна, блізка праходзіць мядзведзь. Над верхавінамі дрэў, над лясным акіянам чысты зорны дождж. У хаце не прадыхнуць. Дзяўчынка люляе нагой калыску, старажытны, як свет, напеў: «Не хадзі, коцю, па лаўцы, буду біць і па лапцы. Не ходзь, коцю, па масту, буду біць і па хвасту». Ой, якая жахлівая, якая вечная і нязмерная твая туга, Беларусь. Ноч, зоры, першабытны змрок лясоў. І ўсё ж нават гэта было Італіяй у параўнанні з тым, што мы пабачылі праз 2 дні. Лес пачаў чэзнуць, радзець, і хутка бязмежная раўніна адкрылася нашым вачам. Гэта не была звычайная раўніна, на якой коцяць рудыя рэдкія хвалі нашы жыты. Гэта не была нават дрыгва. Дрыгва ўсё ж не пазбаўлена разнастайнасці. Там ёсць трава, ніцыя скарлючаныя дрэўцы, там можа бліснуць азярцо. Не, гэта быў самы жахлівы, самы безнадзейны з нашых краявідаў. Тарфяныя балоты. Трэба быць чалавека-ненавіснікам, каб выдумаць такія мясціны. І ўяўленне пра іх можа з'явіцца толькі у пячорным мазгу зласлівага ідыёта. Але гэта не было выдумкай. Вось яны ляжаць
перад намі. Неабсяжная раўніна, роўная як стол, была карычневага, нават бурага колеру, безнадзейна роўная, нудная, змрочная. Часам трапляліся на ёй вялізныя купы нагрувашчанага камення, часам буры конус, нейкі пакрыўджаны Богам чалавек выбіраў трапу невядома дзеля чаго, часам сіратліва глядзела на дарогу адным акенцам хатка з высокім комінам, і вакол яе ані дрэўца. І нават лес, які цягнуўся за гэтай раўнінай, здаваўся больш змрочным, чым на самой справе. Праз якую гадзіну пачалі на гэтай раўніне трапляцца страўкі лесу, чорнага ў мхах і павуцінні, толькі часам роўнага, а больш за ўсё скарлючанага, як на малюнках да страшнай казкі. Але гэтыя ляскі з'яўляліся і знікалі, і зноў цягнулася раўніна, раўніна, бурая раўніна. Я гатовы быў зараўсці ў голас ад крыўды. І надвор'е на такі выпадак стала псавацца. Нізкія чорныя хмары паўзлі нам насустрач. Там-сям з іх цягнуліся наўскос зямлі свінцовыя палосы дажджу. Ніводнай птушкі па смяцюхі не траплялася нам на дарозе. І гэта была дрэнная прыкмета. Павінен быў пайсці цяглы начны дождж. Сябры, выслухалі першыя старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Я хацеў быў завярнуць да першай хаткі, але і яны больш не трапляліся. Памінаючы ліхам майго знаёмага, я сказаў фурману, каб ён ехаў хутчэй і шчыльна закруціўся ў плашч. А хмары накіпалі, чорныя, нізкія, дажджавыя. Над раўнінай цягнуўся прысмерак, такі непрытульны і халодны, што мурашкі паўзлі па скуры. Недзе бліснула нясмелая асенняя маланка. Я толькі паспеў адзначыць неспакойнай думкай, што гэта занадта позна для навальніцы, як на мяне, на коней, на фурмана абурыўся акіян халоднай вады. Нехта аддаў раўніну у лапы ночы і дажджу. І ноч гэтая была цёмная, як сажа. Я не бачыў нават сваіх пальцаў, і толькі па паштурхванню васка здагадаўся, што мы яшчэ едзем. Фурман таксама, відаць, нічога не бачыў і цалкам аддаўся інстынкту коней. Не ведаю, ці сапраўды быў у іх які інстынкт, але
Хутка вазок наш пачало кідаць з байрака на байрак, з ямы на нейкі бугор і зноў у яму. Шматкі гразі і нейкай твані ляцелі ў вазок, на плашч, мне ў твар, але я хутка асвойваўся з гэтым і маліўся толькі аб тым, каб не наехаць на якую прорву. Самыя жахлівыя твані трапляюцца менавіта сярод такіх балот. Праглыне і вазок, і коней, і людзей, і ўранцы ніхто нават не здагадаецца, што тут хтосьці быў, што тут 2 хвіліны крычала чалавечая істота, пакуль бурая каша не налезла ў рот, што зараз гэта істота ляжыць разам з коньмі на 3 сажні ніжэй паверхні праклятага месца. Нешта раўнула з левага боку. Доўгі працяглы нялюдскі крык. Коні тузанулі вазок, я ледь не выпаў і памчалі кудысьці, відаць, на прасткі па балоце. Пасля штосьці хрумснула, і заднія колы вазка пасунуліся ўніз. Адчуваючы, што пад ногі мне нацякае нешта мокрае, я таргануў за плячо фурмана. Той з нейкай абыякавасцю сказаў: «Гінем, пане, тут і гамон». Але мне не хацелася паміраць. Я схапіў руку фурмана, расціснуў яму пальцы і, выхапіўшы пугу, пачаў хвастаць па тым месцы ў цемры, дзе павінны былі быць коні. Нехта нема закрычаў такім голасам, што коні, відаць, спудзіўшыся, шалёна тарганулі вазок. Ён задрыжаў увесь, як быццам таксама намагаўся вырвацца. Пасля штосьці голасна цмокнула пад коламі. Вазок нахіліўся, затросся яшчэ мацней, загігітала кабыла, і штосьці здарылася. Вазок зноў пакаціўся і хутка загрукатаў па нечым цвёрдым. Толькі тут я зразумеў, што нема крычаў ніхто іншы, як я. Мне стала сорамна. Я збіраўся ўжо было папрасіць фурмана, каб ён спыніў коней на гэтым адносна цвёрдым, каб перачакаць ноч, але тут дождж быццам зрабіўся рэдкім, і адначасова штосьці мокрае і калючае хвастанула мяне па твары. Яловая лапа, адзначыў я. Значыцца, гэта лес. Коні спыняцца самі. Але прайшоў час, лапы яшчэ разы са 2 дакрануліся да маёй галавы, а вазок не скакаў па карэнях, каціў роўна і гладка, і коні аніводнага разу не спыніліся. Значыцца, гэта была лясная дарога. Я вырашыў, што яна павінна кудысь давесці нас, і аддаўся на волю лёсу. І сапраўды, мінула, можа, хвілін 30, і наперадзе замільхцеў цёплы жывы агеньчык, такі ружовы і прывабны сярод гэтай золкай і мокрай цемры. Праз некаторы час можна было пабачыць, што гэта не хата палясоўшчыка і не будан смалакура, як я падумаў быў у пачатку, а нейкая вялікая будыніна, занадта вялікая нават для гарадскога дома. Перад ёю клумба, вакол мокрыя шаты дрэў, чорнае жарало яловай алеі, адкуль мы выехалі. Ганак быў пад нейкім высокім навесам. На дзвярах вісела цяжкае бронзавае кальцо.
Спачатку я, потым фурман, пасля зноў я грукалі гэтым кальцом у дзверы, грукалі нясмела, грукалі трошкі мацней, білі кальцом наводмаш, спыняліся, клікалі, пасля білі нагамі, хоць бы які водгук. Нарэшце за дзвярыма захадзілі, няўпэўнена, нясмела, пасля пачуўся аднекуль з вышыні сіпаты жаночы голас. Кто такие? Мы падарожныя, цётухна, пусціце. А тени з палявання вы часам? Якое там паляванне? Мокрыя ўсе, ледь на нагах стаім, дай Бог, пусціце нас. Голас змоўкнуў, пасля з нейкімі ноткамі нерашучасці спытаў. А хто ж вы такие? Прозвішча як? Беларэцкі маё прозвішча, я з фурманам. Бабуля за дзвярыма раптам пажвавела. Граф Беларэцкі? Спадзяюся быць графам, адказаў я з плебейскай непачцівасцю да тытулаў. Голас пасуровеў. Ну, ідзі сабе, добры чалавек, туды, адкуль прыйшоў. Бачыце, і ён на графства спадзяецца. Жартачкі начныя. Пайшоў, пайшоў. Пашукай сабе дзе-небудзь у лесе бярлог, калі ты такі спрытны. Бабуля, узмаліўся я, з радасцю пашукаў бы, каб не непакоіць людзей, але ж я не тутэйшы, я з павета, заблукалі мы, сухой ніткі няма. Прэч, прэч. Іншы чалавек, можа, схапіў бы ў адказ на гэта камень і пачаў бы біць у дзверы, сыплючы праклёны, але я нават тут не мог пазбавіцца думкі, што гэта дрэнна, сілком драцца ў чужую хату. Таму я толькі ўздыхнуў і звярнуўся да фурмана. Ну што ж, пайшлі адсюль. Мы накіраваліся былі да фурманкі. Відаць, наша саступлівасць зрабіла сваё ўражанне, бо голас, памякчэўшы, кінуў нам наўздагон. Пачакайце, падарожнікі. А хто ж вы такія? Я забаяўся адказаць фалькларыст, бо двойчы мяне пасля гэтага слова лічылі за мазурыка. Таму я адказаў: купец. А як жа вы трапілі ў парк, калі вакол мур і чыгунная агароджа? А я і не ведаю, адказаў я шчыра. Ехалі недзе, відаць, па балоце, кудысьці праваліліся, ледзь выбраліся. Раўло там нешта. Я і не спадзяваўся на такі вынік маіх слоў, але пасля іх голас ціха войкнуў і спуджана закудахтаў. Ай, боже ж мой, гэта ж вы, напэўна, з Волатавай прорвы прыехалі. Гэта ж толькі там і няма агароджы. Во, пашчасціла вам, выратавала вас царыца нябесная. А матка боская, а пакутнічкі нябесныя. Ай. І зараз такая дабрыня і такі адчай адчуваліся ў яе словах, што я дараваў ёй гэтую гадзіну на ганку. Дзверы загрукалі засоўкамі, пасля зарыпелі, разыходзячыся і прапускаючы ў начную цемру смугу аранжавага цьмянага святла. Перад намі стаяла невялічкая бабулька у шырокай, як звон, сукні, ліловай шнуроўцы, у якой, напэўна, хадзілі нашы прапрашчуры пры каралі Сасе, і ў вялікім крухмальным чапцы. Твар у добрых зморшчыках, нос кручкаваты, а рот вялізны, падобны на шчыпцы для арэхаў, з трошкі адтапыранымі наперад вуснамі. Кругленькая, амаль як бочачка сярэдняй велічыні, з пухленькімі ручкамі, яна так і напрошвалася на тое, каб яе клікалі маці. І ў руках у гэтай бабулі быў вялізны пячны рагач, зброя. Я ледь не зарагатаў, але ў час прыпомніў халодную дрыгву і дождж за вокнамі і змаўчаў.
Колькі людзей і зараз стрымлівае смех з таго, што варта смеху, прыпамятаўшы, што за сцяною дождж. Мы ўвайшлі ў пакойчык, дзе пахла мышамі, і струмені вады адразу пабеглі з нашай вопраткі на падлогу. Я глянуў на свае ногі і жахнуўся. Яны амаль да калена былі ў бурай кашы, як у ботах. Бабуля толькі галавою паківала. Бачыце, я адразу сказала, што гэта тая жахлівая твань. Вы, пані купец, павінны паставіць свечку за тое, што так лёгка абышлося. Яна адчыніла дзверы ў суседні пакоік, дзе палаў камін. Добра абышлося. Скідайце адразу ж вопратку, сушыцеся. У вас ёсць што апрануць з сухога? Сак мой, на шчасце, быў сухі. Я перапрануўся перад камінам. Вопратку маю і фурманоў бабуля некуды пацягнула, а пасля зайшла ў пакой з сухою для фурмана. Зайшла, не звяртаючы увагі на тое, што фурман стаяў зусім голы і сарамліва паварочваўся да яе спінаю. Паглядзела на яго сінюю спіну і сказала непрыхільна: Ты, малец, ад мяне не вельмі адварочвайся, я старая баба. І пальцы на нагах не падціскай. На вось, пераапранайся лепей хутчэй. Калі мы перапрануліся і трохі сагрэліся ля каміна, бабуля паглядзела на нас глыбока запалымі вачыма і сказала: Ну, вось і добра. Ты, малец, пойдзеш зараз з Янам начаваць. Тут табе будзе нязручна. Ян! Ян з'явіўся. Гэта быў падслепаваты чалавек год 60, з доўгімі сівымі валасамі, носам вострым, як шыла, запалымі шчокамі, з вусамі, якія звісалі да сярэдзіны грудзей. Я вельмі здзівіўся, што адна бабуля з рагачом у руцэ адчыніла нам дзверы, не пабаялася двух дарослых мужикоў, якія невядома адкуль з'явіліся ўначы. Але пасля таго, як пабачыў Яна, зразумеў, што ён стаяў недзе ў засадзе, і жанчына спадзявалася на яго дапамогу. Дапамога была важнецкая. У руках старога вартаўніка я пабачыў стрэльбу. Это б нават была не зусім стрэльба, да яе больш пасавала б назва «мушкет». Стрэльба была вышэй галавы, прыблізна дюймаў на 6. Ствол яе быў з насечкамі і шырокім раструбам на канцы. Ложа і прыклад заляпаныя, выцертыя, з брамкі звісаў фіціль. Словам, ёй даўно было месца недзе ў музеі зброі. Такія стрэльбы звычайна б'юць, як гарматы, і так адбіваюць у плячо, што непадрыхтаваны чалавек валіцца на зямлю, як сноп. І я чамусьці з задавальненнем падумаў, што ў маёй кішэні зараз цудоўны англійскі рэвальвер на 6 набояў. Ян узяў фурмана і павёў яго да дзвярэй, ледзь варушачы нягнуткімі старэчымі нагамі. Я пабачыў, што нават рукі ягоныя трэсліся. Варта была ненадзейная. Добрая дапамога для гаспадыні, з горачу падумаў я. А гаспадыня адразу ж кранула мяне за плячо і загадала ісці за ёю ў апартаменты. Мы прайшлі яшчэ адну клятушку, старая жанчына адчыніла дзверы, і я ціха войкнуў ад здзіўлення і захаплення. Перад намі была вялікая прыхожая гасціная, як гэта вадзілася ў старасвецкіх панскіх дамах. Але што за прыхожая? Яна была вялізная, такая вялізная, што мой змрочны адбітак у люстры недзе на другой сцяне здаваўся не большым за суглоб мезенца. Падлога з дубовых цаглін, зараз даволі пашарпаных, неабсяжна высокія сцены, ашаляваныя чорнымі
ад старасці бліскучымі дошкамі, разьбованымі па краях, вокны амаль пад столлю, маленькія ў глыбокіх стральчатых нішах. Відаць, мы ў цемры узбіліся на бакавы ганак, бо проста направа ад мяне быў парадны ўваход, шырокія таксама стральчатыя дзверы, падзеленыя драўлянымі калонкамі на 3 часткі. На калонках была трохі пашчапаная часам разьба, кветкі, пялёсткі і плады. За дзвярыма у глыбіні вестыбюля уваходныя дзверы масіўныя, дубовыя, акутыя пацямнелымі бронзавымі цвікамі з квадратнымі галоўкамі, а над дзвярыма вялізнае цёмнае акно ў ноч і цемру. На акне мастацкай работы вігінастыя краты. Я ішоў па прыхожай і здзіўляўся, якая прыгажосць, і як гэта ўсё запушчана чалавечым нядбальствам. Вось цяжкая мэбля ля сцен, яна рыпіць нават у адказ на крокі. Вось агромністая драўляная статуя святога Юрыя, адно з цудоўных, трохі наіўных стварэнняў беларускага народнага генія. Ля ног яе тонкі белы пыл, быццам хтосьці насыпаў мукі. Гэту непаўторную рэч сапсаваў шашаль. Вось на столе люстра, таксама выдатная па прыгажосці. Вісюлькі яе абабіты больш, чым напалову. Магло б здацца, што тут ніхто не жыве, каб не палалі ў вялізным каміне дровы і не залівалі няпэўным, мігатлівым святлом усю гэтую карціну. Амаль з сярэдзіны прыхожай вялікія беламармуровыя сходы вялі на другі паверх, падзяляліся на 2 і прыгожа, закруглена узбягалі амаль у такі самы па памерах другі пакой. Тут было ўсё тое самае, што і на першым паверсе, нават палаў такі самы камін гарачым полымем, толькі што на сценах чорнае дрэва, напэўна, гэта быў дуб, чаргавалася з пацёртымі штофнымі шпалерамі кававага колеру. І на гэтых шпалерах красаваліся партрэты ў цяжкіх чорных рамах. Да яшчэ ля каміна стаялі столік і 2 крэслы. Бабуля тарганула мяне за рукаў. Я зараз адвяду пана ў пакой. Гэта недалёка па калідоры. А пасля, можа, пан хоча вячэраць? Я не адмовіўся, бо амаль цэлы дзень не еў. Ну, то тады няхай пан пасля выйдзе сюды. Праз якіх хвілін 10 я быў у зале і там зноў пабачыў бабулю, якая шырока усміхалася мне і сказала з даверам: Ведаеце, вёска рана кладзецца спаць. Але ў нас не любяць спаць, у нас кладуцца як мага пазней, і гаспадыня не любіць людзей. Не ведаю, чаму яна сёння згадзілася прыняць вас у свой дом і нават дазволіла прысутнічаць за вячэрай. Няхай пан мне даруе. Відаць, пан самы варты даверу чалавек з тых, хто былі тут за 3 гады. Як, здзівіўся я. Хіба гаспадыня не вы? Я ахмістрыня. Я ахмістрыня ў лепшым з лепшых дамоў, у добрай сям'і. Зразумейце гэта, пан купец. У самай лепшай з найлепшых сем'яў. Так, гэта лепей, чым быць нават
гаспадыні не ў самай лепшай з найлепшых сем'яў. І што ж гэта за сям'я? І дзе я? У старой гневам спалахнулі вочы. Вы у маёнтку балотныя яліны, а гаспадароў вам сорамна не ведаць. Гэта яноўскія, разумееце вы? Яноўскія. Няўжо вы не чулі? Я адказаў, што, вядома, чуў, і гэтым супакоіў старую. Жэстам вартым каралевы яна паказала мне на крэсла. Прыблізна так у тэатрах каралевы паказваюць на плаху няшчаснаму любоўніку. Вось твоё месца, злашчасны. Папрасіла прабачэння і пакінула мяне аднаго. Я вельмі здзівіўся змене, якая адбылася са старой. На першым паверсе яна войкала і прачытала, размаўляла з выразнай народнай інтанацыяй, а перайшоўшы на другі паверх, адразу ператварылася чорт ведае ў што. Відаць, на першым паверсе яна была дома, а на другім была толькі ахмістрыняю, толькі рэдкім госцем і, адпаведна, пераходам мянялася. Вочы ў яе былі добрыя, але памятаю, што такая зменлівасць мне тады вельмі не спадабалася. Застаўшыся адзін, я пачаў разглядаць партрэты, якія цьмяна паблісквалі на сценах. Іх было больш за 60, зусім даўніх і амаль што новых, і гэта было сумнае відовішча. Вось нейкі дваранін ледзь не ў кажусе, адна з самых старых карцін, твар шырокі, мужыцкі, здаровы, з густою крывёю ў жылах. А вось другі, ужо ў срэбна-тканым каптане, шырокі бабровы каўнер падае на плечы. Хітрая ты быў пратабестыя, хлопча. Поруч з ім магутны з каменнымі плячыма і шчырым позіркам чалавек у чырвоным плашчы, ля яго галавы шчыт з фамільным гербам, і верхняя палова яго замазана чорнай фарбай, а далей другія, такія ж моцныя, але вочы тупаватыя і масляныя, насы тупыя, вусны жорсткія. А з імі жаночыя партрэты з пакатымі плячыма, створанымі для пяшчоты. У іх такія твары, што заплакаў бы і кат. А напэўна, хтосьці з гэтых жанчын і сапраўды склаў галаву на пласе у тыя жорсткія часы. Непрыемна думаць, што такія жанчыны бралі ежу з блюд рукамі, а ў балдахінах іхніх спален гняздзіліся клапы. Я стаўлю аднаго такога партрэта, зачараваны той дзіўнай незразумелай усмешкай, якую так непераймальна рабілі часам нашы старыя мастакі. Жанчына глядзела на мяне спачувальна і загадкава. Ты маленькі чалавек. Што ты зведаў у жыцці? О, каб ведаў ты, як палаюць паходні на сценах залы для піроў. Каб ведаў ты, якая насалода цалаваць да крыві каханцаў. Дваіх звесці ў бойцы, аднаго атруціць, аднаго кінуць у рукі кату, дапамагаць мужу страляць з вежы па наступаючых ворагах, яшчэ аднаго каханца амаль звесці ў магілу сваім каханнем і пасля узяць ягоную правіну на сябе, скласці на эшафоце сваю галаву з высокім белым ілбом і складанай прычоскай. Клянуся жыццём, так яна мне і сказала, і хоць я ненавіджу арыстакратаў, я зразумеў перад гэтым партрэтам, якая гэта страшная штука, род, якую пячаць ён накладае на нашчадкаў, які цяжар старых грахоў і выраджэння
кладецца на іхнія плечы. І яшчэ я зразумеў, якія незлічоныя дзесяцігоддзі праляцелі над зямлёю з тых часоў, калі гэта жанчына сядзела перад жывапісцам. Дзе яны зараз, усе гэтыя людзі, з гарачай крывёю і палкімі жаданнямі, колькі стагоддзяў прагрукацела па іх спарахнелых касцях. Я адчуваў, як вецер гэтых стагоддзяў праляцеў за маёй спінаю і ўзняў валасы на маёй галаве. Яшчэ я чуў, што ў гэтым доме стаіць холад, жахлівы холад, якога не выгнаць нават камінамі, што гараць дзень і ноч. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Вялізныя, змрочныя залы з траскучым паркетам, змрок па кутах, вечная пройма, пах пылу і мышэй. І холад, такі холад, што стыне сэрца. Холад, настойны стагоддзямі, холад адзінага маярату, вялізнага, збяднелага, амаль вымерлага за апошнія гады роду. О, які гэта быў холад! Каб пазнейшых нашых дэкадэнтаў, якія апявалі занядбаныя панскія замкі, пакінуць тут хоць бы на ноч, яны хутка б запрасіліся б на траву, на цёплае сонейка. Пацук смела перабег па дыяганалі залу. Мяне перасмыкнула. Я зноў павярнуўся да партрэтаў, але пазнейшыя партрэты былі таксама іншымі. У мужчын нейкі галодны, незадаволены выгляд, вочы, як у старых селадонаў, на вуснах незразумелая, тонкая і непрыемная з'едлівасць. І жанчыны іншыя, вусны занадта пажадлівыя, позірк манерны і жорсткі, і, відавочна, слабелі рукі. За белай скурай, як у мужчын, так і ў жанчын, бачны былі блакітныя жылкі, плечы ставалі вузкімі і пададзенымі наперад, хоць юрлівасць нават мацнела у выразе твараў. Жыццё, якія жорсткія жарты робіш ты з тымі, хто стагоддзі жыў абасоблена і з народам меў зносіны толькі на той выпадак, каб нараджаць на свет бастардаў. Мне было цяжка, непрыемна глядзець на гэта.
І зноў гэта пачуццё пранізлівага, незразумелага холаду. Я не пачуў крокаў за спінаю, як быццам той, хто падышоў, плыў у паветры. Мне раптам проста здалося, што нехта глядзіць мне ў спіну. Тады я, прыцягнуты гэтым позіркам, павярнуўся. Жанчына стаяла за маёй спінаю і пытальна глядзела на мяне, схіліўшы галаву. Я быў прыгаломшаны. Мне здалося, нібы той партрэт, які толькі што размаўляў са мною, раптам ажыў, і жанчына, што стаяла тут, за маёй спінаю, сышла з яго. Не ведаю нават, што між імі было агульнага. Тая на партрэце, я паглядзеў на яго і пабачыў, што ён на месцы, была, відаць, высокая, добра сфармаваная, з вялікім запасам жыццёвых сіл, вясёлая і моцная і прыгожая, а гэта проста заморыш. І ўсё ж падабенства было. Тое звышпадабенства, якое прымушае нас пазнаваць у натоўпе двух зусім непадобных братоў, брунета і бландзіна. Не, нават большыя. У іх былі зусім аднолькавыя валасы, нос той самай формы, той самы разрэз рота і тыя самыя белыя роўныя зубы. І, акрамя гэтага, яшчэ тое агульнае падабенства у выразе твару, нешта радавое, спрадвечнае. І ўсё ж такой непрыемнай асобы мне яшчэ не даводзілася бачыць. Усё тое самае і ўсё не тое. Маленькая ростам, худзенькая, танюткая, як галінка, з амаль неразвітымі клубамі і убогімі грудзямі, з блакітнымі жылкамі на шыі і ў руках. Зусім, здавалася, не было крыві, яна была слабай, як сцяблінка палыну на мяжы. Вельмі тонкая скура, тонкая доўгая шыя, нават прычоска нейкая незразумела, невыразная. І гэта было тым больш дзіўным, што валасы былі залацістыя, дзівоснай пышнасці і прыгажосці. Нашто быў гэты недарэчны, затрапезны кукіш на патыліцы? Рысы твару былі выразныя, рэзка акрэсленыя, такія правільныя, што згадзіліся б як узор нават вялікаму скульптару. І ўсё ж я не думаю, каб які-небудзь скульптар спакусіўся б ляпіць з яе юнону. Рэдка мне здавалася бачыць такі непрыемны, варты жалю твар. Вусны дзіўна перакрыўленыя, ля носа глыбокія цені, колер твару шэры, чорныя бровы у нейкім дзівацкім надломе, вочы вялізныя, чорныя, але ў іх нейкі незразумелы, застыглы выраз. Небарака. Д'ябальскі непрыгожая. З жалем падумаў я і апусціў вочы. Я ведаю шмат жанчын, якія да самай труны не даравалі б мне гэтых апушчаных вачэй, але гэта, відаць, прызвычаілася бачыць штосьці падобнае на тварах усіх людзей, якіх сустракала. Яна зусім не звярнула на гэта ўвагі. Не ведаю, ці хацела яна паднесці руку да маіх вуснаў, ці проста працягнула яе для рукапаціскання на англійскі манер, а можа, рука проста здрыганулася, але я ўзяў яе кволыя пальчыкі і пачціва паднёс да вуснаў. Можа, я нават затрымаў іх даўжэй, чым трэба было,
Я ж быў павінен трошкі выкупіць гэты грэх апушчаных вачэй. Калі я апусціў руку, у вачах гэтай дзяўчыны, не нават дзіцёнка, з'явілася нешта ліхаманкавае, балючае, дзіўнае. Яна ўсё так, як раней, моўчкі паказала мне рукой на крэсла перад камінам. Я, аднак, не сеў, пакуль не села яна. І зноў той самы дзіўны выраз у вачах. І тут я прыпомніў, як дрыжала яе рука ля маіх вуснаў, і зразумеў, што яна проста не ўмела яе падаваць, што ёй ніколі не цалавалі рукі. А папраўдзе, чаго можна было чакаць ад гэтай выклятай богам балотнай дзіркі сярод лясоў? Калі тая самая ахмістрыня з падціснутымі вуснамі прынесла нам вячэру і пакінула нас адных, я спытаў, з кім я размаўляю. Я гаспадыня балотных ялін, Надзея Яноўская. Прабачце, можа, мне трэба было прадставіцца раней. Я, сам таго не жадаючы, падманіў вашу ахмістрыню. Я зусім не купец. Я ведаю. Купцы не такія, а я вас ужо бачыла. Там над дзвярамі ёсць высока непрыкметныя ваўчкі, каб глядзець. Калі да нас прыязджае хтосьці, я адразу бачу, кожны раз. Толькі вельмі рэдка прыязджаюць да нас людзі. І яны баяцца. І я таксама мала каго магу пусціць да нас. Вы не такі, як іншыя. Рэдка ў нас бываюць вартыя даверу людзі. Мяне непрыемна ўразіла такая, мякка кажучы, адкрытасць. Што гэта? Тонкі разлік або наіўнасць? Але колькі я не глядзеў на гэты перакрыўлены твар, я не мог заўважыць на ім нават водбліску нейкай задняй думкі. Твар быў прастадушны, дзіцячы, але найбольш пераканаў мяне голас. Ён быў павольны, лянівы, абыякавы і адначасова трапяткі і перарывісты, як голас начной птушкі. І да таго ж я наогул бачыла вас раней. Дзе? Не ведаю. Я многіх людзей бачу. Мне здаецца, што я вас бачыла ў сне. Часта. Магчыма, і не ў сне. Вам не здаралася адчуваць такое, як быццам вы жылі калісьці даўно, і зараз адкрываеце, знаходзіце зноў многае з таго, што бачылі даўно-даўно? Я чалавек здаровы, і я яшчэ не ведаў тады, што такое бывае часам у знерваваных людзей, людзей з вельмі тонкім успрыманнем. І ў іх неяк парушаецца сувязь паміж першасным успрыманнем і наступнымі уяўленнямі памяці. Падобна ім здаецца тоесным, яны адкрываюць у прадметах, якія ім зусім незнаёмыя, нешта даўно вядомае. І ўсведамленне, адвечны рэаліст, супраціўляецца гэтаму. Таму і атрымліваецца, што прадмет адначасова і цалкам незнаёмы, і таемна знаёмы. Паўтараю, я не ведаў гэтага. І ўсё ж не на хвіліну не закралася ў мой мозг думка, што гэта жанчына можа хлусіць. Такой шчырасцю і абыякавасцю веяла ад яе слоў. Я вас бачыла, але хто вы? Я не ведаю вас. Мяне завуць
Андрэй Беларэцкі, пані. Я вучоны фалькларыст. Яна зусім не здзівілася. Здзівіўся я, даведаўшыся, што гэта слова ёй знаёма. Што ж, вельмі цікава. А чым вы зацікаўлены? Песнямі? Прымаўкамі? Легендамі, пані. Старымі мясцовымі легендамі. Я перапудзіўся не на жарт. Яна раптам выпрамілася, як быццам яе катавалі электрычным токам. Твар збялеў, павекі закрыліся, але я згодзін быў пабажыцца, што за імі вочы не закаціліся. Спуджаны я падтрымаў яе галаву і паднёс да вуснаў шклянку з вадою, але яна ўжо апрытомніла. І тут вочы яе заіскрыліся такім абурэннем, такім невыказным дакорам, што я адчуў сябе апошнім мярзотнікам, хоць і не ведаў, дзеля якой прыгоды я павінен маўчаць пра сваю прафесію. Я адчуў толькі, што тут нешта звязана са старым правілам: у доме павешанага не размаўляюць пра шворку. Перарывістым голасам яна сказала: І вы таксама, на што вы мяне мучыце, на што мяне ўсе... Гаспадыня, пані, даль Бог, я не думаў, я не ведаю. Ну, глядзіце, вось пасведчанне ад акадэміі, вось ліст губернатара. Я ніколі не быў тут. Даруйце мне, калі я вас чымсьці балюча закрануў. Нічога, супакойцеся, пан Беларэцкі, гэта так. Я проста ненавіджу гэтыя цёмныя стварэнні дзікунскага розуму. Можа, і вы калісьці зразумееце, што гэта такое, гэта цёмнае. А я зразумела даўно, толькі перш чым зразумець да канца, я памру. Я ведаў, недалікатна было б распытваць далей. Я змаўчаў. І толькі пасля, калі яна відавочна супакоілася, сказаў: «Прабачце, калі я вас уразіў, пані Яноўская. Я адразу зрабіўся вам непрыемным. Калі вы хочаце, каб я ад вас паехаў, мне здаецца, лепей зараз». Твар яе зноў дзіка скрывіўся. Ах, хіба ў тым справа, не трэба. Вы вельмі пакрыўдзіце мяне, калі паедзеце зараз, і да таго ж, што каб я папрасіла, разумееце, папрасіла вас застацца тут, у гэтым доме, хоць бы на 2-3 тыдні, да таго часу, пакуль скончацца цёмныя ночы восені. Позірк яе пачаў блукаць. На вуснах з'явілася жаласная усмешка. Пасля будзе снег, і сляды на ім. Вядома, вы рабіце як хочаце, але мне было б непрыемна, каб пра апошнюю з Яноўскіх сказалі, што яна забыла старадаўнюю гасціннасць. Яна так сказала: апошняя з Яноўскіх, гэтая 18гадовая дзяўчынка, што мне чамусьці аж па сэрцы разанула жалем. Што ж, калі цікавіцеся гэтым брыдкім, хіба я магу супярэчыць? Іншыя збіраюць нават змей? Я павінна вам сказаць, што вы прыехалі ў запаветны край. Тут прывідаў і зданяў больш як жывых людзей. Сяляне, якіх трасе траста, распавядаюць дзівосныя і жахлівыя гісторыі. Яны жывуць бульбай, галодным пушным хлебам, нішчымнай аўсянкай і фантазіяй. Начаваць у іхніх хатах вам нельга, там бруд, скупчанасць і трасца. Хадзіце па навакольных хутарах, там вам за грошы, якія пойдуць на хлеб ці на гарэлку, што на імгненне сагрэе вечна халодную ад трасцы кроў, раскажуць усё. А вечарам прыходзьце сюды. Тут вас заўсёды будзе чакаць стол і ложак і агонь у каміна. Запамятайце, я гаспадыня тут. Сяляне слухаюцца мяне. Згода? У гэты час я з упэўненасцю ведаў, што ніхто гэтага дзіцёнка не слухаецца, ніхто яго не баіцца і ніхто ад яго не залежыць.
Магчыма, кожнаму другому я усміхнуўся проста ў вочы, але ў гэтым прыказе было столькі яшчэ незразумелага для мяне малення, столькі жаласнага і чакаючага, што я прыкрыў павекі і сказаў: «Добра, я падпарадкоўваюся жаданню паненкі». Яна не заўважыла іранічнай іскры ў маіх вачах і нават паружавела на хвілінку, відаць, з той прычыны, што яе паслухалі. Вельмі сціплую вячэру узялі са стала. Мы засталіся ў крэслах перад камінам. Яноўска азірнулася на чорныя вокны, за якімі шумелі і церліся аб шыбы вялізныя дрэвы, і сказала: Пан Беларэцкі яшчэ не хоча спаць. Гэты дзіўны вечар так настроіў мяне, што спаць мне расхацелася, і вось мы сядзелі поруч і глядзелі ў агонь. Скажыце, людзі паўсюль так жывуць, як у нас? Я са здзіўленнем глянуў на яе. Няўжо яна ніколі не пакідала гэтага дома? Яна, як быццам зразумеўшы, адказала: Я не была нідзе, акрамя гэтай раўніны ў лясах. Бацька мой, ён быў лепшы чалавек на свеце, сам вучыў мяне. Ён быў вельмі адукаваным чалавекам. Я, вядома, ведаю, якія ёсць на свеце краіны, ведаю, што не паўсюль растуць нашы яліны, але скажыце, ці паўсюль чалавеку так сіра і холадна жыць на зямлі? Многім холадна жыць на зямлі, пані. Вінаваты ў гэтым людзі, якія прагнуць улады, непасільнай і немагчымай для чалавека. Вінаваты таксама і грошы, за якіх людзі хапаюць адзін аднаго за глотку. Але мне здаецца, што не паўсюль так сіратліва, як тут. Там за лясамі ёсць цёплыя лугі, кветкі, буслы на дрэвах. Там таксама галеча і забітасць, але там людзі неяк шукаюць паратунку ад гэтага. Людзі прыкрашаюць хаты, жанчыны смяюцца, дзеці бегаюць, а тут усяго гэтага мала. Я здагадвалася. Гэты свет вабіць, але я не патрэбная нідзе, акрамя балотных ялін. Ды і што я там буду рабіць, калі там патрэбны грошы? Скажыце, а такія рэчы, як каханне, як сяброўства, там бываюць хоць часам? Ці гэта толькі ў кнігах, якія ёсць у бібліятэцы бацькі? Я зноў ні на хвіліну не падумаў, што гэта двухсэнсоўны жарт. Хоць маё становішча было досыць няёмкім. Сядзець у начным пакоі і размаўляць з малазнаёмай паненкай пра каханне, ды яшчэ па яе ініцыятыве. Там яно часам бывае. Ось і я кажу. Не можа быць, каб людзі хлусілі. Але тут нічога гэтага няма. Тут багна і змрок. Тут ваўкі. Ваўкі з палаючымі вачыма. У такія ночы мне здаецца, што нідзе на зямлі няма сонца. Мне стала страшна, калі я пабачыў сухі чорны бляск яе вачэй, і каб перавесці тэму размовы на штосьці іншае, сказаў: «Няўжо вашы бацька і маці не кахалі адзін аднаго?» Яна загадкава усміхнулася. У нас не кахаюць. Гэты дом цягне з людзей жыццё. І потым
Хто вам сказаў, што ў мяне была маці? Я яе не памятаю. Яе не памятае ніхто ў доме. Часам мне здаецца, што я з'явілася на свет сама. Нягледзячы на глыбокую наіўнасць гэтых слоў, я зразумеў, што гэта невядомая сцэна з Дэкамерона, і тут нельга смяяцца, бо гэта жудасна. Перада мной сядзела 18гадовая дзяўчына і размаўляла са мной пра тое, што даўно павінна была хаваць у сэрцы, і што, аднак, мела для яе не большую рэальнасць, чым для мяне анёлы на небясі. Вы памыляецеся, пані, буркнуў я. Каханне ўсё ж даецца нам хоць зрэдку на зямлі. Ваўкі не могуць кахаць. Як можна кахаць, калі наперадзе смерць? Вось яна, за акном. Худзенькая празрыстая ручка показала на чорныя плямы акон, і зноў забулькацеў галасок. Вашы хлуслівыя кнігі пішуць, што гэта найвялікшая таямніца шчасця і святло, што чалавек, калі яно прыходзіць, а другі не кахае, забівае сябе. Так, іначай не было б ні жанчын, ні мужчын. Хлусіце. Людзі забіваюць не сябе, а іншых. Яны выпусцілі на зямлю тысячы прывідаў, зданяў. І я не веру. Я ніколі не адчувала гэтага, значыць, яго няма. І я ні да каго не хачу дакрануцца, я хачу схавацца ад кожнага. Я нікога не хачу, як дзіўна пішуць вашы кнігі, цалаваць. Людзі кусаюцца. Нават зараз такая размова пужае некаторых мужчын. Што ж казаць пра тыя часы? Я не належаў да нахабных мужчын, але мне не было сорамна. Яна размаўляла пра каханне так, як іншыя жанчыны пра надвор'е. Яна не ведала, нічога не ведала пра гэта. Яна была неразбуджаная, зусім халодная, халодная як лёд. Яна нават не магла разумець, сорамна гэта ці не. І вочы яе адкрыта глядзелі ў мае, непрыгашаныя павекамі. Гэта не магло быць какетствам. Гэта быў дзіцёнак, нават не дзіцёнак, а жывы труп. І яна глыбей захуталася ў шалю і сказала: На зямлі пануе смерць, гэта я ведаю. Я не люблю, калі хлусіць пра тое, чаго ніколі не было на зямлі. Мы пасядзелі яшчэ. Вецер лямантаваў знадворку, яна знізала плячыма і ціха сказала: Жахлівы край, жахлівыя дрэвы, жахлівыя ночы. І зноў я пабачыў той самы выраз на яе твары і не зразумеў яго. Скажыце, гэта вялікія гарады, Вільня і Мінск? Даволі вялікія, але Масква, Петербург большая. І што? Там таксама людзям нядобра ўночы. Не, ну што вы. Там за вокнамі агні, усю ноч гараць ліхтары, звеняць конкі, там людзі смяюцца на вуліцах. Яна задумалася. Вось бачыце, а тут ніводнага агню. Вакол гэты стары парк, на 2 вярсты ў кожны бок, а за ім спяць без агнёў самотныя хаты. У замку каля 50 пакояў, не лічачы калідораў і розных пераходаў з закуткамі. Ён так даўно пабудаваны, і ён вельмі халодны, бо продкі забаранілі рабіць у ім печкі, толькі каміны, каб не было падобна на простых суседзяў. Каміны палаюць удзень і ўначы,
але ўсё адно па кутах вільгаць і паўсюль холад. У нас на 50 пакояў толькі 3 чалавекі. Ахмістрыня спіць на першым паверсе, там і вартаўнік. Яшчэ ў адным з флігеляў за алеяй жывуць вартаўнік парку, кухарка і праля. Тым добра. А ў другой прыбудове дома з асобным уваходам жыве яшчэ мой упраўляючы Ігнат Берман-Гацэвіч. На што ён патрэбен, упраўляючы, не ведаю, але такі закон. А ў доме на ўвесь другі паверх на 30 пакояў я адна. І так непрытульна, што хочацца заціснуцца кудысьці ў кут, захутацца з галавою, як дзіцёнку, ў коўдру і сядзець так. Вось зараз мне чамусьці вельмі добра і так спакойна, як не было ўжо 2 гады з таго дня, як памёр бацька, і мне зараз усё роўна. Ёсць агні за гэтымі вокнамі ці няма. Ведаеце, гэта вельмі добра, калі поруч ёсць людзі. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Яна давяла мяне праз гадзіну да майго пакоя. Яе пакой быў толькі праз адны дзвер ад майго, і калі я ўжо адчыняў дзверы, сказала: Калі вы цікавіцеся старымі паданнямі, пашукайце ў бібліятэцы, у шафе для рукапісаў. Там павінен быць рукапісны том паданняў, нашых сямейных паданняў. Ну, яшчэ такія-сякія дакументы. І дадала: Дзякую вам, пан Беларэцкі. Я не зразумеў, за што яна мне дзякавала, і, прызнаюся, нават не вельмі думаў пра гэта, калі ўвайшоў у невялікі свой пакой без засаўкі на дзвярах і паставіў свечку на стол. У пакоіку быў ложак, шырокі, як поле бою, пад койданавым. Над ложкам стары балдахін, на падлозе выцерты цудоўны кілім. Ложак, відаць, засцілалі з дапамогай асаблівай палкі, як 200 год таму, калі ён быў вялікі. І палка стаяла поруч, акрамя ложка была камода, высокая канторка і стол, больш нічога. Я распрануўся і лёг пад цёплую коўдру, задзьмуўшы свечку. Адразу ж за акном выступілі на сінім фоне чорныя сілуэты дрэў, і данёсся іх роўны, наводзячы сон, шум. І чамусьці гэта адчуванне закінутасці зрабіла тое, што я выцягнуўся, закінуў рукі за галаву і, ледзь не засмяяўшыся ад шчасця, заснуў, як праваліўся ў нейкую цёмную і прыемную прорву. Праз сон мне здалося яшчэ толькі што нехта ішоў маленькімі асцярожнымі крокамі па калідоры, але я не звярнуў на гэта ўвагі, я спаў і радаваўся ў сне, што сплю. Гэта была апошняя моя спакойная ноч у доме Яноўскіх на балотных ялінах. Навокал, на многіх дзесяцінах шумеў і хваляваўся пад асеннім дажджом закінуты,
глухі, чорны ад старасці і вільгаці парк. Наступны дзень быў звычайным шэрым днём, якія часта бываюць увосень на Беларусі. Ранкам я не бачыў гаспадыні, мне сказалі, што яна дрэнна спіць уначы і таму ўстае позна. Твар ахмістрыні, калі я сядзеў за сняданнем, быў нейкі воцатна кіслы і такі надзьмуты, што непрыемна было глядзець. Таму я не затрымаўся за сталом, узяў у пакоі свой вялізны зашарпаны сшытак, 5 алоўкаў, накінуў сухі плашч і, распытаўшы пра дарогу да бліжэйшага пачынка, выйшаў з пакоя. Мне адразу ж стала неяк лягчэй, хоць наваколле не магло пахваліцца весялосцю. Толькі тут, на мокрай сцежцы, я змог добра разгледзець гэты дом-палац. Уначы ён здаваўся мне меншым, бо абодвы яго крылы надзейна хаваліся ў паркавым гушчары, і ўвесь першы паверх цалкам зарос адзічэлым, вялізным, як дрэва, бэзам. А пад бэзам раслі высокія, вышэй за чалавека, жоўтыя вяргіні, мясісты дзядоўнік, глухая крапіва і іншая дрэнь. Высоўваў там-сям, як на ўсіх вільготных мясцінах, свае лапчастыя сцябліны патыннік. Буяла мядзвежая дуда, шыпшына, ліснік. І на чорнай ад вільгаці зямлі сярод гэтага разнатраўя ляжалі белыя адцвілі, відаць, абламаныя ветрам, каржакаватыя сукі дрэў. Сляды чалавечай рукі былі відаць толькі перад уваходам, дзе змрочным пурпурам гарэлі на вялікай курціне познія астры. І дом выглядаў так змрочна і холадна, што сэрца сціснула. Быў ён двухпавярховы, з вялізным бельведэрам і невялікімі вокнамі па краях, і вызначаўся той адсутнасцю архітэктуры, якая была тыповай для беларускіх палацаў у тыя часы, калі нашыя продкі кінулі будаваць замкі, але яшчэ патрабавалі ад дойлідаў, каб яны рабілі палацы падобнымі на гэтыя замшэлыя старыя бярлогі. Я вырашыў ісці у пачынак не раней, як агледзеўшы ўсё тут, і пайшоў па алеі. Чорт ведае, які дурань вырашыў насаджаць у такім змрочным месцы яліны, але гэта было зроблена, і дрэвы, якім было ніяк не менш за 100 год, зрабілі мясцовасць толькі трошкі больш прыемнай, чым славуты лес у Данте. Яліны тоўстыя, дваім не абхапіць, падступалі да самых муроў палаца, заглядалі лапамі ў вокны, узвышаліся з сіне-зялёнымі конусамі над дахам. Стаўбуры іх зацягнула сівая барада імхоў і лішайнікаў, ніжнія галіны звісалі да зямлі, як шатры, і алея нагадвала вузкае міжгор'е. Толькі ля самага дома бачны былі там-сям пахмурныя, чорныя ад дажджу, амаль голыя волаты ліпы і адзін каржакаваты дуб, відаць, запаветны, бо ўзносіў сваю макушку на некалькі сажняў вышэй за самыя высокія яліны. Ногі мае бясшумна ступалі па гліцы,
Пасля я пачуў, што злева пацягнула дымком і пайшоў на пах. Хутка дрэвы расхінуліся, толькі каб паказаць такі ж зарослы флігель з паваленым ганкам і забітымі вокнамі. З паловы вярсты будзе да палаца, падумаў я. Калі, скажам, гаспадароў надумаюцца рэзаць, тут не пачуюць, хоць з гарматы страляй. Ля самых акон стаяў на 2 цаглінах чыгунок, і нейкая сівая гарбатая жанчына памешвала ў ім лыжкай. Напэўна, у флігелі дымілі печы. І таму гаспадары да позняй восені варылі ежу на свежым паветры. І зноў зялёны змрок алеі. Я вельмі доўга ішоў ёю, пакуль не дабраўся да таго месца, праз якое мы трапілі ў парк. Тут бачны былі свежыя сляды нашага вазка і агароджа, чыгунная, вітая, выключна тонкай работы была павалена, разбіта на кавалкі і адцягнута ў бакі. Праз яе віткі прараслі даволі вялікія бярозкі, а за агароджай, тут алея звяртала налева і цягнулася невядома куды, ляжала бурая, неабсяжная раўніна са скарлючанымі рэдкімі дрэўцамі, зялёнымі вокнамі. У адно з іх мы, відаць, учора ледзь не трапілі, і я пахаладзеў ад жаху, рэдкімі велічнымі каменнямі. Самотная варона круцілася над гэтым гіблым месцам. Калі я з'явіўся над вячоркам дадому спачынка, я быў так змучаны гэтым змрочным месцам, што ледзь узяў сябе ў рукі. Мне пачынала здавацца, што гэта назаўсёды, гэтыя бурыя раўніны, дрыгва, напаўжывыя ад трасцы людзі, выміраючы ад старасці парк, уся гэта безнадзейная і ўсё ж родная зямля, над якой удзень хмары, а ўначы свеціць воўчае сонца або лье бясконцая зліва. Надзея Яноўская чакала мяне ў тым самым пакоі, і зноў быў той самы дзіўны выраз на яе перакрыўленым твары і тая самая няўважлівасць да вопраткі. Толькі на стале, дзе стаяў позні абед, былі змены. Абед быў вельмі сціплы і не каштаваў гаспадыні ані шэлега, бо ўсе стравы былі з вясковых прадуктаў. Толькі на сярэдзіне стала стаяла бутэлька віна, ды і тое, відаць, было сваё, са сваіх сутарэняў, але ўсё іншае было проста феерверкам фарбаў і форм. Пасярэдзіне стаяла срэбная ваза для кветак, і ў ёй 2 жоўтыя галінкі клёна, поруч з ёю, але, відаць, з другога сервіза, вялікая таксама срэбная супавая міса, срэбная салонка, талеркі, блюда. Але здзівіла мяне не гэта, тым больш, што ўсе гэтыя рэчы былі разрозненыя, цёмныя ад старасці, там-сям трошкі змятыя. Здзівіла мяне тое, што гэтыя рэчы былі даўняй мясцовай работы. Вы, вядома, ведаеце, што стагоддзі 2-3 таму срэбная і залатая пасуда на Беларусі была пераважна нямецкай работы, вывезеныя з прусаў. Гэтыя прадметы, багата аздобленыя рознымі выкрутасамі, рэльефнымі фігуркамі святых і анёлаў, былі саладжавыя і прыгожанькія да таго, што хацелася ванітаваць. Але што зробіш? Гэта была мода. А гэта было сваё. Нязграбныя, трошкі прысадзістыя фігуркі на вазе, характэрны арнамент
І нават у жанчын на салонцы было простае, шыракаватае тутэйшае аблічча. І сярод гэтага стаялі два келіхі з вясёлкавага старажытнага шкла, якога зараз на вагу золата не знойдзеш. Адзін келіх перад ёю быў трошкі надбіты зверху. Як на грэх, адзіны за ўвесь дзень апошні прамень сонца прабіўся ў акно і заіграў у шкле, запаліў у ім дзесяткі рознакаляровых агеньчыкаў. Гаспадыня, напэўна, заўважыла мой позірк і сказала: Гэта ўсё апошняе з тых 3 прыбораў, якія засталіся ад продка. Рамана Жысьяноўскага. Але ходзіць недарэчнае паданне, быццам гэта падарунак яму ад караля Стаха. Праўда, сёння яна неяк пажвавела, здавалася нават не такой непрыгожай. Відаць, ёй падабалася новая роля. Мы выпілі віна і паелі, амаль увесь час размаўляючы. Віно было чырвонае, як гранат, і надзвычай добрае. Я зусім развесяліўся, смяшыў гаспадыню, і нават у яе з'явіліся на шчоках 2 не вельмі здаровыя ружовыя плямы. А чаму вы дадалі да прозвішча вашага продка гэты прыдомак Жысь? Даўняя гісторыя. Справа, як быццам была на паляванні, да глухаватага караля са спіны бег зубр. І пабачыў гэта адзін раман. Ён крыкнуў яму: «Жысь!» Гэта па-нашаму мясцоваму значыць «сцеражыся». І кароль павярнуўся, але, адбягаючы ў бок, упаў. Тады раман з рызыкай забіць караля стрэлам трапіў зубру ў вока, і той паваліўся амаль побач з каралём. Пасля гэтага у наш герб далі пішчаль, а да прозвішча прыдомак Жысь. Такія выпадкі маглі быць у тыя часы, сцвердзіў я. Прабачце, я прафан у геральдыцы. Яноўскія, мне здаецца, вядуцца на нашай зямлі з 12 стагоддзя. З 13-го. І лепей бы яны не вяліся. Гэтыя законы роду чыстае глупства, але супраць іх не пойдзеш. Гэтыя каміны. Гэта правіла абавязкова жыць у гэтым доме камусьці з нашчадкаў, забарона прадаваць яго. А між іншым мы жабракі. І дом гэты жахлівы дом. І на нас як праклён які ляжыць. Двойчы пазбаўлялі герба, труцілі. Амаль ніхто з продкаў не памёр сваёй смерцю. Вось гэтага у чырвоным плашчы жыўцом адпелі ў царкве. Вось гэтая жанчына з непрыемным тварам, наша дальняя сваячка, Дастаеўская. Між іншым, адзін з продкаў славутага пісьменніка. Забіла мужа і ледзь не знішчыла пасерба. Яе асудзілі да страты. Што зробіш? Нашчадкам за ўсё трэба плаціць. І на мне род Яноўскіх згіне. А як мне хочацца часам на цёплае сонца пад шаты сапраўдных дрэў, якія тут не растуць. Мне часам сняцца яны. Маладыя, вялізныя, пышныя, як зялёнае воблака, і воды такія светлыя, такія поўныя, што дух займае, што спыняецца ад шчасця сэрца. Тут гэтыя агідныя яліны, дрыгва, змрок. Полымя каміна паружовіла яе твар. За вокнамі ўжо залягла глыбокая чорная ноч, і, відаць, пачалася зліва.
Беларэцкі, я такая шчаслівая, што вы тут, што ёсць поруч чалавек. Звычайна, я ў такія вечары голасна спяваю. Але я і песень добрых не ведаю. Усе старыя, з рукапісных кніг, сабраных дзедам. І там жахі. Чалавек цягне па расянцы чырвоны след, а звон, які даўно патануў у дрыгве, гучыць па начах, гучыць. Прыходзяць дні, адыходзяць дні. Заспявала яна глыбокім, дрыжачым голасам. Прыходзяць дні, адыходзяць дні, на святло наплывае цень. Б'ецца з каско, з кірдзяём пацуком, б'ецца і ноч, і дзень. Кроў ад напругі пазногцяў бяжыць, шабляў полымя мечуць паны. І ўпаў з каско, і паклікаў ён: «Дзе ж вы, другі?» Не чуюць яны. Любка Юр'еўна ўчула голас яго, пазбірала свой моцны род. І пабеглі есмо на конях яны да далёкіх рудых балот. Ой, а далей дрэнна, не хачу спяваць. Толькі і добра, што апошнія радкі. І яны пілі адзін аднаго, і яны ў згодзе жылі, пакуль сонца зяла над грэшнай зямлёй, пакуль разам у дол не сышлі. Я быў глыбока, ад усяго сэрца расчулены. Такое пачуццё бывае толькі тады, калі чалавек глыбока верыць у тое, пра што спявае. Якая цудоўная старая песня. А яна раптам уткнулася тварам у далоні і зарыдала. Даль Бог, сэрца маё аблілося крывёю. Што зробіш, я наогул недаравальна жаласлівы, не памятаю, якімі словамі я яе суцяшаў. Паважаны чытач, да гэтага месца я быў, так бы мовіць, суровым рэалістам у сваім апавяданні. Вы ведаеце, я невялікі ахвотнік да раманаў у духу мадам Радкліф, і першы не паверыў бы, каб хтосьці расказаў мне такое. Тон майго апавядання рэзка мяняецца. Паверце мне, каб усё гэта было выдумкай, я б выдумаў гэта зусім іначай. У мяне ўсё ж добры густ, а такога ніводны з паважаючых сябе раманістаў не насмеліўся б прапанаваць сур'ёзным людзям, але я распавядаю шчырую праўду. Мне нельга хлусіць. Гэта для мяне занадта сваё, занадта важлівае, таму буду распавядаць, як яно было. Мы сядзелі некаторы час моўчкі, камін дагараў, і цемра пасялілася па кутах вялізнай залы, калі я глянуў на яе і спалохаўся. Такія шырокія былі ў яе вочы, так дзіўна нахілена галава, і зусім не было бачна вуснаў, так яны збялелі. Чуеце? Я прыслухаўся. У мяне тонкі слых, але толькі праз хвіліну я пачуў тое, што чула яна. Недзе ў калідоры, злева ад нас, трашчаў пад нечымі крокамі паркет. Хтось ішоў доўгімі, бясконцымі пераходамі, і крокі то заціхалі, то з'яўляліся зноў. Чуеце? Топ, топ, топ. Надзея Романовна, што з вами? Што такое?
Гэта малы чалавек. Гэта зноў ён. Па маю душу. З усяго гэтага я зразумеў толькі тое, што у гэтым доме чыняцца нейкія недарэчныя жарты, што тут нейкі вісус палохае жанчыну. Незважаючы на тое, што яна схапіла мяне за рукаў, імкнучыся затрымаць, я хапіў камінную качаргу і кінуўся па сходах да калідора. Гэта было справай хвіліны, і я расчыніў нагою дзверы. Вялізны калідор быў напаўцёмны, але я добра бачыў, што ў ім нікога не было. Так, нікога не было. Былі толькі крокі, якія гучалі па-ранейшаму трохі няўпэўнена, але гучна. Яны былі зусім блізка ад мяне, але патрохі аддаляліся ў другі канец калідора. Што заставалася рабіць? Ваяваць з тым, каго не бачыш? Я ведаў, што гэта дарэмная справа, але я стукнуў качаргою проста ў тое месца, адкуль чуліся крокі. Качарга прарэзала пустое паветра і са звонам упала на падлогу. Смешна? Мне было ў той час, як вы здагадваецеся, не да смеху. У адказ на мой дастахвальны і рыцарскі удар нешта жаласна і глуха застагнала. Пасля пачуліся яшчэ 2-3 крокі, і ўсё сціхла. Толькі тут я ўспомніў, што гаспадыня засталася адна ў гэтай вялізнай цёмнай зале і заспяшаўся да яе. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца – артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца – артыст Аляксандр Гарцуеў. Гаспадыня, напэўна, заўважыла мой позірк і сказала: Гэта ўсё апошняе з тых 3 прыбораў, якія засталіся ад продка. Рамана Жысьяноўскага. Але ходзіць недарэчнае паданне, быццам гэта падарунак яму ад караля Стаха. Праўда, сёння яна неяк пажвавела, здавалася нават не такой непрыгожай. Відаць, ёй падабалася новая роля. Мы выпілі віна і паелі, амаль увесь час размаўляючы. Віно было чырвонае, як гранат, і надзвычай добрае. Я зусім развесяліўся, смяшыў гаспадыню, і нават у яе з'явіліся на шчоках 2 не вельмі здаровыя ружовыя плямы. А чаму вы дадалі да прозвішча вашага продка гэты прыдомак «Жысь»? Даўняя гісторыя. Справа, як быццам была на паляванні, да глухаватага караля са спіны бег зубр. І пабачыў гэта адзін раман. Ён крыкнуў яму «Жысь!» Гэта па-нашаму мясцоваму значыць «сцеражыся». І кароль павярнуўся, але, адбягаючы ў бок, упаў. Тады раман з рызыкай забіць караля стрэлам трапіў зубру ў вока, і той паваліўся амаль побач з каралём. Пасля гэтага у наш герб далі пішчаль, а да прозвішча прыдомак «Жысь». Такія выпадкі маглі быць у тыя часы, сцвердзіў я. Прабачце, я прафан у геральдыцы. Яноўскія, мне здаецца, вядуцца на нашай зямлі з 12 стагоддзя. З 13-га.
І лепей бы яны не вяліся. Гэтыя законы роду чыстае глупства, але супраць іх не пойдзеш. Гэтыя каміны, гэта правіла абавязкова жыць у гэтым доме камусьці з нашчадкаў, забарона прадаваць яго, а між іншым мы жабракі. І дом гэты жахлівы дом. І на нас як праклён які ляжыць. Двойчы пазбаўлялі герба, труцілі. Амаль ніхто з продкаў не памёр сваёй смерцю. Вось гэтага у чырвоным плашчы жыўцом адпелі ў царкве. Вось гэтая жанчына з непрыемным тварам, наша дальняя сваячка, Дастаеўская. Між іншым, адзін з продкаў славутага пісьменніка. Забіла мужа і ледзь не знішчыла пасерба. Яе асудзілі да страты. Што зробіш? Нашчадкам за ўсё трэба плаціць. І на мне род Яноўскіх згіне. А як мне хочацца часам на цёплае сонца пад шаты сапраўдных дрэў, якія тут не растуць. Мне часам сняцца яны. Маладыя, вялізныя, пышныя, як зялёнае воблака, і воды такія светлыя, такія поўныя, што дух займае, што спыняецца ад шчасця сэрца. Тут гэтыя агідныя яліны, дрыгва, змрок. Полымя каміна паружовіла яе твар. За вокнамі ўжо залягла глыбокая чорная ноч, і, відаць, пачалася зліва. Ах, пан Беларэцкі, я такая шчаслівая, што вы тут, што ёсць поруч чалавек. Звычайна, я ў такія вечары голасна спяваю. Але я і песень добрых не ведаю. Усе старыя, з рукапісных кніг, сабраных дзедам. І там жахі. Чалавек цягне па расянцы чырвоны след, а звон, які даўно патануў у дрыгве, гучыць па начах, гучыць. Прыходзяць дні, адыходзяць дні. Заспявала яна глыбокім, дрыжачым голасам. Прыходзяць дні, адыходзяць дні, на святло наплывае цень. Б'ецца з каско, з кірдзяём пацуком, б'ецца і ноч, і дзень. Кроў ад напругі пазногцяў бяжыць, шабляў полымя мечуць паны. І ўпаў з каско, і паклікаў ён: «Дзе ж вы, другі?» Не чуюць яны. Любка Юр'еўна ўчула голас яго, пазбірала свой моцны род. І пабеглі есмо на конях яны да далёкіх рудых балот. Ой, а далей дрэнна, не хачу спяваць. Толькі і добра, што апошнія радкі. І яны пілі адзін аднаго, і яны ў згодзе жылі, пакуль сонца зяла над грэшнай зямлёй, пакуль разам у дол не сышлі. Я быў глыбока, ад усяго сэрца расчулены. Такое пачуццё бывае толькі тады, калі чалавек глыбока верыць у тое, пра што спявае. Якая цудоўная старая песня. А яна раптам уткнулася тварам у далоні і зарыдала. Даль Бог, сэрца маё аблілося крывёю. Што зробіш, я наогул
недаравальна жаласлівы, не памятаю, якімі словамі я яе суцяшаў. Паважаны чытач, да гэтага месца я быў, так бы мовіць, суровым рэалістам у сваім апавяданні. Вы ведаеце, я невялікі ахвотнік да раманаў у духу мадам Радкліф, і першы не паверыў бы, каб хтосьці расказаў мне такое. Тон майго апавядання рэзка мяняецца. Паверце мне, каб усё гэта было выдумкай, я б выдумаў гэта зусім іначай. У мяне ўсё ж добры густ, а такога ніводны з паважаючых сябе раманістаў не насмеліўся б прапанаваць сур'ёзным людзям, але я распавядаю шчырую праўду. Мне нельга хлусіць. Гэта для мяне занадта сваё, занадта важлівае, таму буду распавядаць, як яно было. Мы сядзелі некаторы час моўчкі, камін дагараў, і цемра пасялілася па кутах вялізнай залы, калі я глянуў на яе і спалохаўся. Такія шырокія былі ў яе вочы, так дзіўна нахілена галава, і зусім не было бачна вуснаў, так яны збялелі. Чуеце? Я прыслухаўся. У мяне тонкі слых, але толькі праз хвіліну я пачуў тое, што чула яна. Недзе ў калідоры, злева ад нас, трашчаў пад нечымі крокамі паркет. Хтось ішоў доўгімі, бясконцымі пераходамі, і крокі то заціхалі, то з'яўляліся зноў. Чуеце? Топ, топ, топ. Надзея Романовна, што з вами? Што такое? Пусціце мяне, гэта малы чалавек. Гэта зноў ён па маю душу. З усяго гэтага я зразумеў толькі тое, што у гэтым доме чыняцца нейкія недарэчныя жарты, што тут нейкі вісус палохае жанчыну. Незважаючы на тое, што яна схапіла мяне за рукаў, імкнучыся затрымаць, я хапіў камінную качаргу і кінуўся па сходах да калідора. Гэта было справай хвіліны, і я расчыніў нагою дзверы. Вялізны калідор быў напаўцёмны, але я добра бачыў, што ў ім нікога не было. Так, нікога не было. Былі толькі крокі, якія гучалі па-ранейшаму трохі няўпэўнена, але гучна. Яны былі зусім блізка ад мяне, але патрохі аддаляліся ў другі канец калідора. Што заставалася рабіць? Ваяваць з тым, каго не бачыш? Я ведаў, што гэта дарэмная справа, але я стукнуў качаргою проста ў тое месца, адкуль чуліся крокі. Качарга прарэзала пустое паветра і са звонам упала на падлогу. Смешна? Мне было ў той час, як вы здагадваецеся, не да смеху. У адказ на мой дастахвальны і рыцарскі удар нешта жаласна і глуха застагнала. Пасля пачуліся яшчэ 2-3 крокі, і ўсё сціхла. Толькі тут я ўспомніў, што гаспадыня засталася адна ў гэтай вялізнай цёмнай зале і заспяшаўся да яе. Я чакаў, што яна страціла прытомнасць, звар'яцела ад жаху, памерла, але толькі не таго, што пабачыў. Яноўская стаяла ля каміна, і твар яе быў суровы, змрочны, амаль спакойны, толькі з тым самым незразумелым выразам у вачах. Дарэмна вы кінуліся туды. Вы, вядома, нікога не пабачылі. Я ведаю, бо бачу яго толькі я. І
часам яшчэ ахмістрыня. Берман бачыў яго, Каго? Яго? малога чалавека, балотных ялін. І гэта што такое? Не ведаю. Але ён з'яўляецца, калі ў балотных ялінах хтосьці павінен памерці наглай смерцю. Ён можа хадзіць яшчэ год, але дачакаецца свайго. Магчыма, няўдала пажартаваў я, будзе сабе хадзіць яшчэ год 70, пакуль вас не пахаваюць праўнукі. Яна рэзка адкінула галаву. Я ненавіджу тых, хто жэніцца. І не смейце жартаваць з гэтым, гэта занадта сур'ёзна. Так загінула 8 маіх продкаў. Гэта толькі тыя, пра каго запісана. І заўжды ў запісах упамінаюць малога чалавека. Надзея Романовна, не хвалюйцеся, але нашы продкі верылі, між іншым, у ведзьмакоў таксама, і заўжды знаходзіліся людзі, якія кляліся, што бачылі іх. А бацька, мой бацька, гэта не запісы. Гэта чула, гэта бачыла я сама. Бацька быў атэіст, але ў малога чалавека ён верыў да таго самага часу, пакуль яго не даканала дзікае паляванне. Я чула, разумееце? Тут вы мяне не пераканаеце. Гэтыя крокі гучалі ў нашым палацы перад яго смерцю амаль кожны дзень, кожны дзень. Ну, што мне было рабіць? Пераконваць яе, што гэта была слухавая галюцынацыя, але я не галюцыяніраваў. Я выразна чуў крокі і стогн. Казаць, што гэта нейкі стары акустычны эфект? Не ведаю, ці дапамагло б гэта. Хоць палова чутак пра прывіды ў старых будынках грунтуецца менавіта на такіх фокусах. Напрыклад, вядомы прывід палаца Любамірскіх у Дуброўні выявіўся нарэшце сасудам з ртуццю і залатымі манетамі, які невядомы жартаўнік год за 100 да адкрыцця таямніцы замураваў у комін якраз у тым месцы, дзе ён выходзіў на сонечны прыпёк. Варта было начному холаду пачаць змяняцца на дзённую спякоту, як амаль ва ўсіх пакоях другога паверха пачынаўся дзікі лямант і шоргат. Але хіба пераканаеш у гэтым дурненькае дзяўчо? Таму я з важным выглядам спытаў, а хто ён такі гэты малы чалавек балотных ялін? Я бачыла яго тройчы і ўсё наводдаль. Аднойчы, гэта было перад самай смерцю бацькі, двойчы, нядаўна. А чула? Можа, 100 разоў. Я і не спалохалася, толькі апошні раз, можа, трошкі. Я пайшла да яго, але ён знік. Гэта сапраўды малы чалавек. Можа, па грудзі мне. Ён худы і нагадвае заморанага дзіцёнка. У яго сумныя вялікія вочы, надта доўгія рукі і ненатуральна выцягнутая галава. Апрануты ён, як 200 год таму, але на заходні манер. Вопратка зялёная, ён звычайна зварочваў ад мяне за паваротку калідора, і пакуль я дабягала, знікаў. Хоць гэты калідор зусім глухі. Там ёсць толькі пакой з даўно закінутым рызманом, але ён забіты дюймовымі цвікамі. Мы пасля спрабавалі адчыніць. Нельга. Мне стала вельмі шкада яе. Няшчасная, напэўна, проста была на шляху да вар'яцтва. І гэта яшчэ не ўсё. Можа, 300 год не было ў гэтым палацы блакітнай жанчыны. Бачыце, вось той, што на партрэце. Сямейныя паданні казалі, што яна задаволіла прагу помсты, але я не верыла. Гэта была не такая асоба. Калі яе ў 1501 годзе цягнулі на страту, яна крыкнула мужу:
косці мае не супакояцца, пакуль не здохне апошняя змяяня гэтай пароды. І пасля амаль 100 год ад яе не было паратунку. То чума, то невядома кім падкінутая ў кубак атрута, то смерць ад невядомага начнога жаху. Яна кінула помсціць толькі праўнукам, але зараз я ведаю, што яна трымае слова. Не так даўно яе пабачыў Берман на забітым балконе, бачылі і другія. Не бачыла адна толькі я. Але гэта яе звычай. Спачатку паказвацца іншым, а таму, каму трэба, толькі ў часіну смерці. Мой род знікне на мне, я гэта ведаю. Нядоўга засталося чакаць, яны будуць задаволеныя. Я ўзяў яе руку і моцна сціснуў, жадаючы прывесці яе да прытомнасці, чымсьці адцягнуць ад гэтых слоў, якія яна казала быццам у сне. Вы не павінны непакоіцца. Калі на тое пайшло, я таксама зацікавіўся гэтым. Зданнем не месца ў век пары. Я клянуся вам, што тыя 2 тыдні, што мне засталося тут быць, я прысвячу гэтаму. Чорт, безглуздзіца нейкая. Толькі не бойцеся. Яна усміхнулася слабай, ціхай усмешкай. Што вы, я прывыкла. Такое тут робіцца кожную ноч. І той самы незразумелы для мяне выраз на твары, які так псаваў яе аблічча. Толькі тут я зразумеў яго. Гэта быў жах. Застарэлы, цёмны жах. Не той жах, які прымушае на хвіліну ўстаць дыбарам валасы, а жах, які настойваецца гадамі, які становіцца нарэшце звыклым станам для арганізма, ад якога не пазбаўляюцца нават у сне. Нябога была б, можа, і нядрэнная сабой, каб не гэты устойлівы цёмны жах. А яна, нягледзячы на тое, што я быў блізка, аж пасоўвалася бліжэй да мяне, толькі каб не бачыць спінаю чакаючай цемры. Ах, пан Беларэцкі, гэта жахліва. Чым я вінаватая, што павінна адказваць за грахі дзядоў? А на гэтыя слабыя плечы лёг увесь цяжар без астачы. Ён ліпкі і цёмны. Ах, каб вы ведалі, колькі крыві, забойстваў, сірочых слёз, звычайнага бруду на кожным шляхецкім гербе. Колькі забітых, зашмарганых да смерці, пакрыўджаных. Мы не маем права на існаванне, нават самыя сумленныя, самыя лепшыя. У нашых жылах цячэ не блакітная, а брудная кроў. Няўжо вы думаеце, усе мы до 20-го калена не павінны адказваць за гэта? Адказваць жахам, галечай смерцю? Мы былі такія абыякавыя да народа, які пакутаваў з намі поруч, і ад нас. Мы лічылі яго быдлам, мы лілі віно, а яны лілі кроў. Яны не бачылі нічога, акрамя дрэннага хлеба. Пан Дубатоўк, мой сусед, аднойчы прыехаў да бацькі і распавёў анекдот пра тое, як маці-сялянка прывяла сына да пана, і той пачаставаў іх калдунамі з мясам. Дзіцёнак спытаў, што гэта такое. Маці па вязковай далікатнасці штурхнула яго нагою і шапнула: «Маўчы». Дзіцёнак з'еў тое, што было на талерцы, пасля ўздыхнуў і ціха сказаў: «А я 10 маўчоў з'еў». Усе, хто слухаў анекдот, смяяліся, а я здатная была даць Дубатоўку
ляпаса. Гэта не смешна. Калі дзеці ніколі ў вочы не бачылі калдуноў, ніколі не елі мяса. У іх рэдкія валасы, крывыя ногі. У 14 год гэта зусім дзеці, а ў 25 дзяды са зморшчанымі старэчымі тварамі. Як іх не гадуй, яны народзяць такіх самых дзяцей, калі наогул народзяць. Яны адказвалі нам паўстаннямі, лютавалі ў гэтых паўстаннях, бо да гэтага цярпелі цэлае стагоддзе нечуваную крыўду, і мы пасля страчвалі іх. Вось гэты, на сцяне, у бабровым футры. Закатаваў нават свайго стрыечнага брата, які стаў на бок вашчылаўцаў. Прозвішча брата было Агей Грынкевіч-Яноўскі. Якія мы былі абыякавыя. Такія самыя двуногія, як мы, елі траву, хоць край наш шчодры і багаты, лепшы на зямлі ніколі не прымусіць чалавека памерці ад нястачы ежы. Мы гандлявалі радзімай, прадавалі яе хцівым суседзям, а сяляне любілі яе, сваю мачыху, і падыхалі ад бясхлеб'я. І хто абвінаваціць іх, калі яны возьмуць вілы і ўваб'юць іх нам у грудзі? Мне здаецца, што нават праз 100 год, калі ўсе мы вымрам, калі нашчадкі гэтых няшчасных выпадкова адшукаюць нейкага шляхціца, яны будуць мець поўнае права забіць яго. Зямля не для нас. Я глядзеў на яе са здзіўленнем. Гэты запал, гэта натхненне ўласным словам зрабілі яе твар незвычайным. Я толькі тут зразумеў, што ніякая яна не непрыгожая, што перада мною незвычайная дзяўчына, прыгожая дзіўнай, трохі вар'яцкай прыгажосцю. Ух, якая гэта была прыгажосць! Напэўна, такімі былі нашы старажытныя прарочыцы, якія біліся ў атрадах мурашкі і мужыцкага Хрыста. Гэта была прыгажосць незямная, замучаная, з горкімі вуснамі і вялікімі чорнымі сухімі вачыма. І раптам усё знікла. Перада мной зноў сядзеў той самы заморак. Толькі я ўжо ведаў, якая яна на самай справе. І ўсё ж мне вельмі не хочацца паміраць. Я так хачу сонца, іншых, небачаных мною лугоў, дзіцячага смеху. Я вельмі хачу жыць, хоць не маю на гэта права. Толькі гэта не дало мне магчымасць вытрымаць гэтыя 2 гады, хоць выйсця няма. Тут начныя крокі, малы чалавек, блакітная жанчына. Я ведаю, я памру, і ўсё гэта дзікае паляванне караля Стаха. Каб не яно, мы, магчыма, яшчэ жылі б. Яно заб'е нас. І яна змоўкла. Змоўкла на цэлую гадзіну, пакуль не прыйшоў час ісці па пакоях. І калі да гэтага вечара я быў абыякавы да гэтай заморанай шляхцяначкі, дык пасля яе палкіх слоў зразумеў, што нейкім дзівам
З яе трымаўся сапраўдны чалавек. Гэтаму чалавеку трэба было абавязкова дапамагчы. І лежачы ў цемры з адкрытымі вачыма, я амаль да ранку думаў, што калі учора я вырашыў ехаць праз 2 дні з брыдкага месца і далей ад радавітай гаспадыні, дык зараз я застануся тут на тыдзень, 2, 3, на месяц, каб разгадаць усе гэтыя таямніцы і вярнуць сапраўднаму чалавеку заслужаны ім спакой. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Першае, што я зрабіў наступнага дня, гэта ададраў дошкі ад дзвярэй таго адзінага закалочанага пакоя, у якім толькі і мог знікнуць малы чалавек, калі ён быў істотай з плоці і крыві. Цвікі заржавелі, філёнкі на дзвярах былі цэлымі, у пакоі ляжаў пласт пылу на 3 пальцы. Там ніхто не мог схавацца, і я зноў закалаціў дзверы. Пасля я абследаваў усе пакоі ў другім крыле і пераканаўся, што схавацца там няма дзе. Над калідорам, дзе я чуў крокі, была гара, на якой таксама не было слядоў. Справа былі дзверы ў мой пакой і пакой гаспадыні, глухі мур і за ім парк. Ад усяго гэтага ў мяне пачало круціцца ў галаве. Няўжо сапраўды існуе на свеце нешта зверхразумовае? З гэтым я, загартаваны афеіст, ніяк не мог згадзіцца. Мне прыйшла ў галаву думка, што трэба пайсці ў бібліятэку і даведацца нарэшце, што гэта за дзікае паляванне, пра якое мне было нязручна распытваць гаспадыню. Дарэчы, я спадзяваўся адшукаць там які-небудзь стары план дома, каб пасля распачаць метадычныя пошукі. Я ведаў, што ў нашых старых палацах бывалі часам так званыя слухаўкі. Гэта значыць таемныя прабоі ў мурах. У ім звычайна былі замураваны галаснікі, асобай формы гарлачы, што ўзмацнялі гукі, і гаспадар мог, знаходзячыся ў другім канцы палаца, добра чуць, што гавораць госці або слугі ў гэтым канцы. Магчыма, і тут было нешта падобнае. Якая-небудзь ахмістрыня хадзіла ўначы на першым паверсе, а крокі яе былі чутны тут. Гэта была слабая надзея, але чаго не здараецца. І я накіраваўся ў бібліятэку, якая размяшчалася між першым і другім паверхамі ў асобным крыле. Рэдка мне здаралася бачыць такія запушчаныя пакоі. Паркет выбіты, вялізныя вокны ў пыле, люстра на столе ў пыльных чахлах. Відаць, гэта была самая старажытная частка дома, замчышча, вакол якога пасля ўзнік сам палац. Гэта прыйшло ў маю галаву, калі я пабачыў перад самай бібліятэкай дзіўны пакой. І тут быў камін, але такі вялізны, што зубра можна было засмажыць, і нават гнёзды ад пожагаў
яшчэ засталіся на яго сценах. Вокны маленькія, з каляровых шкельцаў, сцены груба атынкаваныя, на столі перакружоўваюцца цяжкія квадратныя бэлькі, укрытыя закуранай разьбой, а на сценах старая грубая зброя. Словам, гэта быў пакой тых добрых старых часоў, калі паны разам з хлопамі збіраліся в адну залу і сядзелі зімовымі вечарамі пры вогнішчы. Пані і чалядніцы пралі, пан гуляў з хлопцамі ў 20 пальцаў або ў косці. Ах, ідылічныя старыя часы, і куды, на што вы толькі зніклі. Праўда, той самы пан мог калі змерзнуць у засадзе ногі, адаграваць іх у вантробах хлопа, якому учора прайграў косці. Але ж гэта глупства. На гэта зважаюць толькі сентыментальныя хлюпікі. Прабачце мне, шаноўныя чытачы, што я не магу прайсці міма ніводнага пакоя, каб не распавесці пра яго. Што зробіш? На старасці год чалавек робіцца балбатлівы. І да таго ж вы такога ніколі не бачылі і не пабачыце. Магчыма, камусьці будзе цікава. Бібліятэка была пад стыль перадпакоя. Высокія скляпенні, вокны на калонках, крэслы, абабітыя рудой ад старасці скурай, вялізныя шафы моранага дубу і кнігі, кнігі, кнігі. Ну як прайсці паўз іх і не сказаць вам хаця б пару слоў? У мяне сліна цячэ ад адных успамінаў. Даўнія пергаментныя кнігі, кнігі на першай порыстай паперы, кнігі на жоўтай ад старасці гладкай і льснянай паперы, кнігі 17 стагоддзя, якія адразу згадаеш па гатунку скуры на вокладках, рудая скура вокладак 18 стагоддзя, драўляныя дошкі, абцянутыя тонкай чорнай скурай, на вокладках кніг 16 стагоддзя. І назвы. Божа, якія назвы! Катэхізіс Роўскі, сапраўдная хроніка Яна Збароўскага, Варлам індзіянін, прытча пра Славія, старыя шастадневы, бычала працавітая, рукапісныя зборнікі старых легенд, геста раманурум з 200 апавяданняў, Трэшчан і Ізота, Бава ў беларускім варыянце, апафегмы, прамова Мялешкі — гэта быў скарб. А больш новыя манерныя кнігі з доўгімі назвамі накшталт «Пляценне амурнае» або «1000 спосабаў, якімі адарараваны кавалер свой прадмет да згоды з амурнай пажадлівасцю сваёй прывесці можа». Але хопіць. Іначай я рызыкую ніколі не скончыць свайго апісання. Я так захапіўся кнігамі, што не адразу заўважыў пакоі другога чалавека. Але ён між тым узняўся з крэсла і чакальна глядзеў на мяне, трохі нахіліўшы галаву. На вуснах ягоных была прыемная усмешка, вялікія вочы ласкава усміхаліся, адной рукой ён сарамліва прытрымліваў на жываце халат. Мы адрэкамендаваліся. Андрэй Беларэцкі. Ігнась Берман-Гацевіч, управляючы, сказаў ён ціхім, ветлівым голасам. Мы селі. Я глядзеў на гэтага чалавека зацікаўлены, што магло трымаць яго ў жахлівых
балотных ялінах. Грошы іх не было. А ён, як быццам імкнучыся адказаць на мае думкі, сказаў: «Бачыце, якія кнігі, дзеля іх і трымаюся тут. Кнігалюб». Кнігалюб быў невысокі, дрэнна збіты чалавек. Твар яго мяккі і пяшчотны, занадта мяккі для мужчыны 35 год, быў румяны нежывым румянцам, як на фарфоравай ляльцы, і наогул ён быў занадта лялечны. Вялізныя шарыя вочы, доўгія вейкі, прамы носік, тонкія, прыемна складзеныя вусны, пастушок з табакеркі. І барада ў яго расла слаба, як у многіх беларусаў з нездаровых балотных мясцін. «Вы, напэўна, з паўночнай Меншчыны?» – спытаў я. «О, пан не памыляецца, не», – сказаў ён. «Да гэтага я жыў у губернскім горадзе, а зараз тут». Калі б у мяне спыталі, якая рыса гэтага чалавека перш за ўсё кідаецца ў вочы, я б сказаў: старамодная галантнасць. Ён быў цудоўна выхаваны, гэты лялёныш, выхаваны ў духу правінцыяльнай шляхецкай грэчнасці, якая смяшыць нас. Калі глядзіш на такіх людзей, так і здаецца, што ў іх сям'і дзеці, гуляючы ў схованкі, хаваліся пад шырачэзную у 6 полак шарсцяную сукню бабулі, якая, бабуля, а не сукня, вязала панчохі або цыравала новыя шкарпэткі, каб не так хутка прадзёрліся. І аднак гэта ўражанне хутка рассейвалася. Нешта пурытанскі чапурыстае, жарсткаватае было ў гэтых вачах, у падціснутых вуснах. Але таго, што дадзена, не адбярэш. Гэта быў сапраўды абазнаны ў кнігах чалавек. Праз 20 хвілін размовы я зразумеў гэта, мала таго, пераканаўся, што гэты самавук ведае старажытную літаратуру не горш, як я, чалавек з універсітэцкай адукацыяй. Таму я навёў размову на дзікае паляванне. «А чаму пан цікавіцца гэтым?» «Я этнограф». «О, тады вядома, вядома, але мая сціплая асоба не можа расказаць гэтага так, як трэба для высокага госця. Мы лепей дамо слова пажоўклым старонкам кніг. Пан разбіраецца ў літаратурнай мове 17 стагоддзя». Ён ачыніў адну з шафаў арыстакратычным рухам, пальцы яго былі тонкія, ў 2 разы даўжэй за нармальныя, узняўшы воблачка пылу. І вось на маіх каленях ляжаў вялізны том, спісаны каліграфічна дробнымі, рудымі ад старасці літарамі. Року 1601 не было спакою на гэтай зямлі, толькі што копны суддзя Балванович справу разгледзеў праз забіццё і атрутны морд, праз хлопаў пана літасцівага іхняга Янука Бабаеда, і ў іншых мясцінах такаждзе спакою не было. Дубіна да места віцебскага падыходзіў, падкрычыў Мсціславам, і ў нас хлопы, морд і забойства і шкоду чынілі, 14 паноў забілі, і ж безбытнасці нашыя казалі, яшчэ 3 білі так, што ад таго біцця не ведалі, яко жывы будуць. Але вам, напэўна, цяжка чытаць такое. Таму я проста пераскажу вам змест гэтай старой легенды. Справа была ў тым, што ў тыя часы бунтавалі не толькі хлопы. Бунтавала і старажытная беларуская шляхта, пакрыўджаная новымі парадкамі. У ваколіцах балотных ялін было асабліва неспакойна. Тут, у Ходановскай пушчы, сядзеў кульгавы бацька Яраш Штамет,
які падтрымліваў вельмі радавітага беларускага пана Стаха Горскага, што быў у сваяцтве праз продкаў колішняму князю віленскаму Александру. Гэты малады і славалюбівы чалавек паставіў перад сабой мэту дабіцца самастойнасці. Для гэтага былі ўсе перадумовы. Каралеўская кроў, якая цякла ў яго жылах, тады на гэта вельмі зважалі. Падтрымка навакольнага панства, вялізныя вайсковыя сілы, падтрымка праваслаўных і лясных братоў, талент воіна, а галоўнае — жахлівая галеча, цалкам безнадзейнае існаванне сялян. Маладога кіраўніка па ўсім наваколі называлі, ўжо не саромячыся, каралём. Але ён пакуль што збіраў сілы і дыпламатычна туманіў вочы прадстаўнікам дзяржаўнай улады. Сілы яго, як казаў рукапіс, дасягалі ўжо 8000 коннікаў, якія часткова хаваліся ў пушчы, часткова знаходзіліся пры яго палацы. Нарэшце, глыбокай восенню 1602 года усё было гатова. Па навакольных царквах сяляне ўзялі прысягу каралю Стаху, і ён нечаканым ударам авалодаў моцным замкам у сучасным павятовым гарадку. Чакалі толькі яраша Штамета з хлопцамі. А паколькі войска было моцным, а кароль рашучым, цалкам магло здарыцца, што ў гісторыю Беларусі была б запісана новая яскравая старонка. Не выказваў асаблівага захаплення каралём Стахам толькі Раман Яноўскі, моцны магнат, уладар балотных ялін. Кароль падазраваў, што Раман уступіў у заганныя зносіны з гетманам літоўскім і нават рымскай царквою. Ён папярэдзіў Яноўскага, што гэта небяспечна для яго скончыцца. Яноўскі запэўніў яго ў сваёй павазе і адданасці, і кароль Стах паверыў, нават аблабызаўся з Раманам, нават змяшаў у кубку сваю і яго кроў, якую пасля выпілі абодва дагаворныя бакі. Стах нават даслаў Раману срэбную пасуду. Невядома, што прымусіла Рамана рашыцца на наступнае. Ці славалюбства, ці вераломства, ці, можа, яшчэ што. Ён жа быў сябрам законнаму каралю. Ён запрасіў караля Стаха на паляванне, і той выехаў да яго са сваім невялікім паляўнічым атрадам чалавек у 20. Штамет павінен быў з'явіцца ў замак назаўтра. Часу было досыць. Кароль вырашыў пабавіцца, тым больш, што прадмет палявання быў вельмі спакуслівы. Балотная рысь, істота, якая нагадвала памерамі і афарбоўкай тыгра, і ўжо тады была рэдкай у нашых пушчах, а пасля, год праз 100, зусім знікла, і пра яе нават забылі. І чорную здраду задумаў ён, пан Раман. Хоць і быў кароль Стах мужыцкім каралём, хоць і ўзняўся супроць божых улад, але хіба не блаславіў бы Бог і яго ўладу, каб ён захапіў трон дзедзіч сваіх. І прыехаў кароль Стах у балотныя яліны, і тут яму палац агнямі ўпрыгожылі і пір зрабілі, і ён піў і пацяшаўся з панам Раманам і іншымі панамі, а паноў тых было, можа, 100 і яшчэ 30. А ўначы паехалі яны на паляванне, бо ночы стаялі светлыя, і ў такія ночы балотная рысь пакідае сітнягі і ходзіць па нашай раўніне ад балотных ялін аж да ўрочышчаў курганы і пнюхі і ловіць не толькі худобу, але і самотных людзей. Таму ж і ненавідзяць яе ўсе, таму і знішчаюць, што яна людажэр. Воўк пра мяне
і лясная рысь часцей за ўсё пра мяне, а балотная не пра мяне. І госці ўсе паехалі, а Раман з паляваннем караля Стаха і старым сваім верным даездчыкам Аляхно Варонай і дробным шляхціцам Дубатоўкам паехаў на балотную рысь. А ноч зрабілася такая, што ледзь месяц свяціў, і смутна ўсё было, і скакалі па балотах, нягледзячы на восень, балотныя сінія агні. А агні чалавечыя згаслі ў хатах, і, можа, нават Бог па нявызначанай мудрасці сваёй пагасіў агні і ў некаторых душах чалавечых. І адбіліся ад загоншчыкаў сваіх пан Раман і кароль Стах. Не паспелі і агледзецца яны, як скокнуў скупены лямпард балотны, збіў ударам сваіх грудзей у грудзі каня Рамана і выдраў у каня таго кавалак жывата з кішкамі разам, бо такі ўжо звычай балотнай рысі. І ўпаў пан Раман, і адчуў жах смяротны, бо звер палаючымі вачыма глядзеў у твар яго, і быў ён гэты звер шырэй яго і доля. Але тут кароль Стах скочыў з свайго каня драпятага проста на спіну зверху, схапіў яго за вуха, аддзёр пысу з ляжачага і кордам кароткім мячом паласнуў яго па глотцы. Лямпард адкінуў яго ударам лапы, і Стах адляцеў, а звер насеў на яго, паміраючы, але тут і пан Раман ускочыў і разбіў чэрап страшыдла сваім баявым чаканам. Так і ляжалі яны ўтрох. І пан Раман дапамог каралю ўстаць, пацалаваў у вусны і сказаў: «Квіты мы з табой, браце. Ты мне жыццё выратаваў, а я тваю душу выратаваў шчыра». А пасля напаткалі іх паляўнічыя, і вырашылі яны ноч правесці разам у лесе, і яшчэ піць і гуляць, бо яшчэ не досыць было для іхняй душы, і сэрца іх пасля бойкі з лямпардам прасіла віна. І расклалі яны вогнішча ў лесе запаветным і пачалі піць, а цемра стала такая, калі знік месяц, што адыдзі далей ад вогнішча і не пабачыш пальца на руцэ. Узялі яны бочкі віна, што прывёз Раман, і пілі, забаўляліся, і ніхто не ведаў, што віно тое было атручанае. Толькі Раман, Варона і Дубатоўк загадзя сябе да тае атруты прывучылі. І ўсе пілі, толькі кароль Стах піў мала. «Пачакай, Раман. Што ты робіш, Раман? За зямлю сваю хацеў косткі свае скласці гэты чалавек. Што ты Божае наканаванне сабой замяніць хочаш? Панства свайго табе шкода, а ці падумаў ты, што топчуць волю народа твайго, мову і веру яго, душу яго? Не думаеш ты пра гэта. Зайздрасць і славалюбства ў сэрцы тваім». І так яны пілі, пакуль не сталі ў людзей з палявання караля Стаха закрывацца вочы. Але кароль усё казаў, якімі шчаслівымі ён зробіць усіх, калі сядзе на трон дзедзіч сваіх. І тады пан Раман узяў свой корт, узяў яго за рукаяць аберуч і, падышоўшы да караля Стаха, са спіны узнёс корт над яго галавой і пасля пусціў гэты корт вастраём на патыліцу караля Стаха. Той клюнуў носам, пасля ўзняў галаву, паглядзеў у вочы Раману, і твар яго, заліты крывёю, быў як лямант жахлівы да Бога аб помсце. «Што ж ты зрабіў? Ты ж пабрацім мой,
браце. А пасля, намагаючыся ўстаць, крыкнуў: многіх людзей пазбавіў ты зараз шчасця, на што прадаў ты свой народ, адступнік. Раман другі раз ударыў яго мячом, і той упаў, але дар слова не кінуў яшчэ ягоных вуснаў. Зараз трымайся, здраднік. Праклён мой на цябе і на твой чорны рот. Хай стане камянём хлеб ля вуснаў тваіх. Хай бясплоднымі будуць жонкі вашы, а мужы захлынуцца ўласнай крывёю. І пасля сказаў ён жаласным ад слабасці голасам, але жорстка: прадаў ты свой край, былы пабрацім, але мы не памром. Мы яшчэ з'явімся да цябе і да дзяцей тваіх, і да нашчадкаў тваіх. Я і маё паляванне. Да 20-го калена будзем мы помсціць бязлітасна, і не схаваецеся вы ад нас. Чуеш? Да 20-го калена. І кожнае з кален тваіх будзе дрыжаць больш балюча і жахліва, чым я зараз ля ног тваіх. І ўраніў галаву. А яго аслупянелае паляванне нарэшце схамянулася і схапілася з-за нажы. І яны біліся 20 супраць 3, і бойка была жахлівай. Але 3 адолелі 20 і забілі ўсіх. А пасля яны прытарочылі трупы і параненых, якія жаласна стагналі, да ўласных коней і насцябалі іх, і коні памчалі якраз да волатавай прорвы, не разбіраючы дарогі. І ніхто не заўважыў, што ў целе караля Стаха яшчэ была іскра жыцця. Коні ляцелі ўноч, і слабы месяц асвятляў іх доўгія грывы, і недзе наперадзе бегалі па купінах сінія агні. І з гэтага жахлівага статка даносіўся голас караля Стаха: «Д'яблу аддаю душу сваю, бо не дапамагае Бог. Трымайся, Раман, мы прыскачам да цябе конныя. Дрыжы, Раман, калаціся, адвечны вораг. Мы прыйдзем, мы адпомсцім». І ніхто не ведаў, што праўда была ў гэтых словах, што зброяй д'ябла, праўды, помсты і кары з'явіўся кароль Стах. Не за тое помсціў ён, што забіў яго Раман. Забойства ніколі не атрымае такой кары, калі гэта не забойства пабраціма. Нядоўга яны зажыліся на свеце. Даездчык Варона першы пабачыў цені Стаха і яго прыспешнікаў праз 2 тыдні. Не разбіраючы дарогі, імчалася дзікае паляванне па самай жахлівай дрыгве, па лесе, па вадзе межыток. Не бразгалі цуглі, не звінелі мячы. На конях сядзелі маўклівыя коннікі, і балотныя агні каціліся наперадзе дзікага палявання караля Стаха якраз праз дрыгву. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў.
ніхто не ведаў, што праўда была ў гэтых словах, што зброяй д'ябла, праўды, помсты і кары з'явіўся кароль Стах. Не за тое помсціў ён, што забіў яго Раман. Забойства ніколі не атрымае такой кары, калі гэта не забойства пабраціма. Нядоўга яны зажыліся на свеце. Даездчык Варона першы пабачыў цені Стаха і яго прыспешнікаў праз 2 тыдні. Не разбіраючы дарогі, імчалася дзікае паляванне па самай жахлівай дрыгве, па лесе, па вадзе межыток. Не бразгалі цуглі, не звінелі мячы. На конях сядзелі маўклівыя коннікі, і балотныя агні каціліся наперадзе дзікага палявання караля Стаха якраз праз дрыгву. Але Хнось з'ехаў з розуму. Загінуў пасля таго і Дубатоўк. Гетман літоўскі рассеяў мужычыя палкі, якія засталіся без кіраўніка. У бойцы загінуў Яраш Штамет. А Раман Яноўскі быў жывы і смяяўся. І аднойчы ён быў на паляванні і вяртаўся адзін праз верасовыя пусткі дадому. Месяц слаба свяціў на верас, і раптам забегалі недзе ззаду сінія балотныя агні і даляцелі з таго боку спеў рагоў і ледзь чутны стук капытоў. А пасля з'явіліся цьмяныя цені коннікаў. Грывы коней веялі па ветры, беглі перад дзікім паляваннем гепарды, спушчаныя са шворак, і бязгучна па верасе і дрыгве ляцелі яны. І маўчалі коннікі, і гукі палявання даляталі аднекуль з другога боку, і перад усімі скакаў, асветлены месяцам, туманны і вялізны кароль Стах, і гарэлі вочы і коней, і людзей, і гепардаў. І Раман пабег. А яны безгучна і хутка скакалі за ім. І коні часам перабіралі нагамі ў паветры, і спяваў дзікі верас, і месяц раўнадушна глядзеў на пагоню. І Раман тройчы крыкнуў: «Дзікае паляванне!» такім голасам, што пачулі нават людзі ў навакольных хатах. А пасля дзікае паляванне нагнала яго, і сэрца яго не вытрымала. Так загінуў Раман. Многія з таго часу бачылі на тарфяных раўнінах дзікае паляванне караля Стаха. І хоць карала яно не ўсіх, але мала ў каго не разрывалася сэрца, калі бачыў ён на балотах змрочныя цені коннікаў. Так загінулі сын Рамана і сын яго сына. Пасля смерці я і пішу пра гэта на навучэнне і жах яго нашчадкаў, якія, можа, і змогуць добрымі справамі пазбавіць сілы сівы даўні праклён. Сцеражыцеся дрыгвы, людзі, сцеражыцеся балот уначы, калі сінія агні збіраюцца і пачынаюць скокі на самых гіблых мясцінах. Там часта ўначы пабачыце вы 20 коннікаў на вараных дрыггантах. І галоўны коннік імчыць наперадзе ўсіх. Капялюш з саламяным полем насунуты на яго вочы,
ногі прывязаны да сядла, не бразгочуць мячы, не ржуць маўклівыя коні, толькі часам аднекуль здалёк даносіцца спеў рога. Развіваюцца грывы, балотныя агні ззяюць пад нагамі коней, па верасе, па гіблай дрыгве, скача дзікае паляванне і будзе скакаць да тых часоў, пакуль існуе свет. Яно, наша зямля, нелюбімая намі і страшная. Злітуйся з нас, Божа. Я адарваўся ад паперы і скалануў галавою, жадаючы пазбыцца дзікіх вобразаў. Берман чакальна глядзеў на мяне. «Ну, што пан, прашу прабачэння, думае пра гэта?» Якая жахлівая, прыгожая і фантастычная легенда, шчыра ўсклікнуў я. Так і просіцца пад пэндзель вялікага мастака. І што толькі можна прыдумаць. О, як бы гэта, прабачце, была толькі легенда. Вы ведаеце, я вальнадумны чалавек, я атэіст, як кожны чалавек, які жыве душою ў нашым высокаадукаваным веку, але у дзікае паляванне караля Стаха я веру. Ды і дзіўна было б не верыць. Ад яго загінулі нашчадкі Рамана, і амаль вымер род Яноўскіх. «Паслухайце», — сказаў я ўжо гаварыў гэта аднаму чалавеку, але скажу і вам, я магу захапляцца старымі легендамі, але што мяне прымусіць верыць ім? Нашчадкі Рамана загінулі ад палявання 200 год таму. У тыя часы магілёўскі летапіс сур'ёзна сцвярджаў, што перад вайною на магілёўскіх мурах, куды чалавек не можа ўзлезці, з'яўляліся крывавыя адбіткі далоняў. «Так, я памятаю гэта», — адказаў кнігалюб. «Можна было б прывесці і далейшыя прыкметы, але яны трошкі фрывольныя. Нашы продкі былі такія грубыя людзі». «Ну вось бачыце», — сказаў я дакорам, «а вы верыце ў паляванне?» Лялечны чалавек, як мне здалося, вагаўся. «Ну, што б вы сказалі, шаноўны, калі б я заявіў, што бачыў яго?» «Байкі», — жорстка адсек я. «І не сорамна вам пужаць такімі словамі, такімі паведамленнямі жанчын?» «Гэта не байкі», — паружавеў Берман, «гэта сур'ёзна. Не ўсім быць героямі, і я, шчыра кажу, баюся. Я нават не ем зараз з гаспадыняю за адным сталом, бо на такіх таксама ўпадзе гнеў караля Стаха. Ды памятаеце ў рукапісах? І як вы бачылі дзікае паляванне?» «Ну, так, як тут, у кнізе. Я быў у Дубатоўка, суседа Яноўскіх, між іншым, нашчадка таго Дубатоўка, ну і вяртаўся ад яго. Я ішоў верасавай пусткаю, якраз ля вялізнай купы каменняў, і ноч была светлаватая. Я не пачуў, як яны з'явіліся. Яны імчалі паўз мяне якраз па дрыгве, і гэта было жудасна». Нешта каламутнае плесканулася ў яго вачах. І мне падумалася, што ў гэтым доме, ды, напэўна, і па ўсёй раўніне дрэннае робіцца з мазгамі людзей. Ці ёсць тут хоць адзін нармальны,
Ці можа ўсе вар'яты, падумаў я. Галоўнае, яны імчалі амаль бязгучна. Коні, ведаеце, такой старажытнай пароды, якую зараз за агнём не знойдзеш. Сапраўдныя палескія дрыганты з падрэзанымі жыламі ля хвастоў. Грывы веюць паветры, плашчы веліісы. Веліісы апраналіся толькі на панцыр, непачціва перабіў я. А які панцыр можа быць на паляванні? Я ведаю. Проста і вельмі шчыра адказаў лялечны чалавек, паставіўшы на мяне вялікія, рахманыя, як у аленя вочы. Паверце, каб я хлусіў, я б мог прыдумаць нешта больш спрытнае. Тады, прабачце, знеякавеў я. Веліісы развіваюцца за спінамі людзей. Дзіды тырчаць у паветры. І мчаць яны, як навала. І яшчэ раз прабачце, шаноўны пане, а скажыце, можа, на вячэры ў суседа частавалі мёдам? Я не п'ю. З годнасцю паціснуў губы Берман Гацэвіч. Я кажу вам, яны не пакідалі нават слядоў за сабою, і туман хаваў ногі коней, і твар караля. Ён быў зусім спакойны, безжыццёва змрочны, сухі і зусім шэры, як туман. Самае галоўнае, яны прыязджалі да палаца Яноўскіх у тую ноч. Мне расказалі, калі прыйшоў, што апоўначы загрымела кальцо на дзвярах, і голас крыкнуў: «Раман у 20-м калене, выходзь!» А чаму Раман? Таму што Надзея, апошні нашчадак Рамана, якраз 20-е яго калена. Не веру, зноў сказаў я, змагаючыся да канца, бо твар у Бермана быў сапраўды белы. Давайце, радасловец Яноўскіх. Берман з гатоўнасцю выцягнуў нейкую кнігу і разгарнуў пергаментную укладку з дрэвам годнасці. І сапраўды 19 пакаленняў ішло з Рамана старога. Ніжэй 19-го калена, зноў Рамана, быў надпіс, зроблены дробным почеркам. 26 кастрычніка 1870 года нарадзілася дачка моя Надзея, апошняе 20-е наша калена, адзінае маё дзіця. Жорсткі лёс, здымі з нас свой праклён, няхай загінуць толькі 19 пакаленняў. Злітуйся з гэтага маленькага камячка, вазьмі мяне, калі гэта патрэбна, але няхай выжыве яна. Яна ж апошняя з роду Яноўскіх. Упаваю на цябе. Гэта бацька яе пісаў? Спытаў я расчулены і падумаў, што мне было ў год нараджэння гэтай дзяўчынкі 8 год. Так ён. Бачыце, ён прачуваў. Яго лёс — доказ праўдзівасці легенды пра караля Стаха. Ён ведаў яе, яны ўсе ведалі, бо праклён вісеў над нашчадкамі гэтых нешчасліўцаў, як сякера. Той звар'яцее, таго заб'юць за грошы браты, той загіне ў час палявання. Ён ведаў і рыхтаваўся. Забяспечыў дзяўчыне хоць мізэрны, але даход. Знайшоў загадзя апекуноў, склаў запавет. Дарэчы, я баюся гэтай восені. Многія з Яноўскіх не дажывалі да паўналецця, а праз 2 дні будзе яе дзень нараджэння, і ўжо двойчы з'яўлялася дзікае паляванне пад мурамі палаца. Раман ніколі не выходзіў уначы з палаца,
Але 2 гады таму Надзею Раманаўну узяла ў госці яе сваячка па маці, жонка шляхціца Кульшы. Дзяўчынка затрымалася ў яе дапазна. Раман быў такі чалавек, што вельмі нерваваўся, калі яе не было дома, а дом Кульшаў быў ля самай волатавай прорвы. Ён сеў на коня і паехаў. Дзяўчынка вярнулася дадому з Рыгорам, вартаўніком Кульшы. А пана няма. Паехалі шукаць. А была восень, час, калі паляванне караля Стаха з'яўляецца асабліва часта. Мы ехалі па слядах панскага коня, я і Рыгор. Я баяўся, а Рыгора ні кроплі. Сляды вялі па дарозе, пасля збочылі і пачалі віляць па лузе, і збоку Рыгор адшукаў другія сляды. Ён быў добры паляўнічы, гэты Рыгор. Які жах, пане! Сляды былі ад 2 десяткаў коней. І падковы старыя з трызубцам, падобныя на габлі. Такіх даўно не куюць у нас. І часам гэтыя сляды знікалі і з'яўляліся праз 20, праз 30 крокаў, быццам коні ляцелі ў паветры. Пасля мы адшукалі клак ад панскай стрэльбы. Я пазнаў бы яго з сотні. Рыгор прыпомніў, што калі ён вёз дзяўчо да хаты, нехта страляў ля прорвы. Мы пагналі коней хутчэй, бо мінула гадзін 5, ноч ужо ацямнела перад світаннем. Хутка мы пачулі, недзе гігатаў конь. Мы выехалі на вялікую галявіну, якая зарасла верасам. Тут Рыгор адзначыў, што коні дзікага палявання развярнуліся ў лаву і пайшлі намётам, а конь гаспадара некалькі разоў спатыкнуўся, відаць, стомлены. Голас Бермана раптам адзічэў і перасекся. А ў канцы галявіны, якраз там, дзе пачыналася прорва, мы пабачылі яшчэ жывога коня, які ляжаў са зламанай нагою і крычаў так жахліва, як чалавек. Рыгор сказаў, што пан павінен быць недзе тут. Мы знайшлі яго сляды, якія ішлі да Дрыгвы. Я рушыў па іх, але яны дайшлі да коня, амаль да коня, і зніклі. Тут на вільготнай глебе былі умяціны, быццам чалавек упаў, а далей нічога. Галоўнае тое, што слядоў побач не было. Паляванне збочыла сажнях у 10 ад таго месца. Альбо Раман узнёсся на неба, альбо коні караля Стаха дамчалі да яго ў паветры і захапілі з сабой. Мы пачакалі з паўгадзіны. І калі пачаўся сапраўдны змрок, Рыгор хлопнуў сябе па галаве і загадаў мне надраць бяросты. Я, шляхціц, падпарадкаваўся гэтаму хлопу. Ён быў тады ўладны, як магнат. Калі мы запалілі бяросту, ён схіліўся над слядамі. «Ну, што скажаш, пане», — сказаў ён з выглядам перавагі. «Я не ведаю, на што яму спатрэбілася ісці ад Дрыгвы, не ведаю, як ён туды трапіў», — сказаў я нейкавата. Тады гэты хам разрагатаўся. А ён і не думаў ісці ад Дрыгвы. Ён, вас, пане, ішоў у Дрыгву. І ногі ў яго зусім не былі выкручаны задам наперад, як ты, магчыма, думаеш. Ён адступаў. Адступаў да Дрыгвы ад чагосьці жахлівага. Бачыш, вось тут ён пляснуўся аб зямлю. Конь зламаў нагу, і ён пераляцеў цераз галаву. Ён, калі хочаш ведаць, падкруціў нагу, бачыш? Крок правай нагі большы і глыбокі, значыць, ён падкруціў левую нагу. Ён адступаў да Дрыгвы задам. Хадзем туды, там мы пабачым, напэўна, і канец. І сапраўды,
Мы пабачылі і канец. Там, дзе быў рэзкі абрыў у дрыгву, Рыгор пасвяціў бяростаю і сказаў: «Бачыш, тут ён асклізнуўся». Я атрымаў яго запас, а ён палез з гэтага абрыўчыку і паклікаў мяне: «Глядзі!» І тут я пабачыў галаву Рамана, якая тырчала з рудой масленай паверхні прорвы, і скручаную руку, якой той паспеў ухапіцца за карнявішча ад нейкага спарахнелага дрэва. Мы выцягнулі яго з вялікімі цяжкасцямі, выцягнулі мёртвага. У гэтых прорвах часта б'юць падводныя крыніцы, і ён проста замёрз. Ды яшчэ ад таго ж і сэрца не вытрымала, як казаў пасля лекар. Божа, на твары ягоным быў такі жах, які нельга перажыць і застацца жывым. Пасля дзяўчына ледзь не звар'яцела, калі пабачыла. На руцэ нейкі ўкус, каўнер падраны, а тады мы прытарочылі труп да сядла і паехалі. І вось не паспелі мы ад'ехаць і 30 крокаў, як пабачылі. Праз прасеку плылі смутныя конныя цені. Дзіўна было тое, што зусім не грукацелі капыты. А потым заспяваў рог недзе зусім у другім баку і так прыглушана, быццам праз вату. Мы ехалі з трупам прыгнечаныя, коні нерваваліся, яны чуюць мёртвае цела, і ноч была, ох, якая ноч. І недзе спяваў рог дзікага палявання, пасля яно з'яўлялася толькі часам. А зараз зноў надыходзіць час помсты. Ён змоўк, уткнуўшы твар у далоні, пальцы на якіх белыя, арыстакратычныя, былі даўжэй за пальцы звычайнага чалавека ў 2 разы. Я маўчаў, і раптам мяне прарвала. Як вам усё ж не сорамна, мужчыны, дарослыя, вялікія мужчыны, і не можаце абараніць? Ды няхай бы гэта быў нават сам д'ябал. Біцеся, чорт вас падзяры. І чаму гэта паляванне з'яўляецца толькі часам тут? Чаму пры мне яшчэ не было? Нават калі яны з'яўляюцца часта, яны не прыходзяць уночы на святыя дні, а таксама у сераду і пятніцу. Дзіўныя здані. А ў нядзелю? Мне ўсё больш варушылася на дне душы жаданне даць гэтай фарфоравай, вялай, бязвольнай храпе, бо такія нездатныя ні на добры ўчынак, ні на крымінал, не людзі, а макрыца трава на градзе. А ў Піліпаўку, на Пятроўкі яны з'яўляюцца, калі яны такія ўжо святыя прывіды. На нядзелю Бог даў ім дазвол, бо, як памятаеце, Стах быў забіты таксама ў нядзелю, цалкам сур'ёзна адказаў ён. Дык што ж ён тады такое? Ваш Бог, грымнуў я. Ён што? Стакнуўся з д'яблам? Ён што, мярзотнік, за кроў аднаго бярэ душу нявінных дзяўчат, у якіх крыві таго Рамана, можа, адна кропля? Ён маўчаў. 524 288 частка крыві Рамана у яе жылах, падумаўшы, імгненна падлічыў я. На што ён тады здатны, гэты ваш Бог? Не кашуннічайце, спуджана войкнуў ён.
За каго вы заступаецеся? Занадта многа чартаўшчыны нават для такога дома, не супакойваўся я. Малы чалавек, блакітная жанчына, а тут яшчэ гэта дзікае паляванне караля Стаха, аблога ізнутры і звонку, каб ён згарэў гэты дом. Шчыра кажу вам, шаноўны пане, што я не веру у чалавека і жанчыну. Ну іх жа бачылі ўсе, і вы таксама. Я не бачыў, я чуў. А прырода гукаў невядома нам, ды да таго я знерваваны чалавек. Бачыла гаспадыня. Вочы Бермана сціпла апусціліся, ён павагаўся і сказаў ціха: я не здатны ёй ва ўсім верыць. Яна, словам, мне здаецца, яе бедная галоўка не вытрымала гэтых жахаў. Яна своеасаблівы у псіхічных адносінах чалавек, каб не сказаць больш. Я таксама думаў пра гэта, таму змаўчаў, але я таксама чуў гэта. Дзікунства. Гэта проста акустычны падман, галюцынацыя, шаноўны пане. Мы пасядзелі моўчкі. Я адчуваў, што сам пачынаю вар'яцець ад мілых прыгод, якія тут адбываюцца. У той ноч мне прыснілася, бязгучна скача дзікае паляванне караля Стаха, бязгучна ржуць коні, бязгучна апускаюцца капыты, хістаюцца выразныя павады. Халодны верас пад іх нагамі, і мчаць шэрыя, нахіленыя наперад цені, і балотныя агні гараць на ілбах коней. А над імі, у небе, гарыць самотная, вострая, як іголка, зорка. Калі я прачынаўся, я чуў у калідоры крокі малога чалавека і часам яго ціхі, жаласны стогн. А пасля зноў чорная бездань цяжкага сну і зноў скача па верасе і дрыгве, імклівая, як страла, палявання. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца – артыст Аляксандр Гарцуй. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца – артыст Аляксандр Гарцуеў. Я атрымаў яго запас, а ён палез з гэтага абрыўчыку і паклікаў мяне: «Глядзі!» І тут я пабачыў галаву Рамана, якая тырчала з рудой масленай паверхні прорвы, і скручаную руку, якой той паспеў ухапіцца за карнявішча ад нейкага спарахнелага дрэва. Мы выцягнулі яго з вялікімі цяжкасцямі, выцягнулі мёртвага. У гэтых прорвах часта б'юць падводныя крыніцы, і ён проста замёрз. Ды яшчэ ад таго ж і сэрца не вытрымала, як казаў пасля лекар. Божа,
На твары ягоным быў такі жах, які нельга перажыць і застацца жывым. Пасля дзяўчына ледзь не звар'яцела, калі пабачыла. На руцэ нейкі ўкус, каўнер падраны. А тады мы прытарочылі труп да сядла і паехалі. І вось не паспелі мы ад'ехаць і 30 крокаў, як пабачылі. Праз прасеку плылі смутныя конныя цені. Дзіўна было тое, што зусім не грукацелі капыты. А потым заспяваў рог, недзе зусім у другім баку, і так прыглушана, быццам праз вату. Мы ехалі з трупам прыгнечаныя, коні нерваваліся, яны чуюць мёртвае цела, і ноч была. Ох, якая ноч! І недзе спяваў рог дзікага палявання. Пасля яно з'яўлялася толькі часам. А зараз зноў. Надыходзіць час помсты. Ён змоўк, уткнуўшы твар у далоні, пальцы на якіх белыя, арыстакратычныя, былі даўжэй за пальцы звычайнага чалавека ў 2 разы. Я маўчаў, і раптам мяне прарвала. Як вам усё ж не сорамна, мужчыны, дарослыя, вялікія мужчыны, і не можаце абараніць? Ды няхай бы гэта быў нават сам д'ябал. Біцеся, чорт вас падзяры! І чаму гэта паляванне з'яўляецца толькі часам тут? Чаму пры мне яшчэ не было? Нават калі яны з'яўляюцца часта, яны не прыходзяць уночы на святыя дні, а таксама у сераду і пятніцу. Дзіўныя здані. А ў нядзелю? Мне ўсё больш варушылася на дне душы жаданне даць гэтай фарфоравай, вялай, бязвольнай храпе, бо такія нездатныя ні на добры ўчынак, ні на крымінал, не людзі, а макрыца трава на градзе. А ў Піліпаўку, на Пятроўкі яны з'яўляюцца, калі яны такія ўжо святыя прывіды. На нядзелю Бог даў ім дазвол, бо, як памятаеце, Стах быў забіты таксама ў нядзелю, цалкам сур'ёзна адказаў ён. Дык што ж ён тады такое? Ваш Бог, грымнуў я. Ён што? Стакнуўся з д'яблам? Ён што, мярзотнік, за кроў аднаго бярэ душу нявінных дзяўчат, у якіх крыві таго рамана, можа, адна кропля? Ён маўчаў. 524 288 частка крыві рамана у яе жылах, падумаўшы, імгненна падлічыў я. На што ён тады здатны, гэты ваш Бог? Не кашуннічайце, спуджана войкнуў ён. За каго вы заступаецеся? Занадта многа чартаўшчыны нават для такога дома, не супакойваўся я. Малы чалавек, блакітная жанчына, а тут яшчэ гэта дзікае паляванне караля Стаха, аблога і знутры, і звонку, каб ён згарэў гэты дом. Шчыра кажу вам, шаноўны пане, што я не веру ў чалавека і жанчыну. Но іх жа бачылі ўсе, і вы таксама. Я не бачыў, я чуў. А прырода гукаў невядома нам, ды да таго я знерваваны чалавек. Бачыла гаспадыня. Вочы Бермана сціпла апусціліся. Ён павагаўся і сказаў ціха: я не здатны ёй ва ўсім верыць. Яна, словам, мне здаецца,
Яе бедная галоўка не вытрымала гэтых жахаў. Яна своеасаблівы у псіхічных адносінах чалавек, каб не сказаць больш. Я таксама думаў пра гэта, таму змаўчаў, але я таксама чуў гэта. Дзікунства. Гэта проста акустычны падман, галюцынацыя, шаноўны пане. Мы пасядзелі моўчкі. Я адчуваў, што сам пачынаю вар'яцець ад мілых прыгод, якія тут адбываюцца. У тую ноч мне прыснілася, бязгучна скача дзікае паляванне караля Стаха, бязгучна ржуць коні, бязгучна апускаюцца капыты, хістаюцца выразныя павады. Халодны верас пад іх нагамі, і мчаць шэрыя, нахіленыя наперад цені, і балотныя агні гараць на ілбах коней. А над імі, у небе, гарыць самотная, вострая, як іголка, зорка. Калі я прачынаўся, я чуў у калідоры крокі малога чалавека і часам яго ціхі, жаласны стогн, а пасля зноў чорная бездань цяжкага сну і зноў скача па верасе і дрыгве імклівае, як страла, палявання. Жыхары Волатавай прорвы, відаць, не вельмі любілі ездзіць на вялікія балы. Я мяркую так таму, што не часта бывае у такім закутку паўналецце адзінай наследніцы маярату, і ўсё ж праз 2 дні у балотнай яліны з'ехалася ніяк не больш 4 дзесяткаў чалавек. Запрасілі і мяне, хоць я згадзіўся з вялікай неахвотай. Я не любіў правінцыяльнай шляхты і да таго ж амаль нічога не зрабіў за гэтыя дні. Не зрабіў амаль ніякіх новых запісаў, а галоўнае, ані на крок не рушыў наперад, каб разгадаць таямніцу гэтага чортавага логава. На старым плане 17 стагоддзя ніякіх слухавак не было, а крокі і стогны гучалі кожную ноч на зайздрасць рэгулярна. Я ламаў галаву над усёй гэтай чартаўшчынай, але нічога не мог прыдумаць. Дык вось, упершыню, можа, за апошнія 10 год палац сустракаў гасцей. Запалілі плошкі над уваходам, знялі чахлы з люстраў, вартаўнік на гэты раз ператварыўся ў швейцара, узялі з навакольных хутароў яшчэ 3 служанкі. Палац нагадваў нарумяненую бабулю, якая ў апошні раз вырашыла пайсці на баль, успамянуць маладосць і пасля легчы ў магілу. Не ведаю, ці трэба апісваць гэты шляхецкі з'езд. Добрае і цалкам правільнае апісанне чагосьці падобнага вы знойдзеце ў Хвелькі з Рукшевіц, незаконна забытага нашага паэта. Божа, якія гэта былі васкі! Старыя, з пакарабачанай скурай, зусім без рысор, з коламі ў сажань вышынёю, але абавязкова з лёкаем на запятках. У лёкаяў былі чорныя ад зямлі рукі. Якія гэта былі коні! Расінант здаўся побач з імі буцефалам.
хударлявыя, з ніжняй губою адвіслай, як чапяла, са з'едзенымі зубамі, вупраж амаль з вяровак. Затое сям-там на ёй блішчаць залатыя бляшкі, якія перакачавалі са збруі залатога веку. Што гэта робіцца на свеце, людзі добрыя? Калісьці адзін пан ехаў на 6 конях, а зараз 6 паноў на адным кані. Увесь працэс панскага разарэння у адной гэтай іранічнай народнай прымаўцы. Берман Гацевіч стаяў за мной спінаю і адпускаў іранічна далікатныя заўвагі наконт тых, хто прыбываў. Гляньце, якая свірэпа. Свірэпаю ў беларускай мове 16 стагоддзя называлі клячу. На ёй, напэўна, хтосьці з сасаў ездзіў, заслужаны баявы конь. А гэта паненка, бачыце, як апранулася, проста як фэст на святога Антонія. А вось, бачыце, цыганы. Цыганамі ён назваў сапраўды дзіўную кампанію. На звычайным возе пад'ехаў да пад'езда самы дзіўны хаўрус, які мне даводзілася бачыць. Тут былі і паны, і паненкі, чалавек 9, апранутыя страката і бедна, і сядзелі яны на возе густа, як цыганы. І полах быў на 4 палках, як у цыган. Не хапала толькі сабакі, які бег пад коламі. Гэта быў заняпалы род Грыцкевічавых, якія качавалі з аднаго баля на другі і так галоўным чынам харчаваліся. Яны былі дальнімі сваякамі яноўскіх, і гэта былі нашчадкі барвянага ўладара. Божа, за што караеш? Пасля прыехала нейкая пажылая дама ў вельмі багатым колішнім аксамітным уборы. Зараз даволі паношаным, у суправаджэнні худога, як бізун, маладога чалавека з яўна халуйскім тварам. Бізун пяшчотна праціскаў яе локцік. Яна надушылася такой дрэннай парфумай, што Берман пачаў чхаць, калі яна ўвайшла ў залу, а мне здалося, што замест яе нехта ўнёс у пакой вялікую торбу з удодамі і пакінуў яе тут на радасць акружаючых. Размаўляла дама з самым сапраўдным французскім пранонсам, які, як вядома, захаваўся на зямлі толькі ў 2 мясцінах – у салонах Парыжа і ў засценку Кабыляны пад Оршай. І другія асобы былі дзіўныя. Патрапаныя ці занадта гладкія твары, прагныя вочы, вочы замучаныя, вочы благальныя, вочы з вар'яцінкай. У аднаго франта вочы былі вялізныя і пукатыя, як у саламандры падземных азёр. Я глядзеў на цырымонію знаёмства. Некаторыя з гэтых блізкіх суседзяў ніколі не бачыліся і, напэўна, не пабачацца больш. Стары палац, можа, упершыню за 18 год бачыў такі наплыў гасцей. Гукі дрэнна даляталі да мяне, бо ў зале ўжо дудзела аркестра з 8 заслужаных інвалідаў палтаўскай бітвы. Я бачыў замасленыя твары, якія галантна усміхаліся, бачыў вусны, якія цягнуліся да рукі гаспадыні. Калі яны нахіляліся, святло падала зверху, і насы здаваліся надзіва доўгімі, а раты праваленымі. Яны бязгучна дрыгалі нагамі, схіляліся, бязгучна гаварылі, і ў іх вырасталі насы, пасля усміхаліся і адплывалі далей, а на іх месца плылі ўсё новыя. Гэта было як у жахлівым сне. Яны выскаляліся, як выхадцы з магілы, цалавалі руку, і мне здавалася, што яны смокчуць з яе кроў, бязгучна адплывалі далей,
а яна такая чыстая ў сваім белым адкрытым плацці, толькі чырванела часам спінаю, калі занадта палка прыпадаў да яе рукі які-небудзь новаяўлены Дон Жуан у абцягненых панталонах. Гэтыя пацалункі, як мне здавалася, пэцкалі яе руку чымсьці ліпучым і нячыстым. І толькі тут я зразумеў, якая яна, уласна кажучы, самотная не толькі ў сваім доме, але і сярод гэтай хеўры. Што гэта мне нагадвае, падумаў я. Ага, пушкінская Тацяна сярод пачвар у шалашы. Абклалі небараку, як лань падчас палявання. Тут амаль што не было чыстых позіркаў, але зато якія былі прозвішчы. Мне ўсё здавалася, што я сяджу ў архівах і чытаю старажытныя акты якога-небудзь пінскага копнага суда. Пан Сава Матфеевич Стахоўскі з сынамі, агалошваў лёкай. Пані Агата Юр'еўна Фалендыш-Хобалева з мужам і сябрам дома. Пан Якуб Барбарэ Гарабурда. Пан Мацей Мустафавіч Асановіч. Пані Ганна Аўрамовіч Басяцкая з дачкою. А Берман стаяў за маёй спінаю і адпускаў заўвагі. Ён упершыню за гэтыя дні спадабаўся мне. Столькі злосці было ў яго выказваннях. Такімі палючымі вачыма сустракаў ён кожнага новага госця і асабліва маладых. Але вось у вачах яго прамільгнула нешта такое незразумелае, што я мімаволі глянуў у той бок, і вочы мае палезлі на лоб. Такое дзіўнае відовішча я пабачыў. У залу па сходах каціўся чалавек, менавіта каціўся, іначай гэта нельга было назваць. Быў гэта чалавек пад сажань ростам, прыблізна як я, але ў ягоную вопратку ўлезла б трое Андрэяў беларэцкіх. Агромністы жывот, ногі ў сцёгнах, як кумпякі, нязмерна шырокія грудзі, далоні, як цэбры. Рэдка здаралася мне бачыць такога волата, але самае дзіўнае было не гэта. На чалавеку была вопратка, якую зараз можна пабачыць толькі ў музеі. Чырвоныя боты на высокіх абцасах з падкоўкамі, такія празываліся ў нашых продкаў капцямі, абцягнутыя порткі з каразеі, тонкага сукна, жупан на грудзях і жываце, жупан з вішнёвага з золатам сукна вось-вось пагражаў луснуць. Паверх яго чалавек нацягнуў чугу, старажытную беларускую верхнюю вопратку. Чуга вісела вольна, прыгожымі складкамі, уся пералівалася зялёнымі, залатымі і чорнымі візерункамі і была перавязана амаль пад пахамі турэцкім пасам вясёлкавых колераў. І над усім гэтым сядзела дзіўна маленькая для гэтай тушы галава са шчакамі такімі надзьмутымі, быццам гэты чалавек вось-вось збіраўся пырснуць са смеху. Доўгія шэрыя валасы ззаду рабілі галаву правільна круглай, маленькія шэрыя вочкі смяяліся, сівыя вусы віселі да грудзей, вонкавы выгляд у чалавека быў самы мірны, і толькі на левай руцэ вісеў карбач, плецены кароткі бізун са срэбным дротам ля канца, словам сабакар, правінцыяльны мядзведзь, весялун і п'яніца. Гэта адразу было бачна. Яшчэ ля дзвярэй ён зарагатаў такім густым і вясёлым басам, што я мімаволі усміхнуўся. Ён ішоў, і людзі расступаліся перад ім, адказвалі такімі вясёлымі усмешкамі, якія толькі маглі з'явіцца на гэтых кіслых тварах, тварах людзей з касты, якая выраджаецца. Чалавека, відаць, любілі.
Ну, нарэшце, хоць адзін прадстаўнік старога добрага веку, падумаў я, ні вырадак, ні вар'ят, які можа пайсці і на гераізм, і на злачынства, добры, просты волат. І як ён сакавіта, прыгожа гаворыць па-беларуску. Не здзіўляйцеся апошняй думцы. Хоць сярод дробнай шляхты тады размаўлялі па-беларуску, шляхта такога парадку, да якога, відаць, належаў гэты пан, мовы не ведала. Сярод гасцей не больш як які дзесятак размаўлялі на мове Марцінкевіча і Каратынскага, астатнія на дзіўнай сумесі польскіх, рускіх і беларускіх слоў. А гэты размаўляў, як якая-небудзь вясковая бабуля свацця. Трапныя словы, жарты, прымаўкі так і сыпаліся з яго языка, пакуль ён праходзіў ад дзвярэй да верхняй залы. Прызнаюся, ён адразу вельмі падкупіў мяне гэтым. Ён быў такі каларытны, што я не адразу заўважыў яго спадарожніка, хоць ён таксама быў варты ўвагі. Уявіце сабе маладога чалавека, высокага, вельмі добра складзенага, апранутага па апошняй модзе, рэдкай у гэтай глушы. Ён быў бы зусім прыгожы, каб не надзвычайная бледнасць твару, хударлявага, з праваленымі шчокамі, і каб не выраз нейкай невытлумачальнай зласлівасці, якая сыходзіла з яго вуснаў. Найбольш вартымі ўвагі на гэтым жоўчным прыгожым твары былі вялікія чорныя вочы з вадкім бляскам, але такія безжыццёвыя, што рабілася неякавата. Напэўна, менавіта такія былі ў Лазара, калі ён уваскрэснуў. Між тым волат дайшоў далёкае, які падсляпаваты і глухі не заўважыў гасцей і раптоўна таргануў яго за плячо. Той драмаў на нагах, але тут раптам усхапіўся і, разгледзеўшы гасцей, заўсміхаўся на поўны рот і гаркнуў: «Вельмі шаноўны пан айцец Грынь Дубатоўк, пан Алесь Варона!» «Вечар добры, панове!» — заракатаў Дубатоўк. «Што гэта вы сумныя, як мышы пад шапкай? Нічога, мы зараз вас узвесялім. Бачыш, Варона, паненкі якія! Зарана я, браце, нарадзіўся. Ух, прыгажонечкі, красулечкі!» Ён прайшоў праз натоўп. Варона спыніўся ля нейкай паненкі і наблізіўся да Надзеі Яноўскай. Вочы яго сталі маленькія і запрамяніліся смехам. «Дзень вечар добры, донечка!» І гучна цмокнуў яе ў лоб, як стрэліў, пасля адступіў. «А якая ж ты ў мяне стала зграбная, прыгожая! Ляжаць усёй Беларусі ля тваіх ножак! І няхай на мне на тым свеце люцыпар смалу возіць, калі я, стары грахаводнік, праз месяц не буду піць на тваім вяселлі гарэлку з твайго туфліка. Толькі нешта вочкі сумненькія, нічога, зараз развесялю». І ён з чароўнай мядзведжай грацыяй крутануўся на абцасах. «Антон, душа цёмная! Грышка, Пятрусь! Халера вас там схапіла, ці што?» З'явіліся Антон, Грышка і Пятрусь, згінаючыся пад цяжарам нейкіх вялізных пакункаў. «Ну, разявакі, салапякі, кладзіце ўсё да ног гаспадыні, разгортвай. Пэцкаль, у цябе што, рукі са спіны растуць? Трымай, донька!» Перад Яноўскай ляжаў на падлозе вялізны пушысты кілім. «Трымай, доня, дзедаўскі яшчэ, але зусім неўжываны. Пакладзеш у спальню, у цябе там дзьмей, а ногі ва ўсіх яноўскіх былі нямоцныя, будзе табе цёпла. Дарэмна ты ўсё ж, Надзейка, да мяне не пераехала 2 гады таму. Умаляў яе, не згадзілася. Ну, добра, зараз позна ўжо, вялікая стала, і мне лягчэй будзе, хай яго да д'ябла гэтае апякунства». Прабачце, дядзечка, вы ведаеце, я хацела быць, дзе бацька... бацька. Ну.
Пакінь. Я і сам да цябе амаль не ездзіў, ведаў, што будзеш хвалявацца. Сябры мы былі з Раманам. Нічога, донька, мы, вядома, людзі зямныя, хварэем на абжорства, п'яныя, але ж Бог павінен разбірацца ў душах, а калі ён разбіраецца, дык Раман хоць і мінаў часам царкву, а не карчму, даўно ўжо на небе анёлаў слухае ды глядзіць у вочы сваёй небарацы жонцы, а маёй стрыечнай сястры. Бог ён таксама не дурань, галоўнае сумленне, а дзірка ў роце, куды чарка просіцца, апошняя справа. І глядзяць яны з неба на цябе, і не шкадуе маці, што смерцю сваёй дала табе жыццё. Бач, якая ты каралеўна стала. Хутка і замуж, з рук апекуна, на ласкавыя ды моцныя рукі мужа. Думаеш? Раней не думала. Цяпер не ведаю. Ну-ну. Але абы чалавек добры. Не спяшайся вельмі. А зараз трымай яшчэ. Ось тут стары наш убор сапраўдны, не якая-небудзь падробка. Пасля пойдзеш, перапранесся перад танцамі. Няма чаго гэту сучасную сферапяціцу насіць. Ёй наўрад ці падыдзе, сапсуе выгляд. Лісліва пад'ехала нейкая дробная шляхцянка. А ты маўчы, каханая, я ведаю, што раблю. Ну, Надзейка, і нарэшце вось яшчэ апошняе. Доўга я думаў, ці падараваць гэта, карыстацца чужым дабром не прывык. Гэта тваё, а сярод гэтых тваіх партрэтаў няма аднаго. Не павінен шэраг продкаў перарывацца. Ты гэта ведаеш, бо ты старажытнейшага амаль ва ўсёй губерні роду. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. У залу па сходах каціўся чалавек, менавіта каціўся, іначай гэта нельга было назваць. Быў гэта чалавек пад сажань ростам, прыблізна як я, але ў ягоную вопратку ўлезла б трое Андрэяў беларэцкіх. Агромністы жывот, ногі ў сцёгнах, як кумпякі, нязмерна шырокія грудзі, далоні, як цэбры. Рэдка здаралася мне бачыць такога волата, але самае дзіўнае было не гэта. На чалавеку была вопратка, якую зараз можна пабачыць толькі ў музеі. Чырвоныя боты на высокіх абцасах з падколкамі, такія празываліся ў нашых продкаў капцямі, абцягнутыя порткі з каразеі, тонкага сукна, жупан на грудзях і жываце, жупан з вішнёвага з золатам сукна вось-вось пагражаў луснуць. Паверх яго чалавек нацягнуў чугу, старажытную беларускую верхнюю вопратку. Чуга вісела вольна, прыгожымі складкамі, уся пералівалася зялёнымі, залатымі і чорнымі візерункамі і была перавязана амаль пад пахамі турэцкім пасам вясёлкавых колераў. І над усім гэтым сядзела дзіўна маленькая для гэтай тушы галава са шчакамі такімі надзьмутымі, быццам гэты чалавек вось-вось збіраўся пырснуць са смеху. Доўгія шэрыя валасы ззаду рабілі галаву правільна круглай,
маленькія шэрыя вочкі смяяліся, сівыя вусы віселі да грудзей, вонкавы выгляд у чалавека быў самы мірны, і толькі на левай руцэ вісеў карбач, плецены кароткі бізун са срэбным дротам ля канца, словам сабакар, правінцыяльны мядзведзь, весялун і п'яніца. Гэта адразу было бачна. Яшчэ ля дзвярэй ён зарагатаў такім густым і вясёлым басам, што я мімаволі усміхнуўся. Ён ішоў, і людзі расступаліся перад ім, адказвалі такімі вясёлымі усмешкамі, якія толькі маглі з'явіцца на гэтых кіслых тварах людзей з касты, якая выраджаецца. Чалавека, відаць, любілі. Ну, нарэшце, хоць адзін прадстаўнік старога добрага веку, падумаў я, ні вырадак, ні вар'ят, які можа пайсці і на гераізм, і на злачынства, добры, просты волат. І як ён сакавіта, прыгожа гаворыць па-беларуску. Не здзіўляйцеся апошняй думцы. Хоць сярод дробнай шляхты тады размаўлялі па-беларуску, шляхта такога парадку, да якога, відаць, належаў гэты пан, мовы не ведала. Сярод гасцей не больш як які дзесятак размаўлялі на мове Марцінкевіча і Каратынскага, астатнія на дзіўнай сумесі польскіх, рускіх і беларускіх слоў. А гэты размаўляў, як якая-небудзь вясковая бабуля свацця. Трапныя словы, жарты, прымаўкі так і сыпаліся з яго языка, пакуль ён праходзіў ад дзвярэй да верхняй залы. Прызнаюся, ён адразу вельмі падкупіў мяне гэтым. Ён быў такі каларытны, што я не адразу заўважыў яго спадарожніка, хоць ён таксама быў варты ўвагі. Уявіце сабе маладога чалавека, высокага, вельмі добра складзенага, апранутага па апошняй модзе, рэдкай у гэтай глушы. Ён быў бы зусім прыгожы, каб не надзвычайная бледнасць твару, хударлявага, з праваленымі шчокамі, і каб не выраз нейкай невытлумачальнай зласлівасці, якая сыходзіла з яго вуснаў. Найбольш вартымі ўвагі на гэтым жоўчным прыгожым твары былі вялікія чорныя вочы з вадкім бляскам, але такія безжыццёвыя, што рабілася неякавата. Напэўна, менавіта такія былі ў Лазара, калі ён уваскрэснуў. Між тым волат дайшоў далёкае, які падслепаваты і глухі не заўважыў гасцей і раптоўна таргануў яго за плячо. Той драмаў на нагах, але тут раптам усхапіўся і, разгледзеўшы гасцей, заўсміхаўся на поўны рот і гаркнуў: «Вельмі шаноўны пан айцец Грынь Дубатоўк, пан Алесь Варона!» «Вечар добры, панове!» — заракатаў Дубатоўк. «Што гэта вы сумныя, як мышы пад шапкай? Нічога, мы зараз вас узвесялім. Бачыш, Варона, паненкі якія. Зарана я, браце, нарадзіўся. Ух, прыгажонечкі, красулечкі!» Ён прайшоў праз натоўп. Варона спыніўся ля нейкай паненкі і наблізіўся да Надзеі Яноўскай. Вочы яго сталі маленькія і запрамяніліся смехам. «Дзень вечар добры, донечка!» І гучна цмокнуў яе ў лоб, як стрэліў, пасля адступіў. «А якая ж ты ў мяне стала зграбная, прыгожая! Ляжаць усёй Беларусі ля тваіх ножак! І няхай на мне на тым свеце люцыпар смалу возіць, калі я, стары грахаводнік, праз месяц не буду піць на тваім вяселлі гарэлку з твайго туфліка. Толькі нешта вочкі сумненькія, нічога, зараз развесялю». І ён з чароўнай мядзведжай грацыяй крутануўся на абцасах. «Антон, душа цёмная! Грышка, Пятрусь! Халера вас там схапіла, ці што?» З'явіліся Антон, Грышка і Пятрусь, згінаючыся пад цяжарам нейкіх вялізных пакункаў. «Ну, разявакі, салапякі, кладзіце ўсё да ног гаспадыні, разгортвай!»
Пэцкаль, у тебя что, руки со спины растуть? Трымай, донька. Перад Яноўскай ляжаў на падлозе вялізны пушысты кілім. Трымай, доня, дзедаўскі яшчэ, але зусім не ўжываны. Пакладзеш у спальню, у цябе там дзьмей, а ногі ва ўсіх яноўскіх былі нямоцныя, будзе табе цёпла. Дарэмна ты ўсё ж, Надзейка, да мяне не пераехала 2 гады таму. Умаляў яе, не згадзілася. Ну, добра, зараз позна ўжо, вялікая стала, і мне лягчэй будзе, хай яго да д'ябла гэтае апякунства. Прабачце, дядзечка, вы ведаеце, я хацела быць, дзе бацька... бацька. Ну. Пакінь. Я і сам да цябе амаль не ездзіў, ведаў, што будзеш хвалявацца. Сябры мы былі з Раманам. Нічога, донька, мы, вядома, людзі зямныя, хварэем на абжорства, п'яныя, але ж Бог павінен разбірацца ў душах, а калі ён разбіраецца, дык Раман хоць і мінаў часам царкву, а не карчму, даўно ўжо на небе анёлаў слухае ды глядзіць у вочы сваёй небарацы жонцы, а маёй стрыечнай сястры. Бог ён таксама не дурань, галоўнае сумленне, а дзірка ў роце, куды чарка просіцца, апошняя справа. І глядзяць яны з неба на цябе, і не шкадуе маці, што смерцю сваёй дала табе жыццё. Бач, якая ты каралеўна стала. Хутка і замуж, з рук апекуна, на ласкавыя ды моцныя рукі мужа. Думаеш? Раней не думала. Цяпер не ведаю. Ну. Але абы чалавек добры. Не спяшайся вельмі. А зараз трымай яшчэ. Ось тут стары наш убор сапраўдны, не якая-небудзь падробка. Пасля пойдзеш, перапранесся перад танцамі. Няма чаго гэту сучасную сферапяціцу насіць. Ёй наўрад ці падыдзе, сапсуе выгляд. Лісліва пад'ехала нейкая дробная шляхцянка. А ты маўчы, каханая, я ведаю, што раблю. Ну, Надзейка, і нарэшце вось яшчэ апошняе. Доўга я думаў, ці падараваць гэта, карыстацца чужым добром не прывык. Гэта тваё, а сярод гэтых тваіх партрэтаў няма аднаго. Не павінен шэраг продкаў перарывацца. Ты гэта ведаеш, бо ты старажытнейшага амаль ва ўсёй губерні роду. Праз дзень я падыходзіў да дома Дубатоўка. Я не жадаў ісці, але гаспадыня сказала: Ідзіце, я загадваю. Мне не будзе тут страшна. І я пайшоў. Пайсці мне давялося зусім у другі бок ад дома, на паўднёвы ўсход. Зарослая травой алея, паабапал якой стаяў змрочны, як лес, парк, здавяла мяне да агароджы. У гэтым месцы тут не было прэнта. Гэта была таямніца Надзеі Яноўскай, якую яна мне выкрыла. І можна было пралезці. Гэта было добра, бо мне не давялося такім чынам ісці на поўнач, па той алеі, па якой я прыехаў, абмінаць весь парк і толькі тады ісці да дома Дубатоўка. А так я пралез праз агароджу і выбраўся на роўнае месца. Злева і наўпрост ад мяне былі бязмежныя верасовыя пусткі з рэдкімі купамі дрэў. Справа нейкія зарасці, за імі поўная, як вока рэчка, потым балотны, скарлючаны лес, а пасля, відаць, сапраўдная і безнадзейная дрыгва. Недзе вельмі далёка віднеліся
За верасовымі пусткамі верхаліны дрэў, відаць, абсада дома Дубатоўка. Я павольна ішоў пусткай, толькі часам трапляючы на нешта падобнае да сцежкі. І хоць асенняе поле было змрочным і непрытульным, хоць двойчы над маёй галавой пралятаў вялізны круг, мне было тут лёгка пасля балотных ялін. Тут было ўсё звычайным. Імхі на купінах балотцаў, сухі верас паміж імі, мышка-малютка, якая цягнула з высокага бадзяку, белы пух, відаць, у сваё гняздо, гатуючыся на зіму. Я пайшоў да дома Дубатоўка толькі ў прысмерку, калі вокны яго былі ярка асветлены. Гэта быў самы звычайны шляхецкі дом. Старажытнай пабудовы, прысадзісты, з вельмі маленькімі акенцамі. Ён быў крыты гонтай, чыста пабелены, меў ганак з 4 калонамі. Правінцыяльны архітэктар не ведаў, відаць, вядомага сакрэту, і таму калоны здаваліся трохі пукатымі ўсярэдзіне, як бачонкі. Акружала дом старая абсада з жоўтых, амаль ужо абляцелых агромністых ліп. За домом вялікі, пераважна фруктовы сад, за ім пустка узаранай зямлі. Я, відаць, спазніўся, бо за вокнамі ўжо грымелі галасы. Сустрэлі мяне горача і страсна. «Бацюхна, святыя пакутнічкі!» — крычаў Дубатоўк. «З'явіўся такі, з'явіўся блудны сын! За стол яго, за стол, Антось, дзе ты там, лабідуда! Разгонную госцю прахлопалі чэрці, нават не салютавалі яму, страмяной не паднеслі, у ёлупы!» За столом сядзела чалавек 10, усе мужчыны. Знаёмыя мне былі толькі Свеціловіч, Алесь Варона і Стахоўскі. Амаль усе ўжо былі даволі п'яныя і разглядалі мяне чамусьці з павышанай цікаўнасцю. Стол ламаўся ад страў. Відаць, Дубатоўк быў з мясцовых заможных шляхцюкоў. Заможнасць была, аднак, адносная. Есці і піць было што, але пакоі, праз якія я ішоў, не вызначаліся багатым абсталяваннем. Сцены пабеленыя, акенцы разблёныя і ярка фарбаваныя, мэбля старая і не вельмі прыгожая, затое вельмі цяжкая. Старасветчына глядзела з кожнага кута. У сталовай, акрамя шырокага дубовага стала, табурэтаў, абцягнутых зялёнай шаўкавістай палацінкай, 2 данцаўскіх крэслаў, абабітых пазалочаным сафьянам, ды трайнога люстэрка у карычневай раме, якая перадавала горад з царкоўнымі главамі, нічога не было. Страката апранутыя госці глядзелі на мяне. «Што вы вочы ўтаропілі?» — гаркнуў Дубатоўк. «Сталічнага чалавека не бачылі, мядзведзі, ці што? А ну, дапамажыце госцю, пакладзіце на яго блюда, што вам па густу». Валасатыя зяпы заўсміхаліся, лапы пачалі рухацца. Хутка на маім блюдзе ляжаў вялізны гусь з бруснічным варэннем, індыковая ножка з яблыкамі, салёныя грыбы, 10 калдуноў, а з усіх бакоў толькі і чутно было: «А вось пампушкі з часнаком, а вось, пане кавалачак, шыначкі з дзікага япрука, наперчаны, агнём гарыць, памяццю маці заклінаючы, вазьміце, а вось цудоўная, а вось незвычайны». «Ось як у нас па-беларуску частуюць», — рагатаў гаспадар, пабачыўшы, што я зусім разгубіўся. Перада мною вырасла гара. Я паспрабаваў пратэставаць, але выклікаў такі выбух абурэння,
У аднаго з гасцей нават слёзы пацяклі, праўда, ён быў трохі на падпітку. Ну, што я здаўся. Лабедуда Антось прынёс мне на падносе разгонную чарку. Я вельмі моцны на хмель чалавек, але тут разгубіўся. У чарцы было не менш як на бутэльку нейкай жоўтай празрыстай вадкасці. Не магу. Як гэта не магу? Не можа толькі цнатлівая дзеўка, ды і тая хутка згаджаецца. Многа, пан Дубатоўк. Многа, калі 3 жонкі ў хаце, ды і то не для кожнага. Хлопцы, нас не паважаюць. Прасіце шаноўнага госця. Не чыніце крыўды, выпіце, зараўлі госці мядзвежымі галасамі. Давялося выпіць. Вадкасць апаліла ўсе мае вантробы, вогненныя кругі захадзілі ў галаве, але я стрымаўся, не скрывіўся. «Мужчына!» — пахваліў Дубатоўк. «Што гэта?» Праглынуўшы добры кавалак шынкі, спытаў я. «Ого! Старку польскую ведаеш? Гарэлку ведаеш? Хахладскі спатыкач таксама, а нашага трыс дзівінірыс не ведаеш? Гэта, браце, па-літоўску тройчы 9. Гарэлка на 27 травах. Мы яе сакрэт у літоўцаў выведалі стагоддзі таму. Зараз яе і самі літоўцы забылі, а мы яшчэ памятаем. Пі на здаров'ечка, пасля я цябе стаўным мёдам пачастую». «А гэта што?» — спытаў я, торкаючы відэльцам у нешта цёмнае на талерцы. «Каханенькі ты мой, гэта ласіныя губы ў падсалоджаным воцаце. Еш, браце, сілкуйся. Гэта страва для волатаў, продкі нашы зямля ім пухам не дурныя былі. Еш, абавязкова іх еш». А праз хвіліну, забыўшыся, што рэкамендаваў губы, крычаў: «Не, браце, ты ў мяне адсюль, не пакаштаваўшы халодных пірагоў, з гусінай пячонкай не пойдзеш. Антось, сюды!» Падышоў Антось з пірагамі. Я быў адмовіўся. «Падай да госця ў ногі, бі дурной галавой у падлогу, прасі, бо госць нас крыўдзіць». Праз хвіліну я быў таксама на падпітку. Вакол крычалі, спявалі, але я не забываў есці. Дубатоўк вісеў у мяне на плячы і дудніў нешта, што я не вельмі і слухаў. Пакой пачынаў разгойдвацца. «А, вып'ем чарку, а за ёй другую», — роў нехта. І раптам я прыпомніў далёкі дом у яловым парку, бараду моху на дрэвах, камін, сумную постаць ля яго. Мне стала сумна. «Я п'яная свіння», — паўтараў я. «Нельга раскашаваць, калі іншаму дрэнна». І так мне стала шкада яе, што я паспрабаваў заплакаць і адразу зрабіўся цвярозым. Госці уставалі за стала. «Панове», — казаў Дубатоўк, — «прагуляйцеся трошкі, трэба стол паднавіць». Божа, гэта быў яшчэ пачатак. Яны ж былі ўжо добра напітыя. Было 8 гадзін вечара. Нічога, яшчэ рана. Я ведаў, што так раптоўна працверазеўшы, я больш не буду сёння п'яным, але ўсё ж вырашыў піць асцярожна, бо яшчэ ў балоце загразнеш. Будзе тады штука. Разважаліся. Дубатоўк паказаў добрую калекцыю зброі. Вельмі хваліў адну старую шаблю, якую выпрасіў у Рамана Яноўскага. Казаў, што рускі булат
бярэ медную пласціну, польская зыгмунтоўка, даволі тоўсты цвік, а гэта наша. Сакрэт яшчэ татары прывітаўці завезлі. І ўнутры ртуць удар такі, што не толькі медную пласцінку возьме, але і тоўстую. Яму не верылі. Ён раскрычаўся, загадаў Антосю прынесці чурак. Антось унёс у пакой кароткае бервяно таўшчынёй у 3 чалавечыя шыі, паставіў на падлогу. Усе прыціхлі. Дубатоўк прымерыўся, выскаліўся, і раптам шабля апісала ў паветры амаль нябачнае паўкола. Хакнуўшы нутром, Дубатоўк пацягнуў шаблю на сябе і перасек бервяно наўскос. Памахаў кісцю рукі ў паветры. Усе маўчалі прыгаломшаныя. «Вось як трэба», — коротка сказаў ён. У гэтай перэрве мне ўдалося адвесці Свеціловіча на ганак і, напамятаўшы яму ягоныя словы, расказаць пра ўсё, што адбывалася ў балотных ялінах. Ён надта ўсхваляваўся, сказаў, што чуў пра ўсё гэта і раней, але не вельмі верыў. «Цяпер верыце? Вам?» — проста сказаў ён. «Веру і абяцаю вам, пакуль я жывы, ніводны волас не ўпадзе з яе галавы. Д'ябал гэта, здань альбо штосьці іншае, я стану на ягоным шляху». Мы дамовіліся, што ён і я будзем расследаваць гэту справу разам, што ён праз дзень прыйдзе да мяне і раскажа, пра што ён даведаўся ў наваколлі. Розныя пагалоскі і плёткі маглі прынесці пэўную карысць. Дубатоўка вырашылі пакуль што ў справу не блытаць. Стары мог разнервавацца і па свайму звычаю секчы з пляча. Вячэра цягнулася далей. Зноў частавалі, зноў пілі. Я заўважыў, што Дубатоўк падліваў сабе і мне роўна. П'е і дапытліва паглядае на мяне. Калі я выпіваў чарку, на яго твары з'яўляўся выраз задавальнення. Гэта было сваероднае падбухторванне да спаборніцтва. А ў перэрвах ён прапаноўваў то бліны з мачанкаю, то надзвычайныя штонікі з маслам, так і плаваюць у масле, святыя такіх не елі. Відаць, ён апрабоўваў мяне з усіх бакоў. Я піў і амаль не п'янеў. Астатнія, акрамя Свеціловіча, былі ўжо ў тым стане, калі кожны не слухае, што кажа другі, калі твары чырвоныя, калі адзін спявае, другі расказвае сябру пра гісторыю з яго каханкай, трэці надзіраецца, каб звярнуць увагу ўсіх на нейкі каларытны факт сваёй біяграфіі, а чацвёрты сам сабе распавядае, якая добрая яго была маці, які ён п'янюга, і які ён ганебны, не варты такой маці сын. Спявалі, цалаваліся, нехта выў: «Мая жонка ў хаце, а я п'ю гуляю, карчмару вала, а душу д'яблу прапіваю». Другі цягнуў сваё: «Раскажыце мне, добры людзейкі, дзе мой любы начуе, калі ў дальняй дарозе, памажы яму, Божа, як у ўдовачкі на пасцелечцы, пакарай яго, Божа, як ва ўдовачкі на пасцелечцы». Хтосьці прыўзняў галаву ад стала і праспяваў свой варыянт апошняга радка: «Як ва ўдовачкі на пасцелечцы, памажы яму тоже». Усе зарагаталі. Між тым Дубатоўк пакруціў галавою, як быццам адганяючы ачмурэнне, устаў і агаласіў: «Я, канешне, знайшоў сярод маладых сапраўднага шляхціца. Ён піў сёння больш за мяне, я дурэў, а ён свежы, як хмыз пад дажджом.
вы ўсе тут не вытрымалі б і паловы гэтага. 9 з вас ляжалі б без ног, а 1 мыкаў. Гэта мужчына, гэта чалавек. Яго, і толькі яго я з задавальненнем узяў бы ў сябры юнацтва. Все пачалі крычаць славу, толькі адзін варона глядзеў на мяне змрочна і з'едліва. Пілі за маё здароўе, за шляхту, соль зямлі, за маю будучую жонку. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Разважаліся. Дубатоўк паказаў добрую калекцыю зброі. Вельмі хваліў адну старую шаблю, якую выпрасіў у Рамана Яноўскага. Казаў, што рускі булат бярэ медную пласціну, польская зыгмунтоўка даволі тоўсты цвік, а гэта наша. Сакрэт яшчэ татары прывітаўці завезлі. І ўнутры ртуць удар такі, што не толькі медную пласцінку возьме, але і тоўстую. Яму не верылі. Ён раскрычаўся, загадаў Антосю прынесці чурак. Антось унёс у пакой кароткае бервяно таўшчынёй у 3 чалавечыя шыі, паставіў на падлогу. Усе прыціхлі. Дубатоўк прымерыўся, выскаліўся, і раптам шабля апісала ў паветры амаль нябачнае паўкола. Хакнуўшы нутром, Дубатоўк пацягнуў шаблю на сябе і перасек бервяно наўскос. Памахаў кісцю рукі ў паветры. Усе маўчалі прыгаломшаныя. «Вось як трэба», — коротка сказаў ён. У гэтай перэрве мне ўдалося адвесці Свеціловіча на ганак і, напамятаўшы яму ягоныя словы, расказаць пра ўсё, што адбывалася ў балотных ялінах. Ён надта ўсхваляваўся, сказаў, што чуў пра ўсё гэта і раней, але не вельмі верыў. «Цяпер верыце? Вам?» — проста сказаў ён. «Веру. І абяцаю вам, пакуль я жывы, ніводны волас не ўпадзе з яе галавы. Д'ябал гэта, здань альбо штосьці іншае, я стану на ягоным шляху». Мы дамовіліся, што ён і я будзем расследаваць гэту справу разам, што ён праз дзень прыйдзе да мяне і раскажа, пра што ён даведаўся ў наваколлі. Розныя пагалоскі і плёткі маглі прынесці пэўную карысць. Дубатоўка вырашылі пакуль што ў справу не блытаць. Стары мог разнервавацца і па свайму звычаю секчы з пляча. Вячэра цягнулася далей. Зноў частавалі, зноў пілі. Я заўважыў, што Дубатоўк падліваў сабе і мне роўна. П'е і дапытліва паглядае на мяне. Калі я выпіваў чарку, на яго твары з'яўляўся выраз задавальнення. Гэта было своероднае падбухторванне да спаборніцтва. А ў перэрвах ён прапаноўваў то бліны з мачанкаю, то надзвычайныя штонікі з маслам, так і плаваюць у масле, святыя такіх не елі. Відаць, ён апрабоўваў мяне з усіх бакоў. Я піў і амаль не п'янеў.
Астатнія, акрамя Свяціловіча, былі ўжо ў тым стане, калі кожны не слухае, што кажа другі. Калі твары чырвоныя, калі адзін спявае, другі расказвае сябру пра гісторыю з яго каханкай, трэці надзіраецца, каб звярнуць увагу ўсіх на нейкі каларытны факт сваёй біяграфіі, а чацвёрты сам сабе распавядае, якая добрая яго была маці, які ён п'янюга, які ён ганебны, не варты такой маці сын. Спявалі, цалаваліся, нехта выў: «Мая жонка ў хаце, а я п'ю гуляю, карчмару вала, а душу д'яблу прапіваю». Другі цягнуў сваё: «Раскажыце мне, добры людзейкі, дзе мой любы начуе, калі ў дальняй дарозе, памажы яму, Божа, як у ўдовачкі на пасцелечцы, пакарай яго, Божа, як ва ўдовачкі на пасцелечцы». Хтосьці прыўзняў галаву ад стала і праспяваў свой варыянт апошняга радка: «Як ва ўдовачкі на пасцелечцы, памажы яму тоже». Усе зарагаталі. Між тым Дубатоўк пакруціў галавою, як быццам адганяючы ачмурэнне, устаў і агаласіў: «Я, канешне, знайшоў сярод маладых сапраўднага шляхціца. Ён піў сёння больш за мяне, я дурэў, а ён свежы, як хмыз пад дажджом. Вы ўсе тут не вытрымалі б і паловы гэтага. 9 з вас ляжалі б без ног, а адзін мыкаў. Гэта мужчына, гэта чалавек. Яго, і толькі яго я з задавальненнем узяў бы ў сябры юнацтва». Все пачалі крычаць славу, толькі адзін Варона глядзеў на мяне змрочна і з'едліва. Пілі за маё здароўе, за шляхту, соль зямлі, за маю будучую жонку. Калі захапленне трошкі прыціхла, Дубатоўк паглядзеў мне ў вочы і давяральна спытаў: «А жэнішся?» Я няпэўна хітнуў галавою, хоць добра разумеў, пра што ён пытае. Ён, відаць, быў упэўнены ў гэтым, а мне не хацелася яго пераконваць у адваротным. Старому я спадабаўся. Ён быў падпіты зараз і мог вельмі пакрыўдзіцца, калі б я шчыра сказаў яму, што я ніколі пра гэта не думаў і думаць не хачу. «Іна прыгожая», замест адказу сцвердзіў Дубатоўк і ўздыхнуў, адводзячы ў бок вочы. «Хто?» – спытаў я. «Ну, моя падапечная». Справа зайшла занадта далёка, і больш круціць нельга было. Атрымалася б, што я скампраметаваў дзяўчыну. «Я не думаў пра гэта», – сказаў я. «А каб нават і думаў, дык гэта справа не мая. Спыталі б перш за ўсё ў яе». «Унікаеш сур'ёзнага адказу?» Раптам з'едліва працадзіў Варона. Я не чакаў, што ён можа чуць нашу ціхую размову. «Не хочаш проста і шчыра сказаць сур'ёзным людзям, што гонішся за грашыма, за радавітай жонкаю?» Я збялеў. Імкнучыся трымацца спакойна, адказаў: «Я не збіраюся жаніцца. І наогул лічу, што размова пра дзяўчыну у халастой падпітай кампаніі не пасуе сапраўднаму чалавеку. Заціхніце, пан Варона, не прыцягвайце ўвагі п'яных да бязвіннай дзяўчыны, не псуйце яе рэпутацыі, і я, хоць гэта жахлівая абраза, дарую вам яе». «О!» – сказаў Варона. «Ён мне даруе, гэты кот, гэтае хамуйла». «Замаўчыце!» – крыкнуў я. «Як вы абражаеце яе адным з гэтых слоў, падумайце!» «О, панове!» – супакоіў нас Дубатоўк. «Варона, ты п'яны!» «Думайце самі. Я спусціў вам аднойчы вашу правіну. Я не буду гэтага рабіць больш», – прашапеў Варона. «Мярзотнік!» – гаркнуў я, шалеючы.
Гэта я? Так, вы, крыкнуў я так страшна, што нават той, хто спаў, узняў галаву ад стала. Я прымушу вас замазаць глотку. Сталовы нож прасвісцеў у паветры і плазам стукнуўся мне ў грудзі. Я ўскочыў з месца, схапіў варону за грудзі і трахануў. У той самы час Дубатоўк схапіў нас за плечы і расцягнуў моўчкі, штурхнуўшы варону ў грудзі. «Саромся, Алесь!» — загрымеў ён. «Ты, шчанюк, зараз жа мірыся!» «Не, чакай, Дубатоўк, справа сур'ёзная, позна. Закрануты мой гонар!» — рыкаў варона. «І мой гонар, як гаспадара! Хто цяпер прыедзе да мяне ў госці? Усе скажуць, што ў мяне можна нарвацца на такое!» — гудзеў Дубатоўк. «Пляваць!» — выкрыкнуў, ашчэрыўшыся варона. Дубатоўк моўчкі даў яму поўху. «Цяпер ты будзеш перш за ўсё біцца на шаблях са мною, бо ён толькі ўзяў цябе за грудзі!» — прасіпеў ён такім голасам, што многія здрыгануліся. «Я зраблю так, што мой госць пойдзе адсюль жывы і здаровы!» «Памыляешся?» — амаль спакойна сказаў варона. «Хто першы абразіў, той першы і ў чардзе. А пасля ўжо справа будзе і з табою, хоць забі мяне!» «Алесь!» — амаль благаў Дубатоўк. «Не рабі ганьбы маёй хаце!» «Ён будзе біцца са мною», — цвёрда сказаў варона. «Ну і добра», — нечакана згадзіўся гаспадар. «Ічога, пан Беларэцкі, будзьце мужнымі. Гэты свінтух зараз такі п'яны, што не зможа трымаць пулгака. Я, бадай што, стану поруч з вамі. Гэта будзе самае небяспечнае адкуль месца ва ўсім месцы дуэлі». «Што вы, пане Рыгор?» Я паклаў далонь яму на плячо. «Не трэба. Я не баюся. Будьце мужнымі і вы». Варона ўтаропіў на мяне свае чорныя, мёртвыя вочы. «Я яшчэ не скончыў. Страляцца будзем не ў садзе, іначай гэты фацэт уцячэ. І не заўтра, іначай ён ад'едзе адсюль. Страляцца будзем тут, зараз, у пустым пакоі ля імшаніку. І кожнаму па 3 кулі. У цемры». Дубатоўк зрабіў пратэстуючы жэст, але ў маю душу ўжо закралася халодная вар'яцкая ярасць. Мне было ўсё адно. Я ненавідзеў гэтага чалавека, забыў яноўскую працу, сябе. «Я падпарадкоўваюся вашаму жаданню», — з'едліва сказаў я. «А вы скарыстаеце цемру, каб уцячы ад мяне, зрэшты, як хочаце». «Ільвяня!» — пачуў я перарывісты голас Дубатоўка. Я глянуў на яго і ўразіўся. На старога шкада было паглядзець. Твар яго перакрывіўся, у вочках была нялюдская туга і сорам, такі сорам, хоць лусні. Ён ледзь-ледзь не плакаў, і на канцы носа вісела нейкая падазроная кропля. Ён нават у вочы мне не зірнуў, павярнуўся і махнуў рукою. Імшанік прылягаў да дома. Вялізнае памяшканне з сівым мохам у пазах сценак. Павуцінне, як раскручанае сувоі палатна, вісела з саламянай страхі і хіталася ад крокаў. 2 шляхціцы неслі свечкі і праводзілі нас у пакой ля імшаніку, зусім пусты, шэрай бруднай тынкоўкай і без акон. Тут пахла мышамі і брыдотай запустення. Калі сказаць сумленна, я баяўся. І вельмі баяўся. Пачуцці мае былі падобныя да пачуццяў быка на бойні або чалавека, які сядзіць у дантыста. І кепска, і брыдка, але ўцякаць нельга. Ну што будзе, як ён вось зараз возьме
і стрэльне, і трапіць мне ў жывот. А гэта жахліва. Уцячы б куды. Мне чамусьці асабліва жахлівай здавалася рана ў жывот, а я яшчэ толькі што пад'еў. Я ледзь не замыкаў ад тугі агіды. Але своечасова схамянуўся і паглядзеў на варону. Ён стаяў з секундантамі ля процілеглай сцяны, заклаўшы левую руку ў кішэнь чорнага фрака, а ў правай, апушчанай уніз, трымаў дуэльны пулгак. Два другія яму заклалі ў кішэні. Яго жоўты, сухі і нейкі грэблявы твар быў спакойны. Не ведаю, ці мог я сказаць тое самае пра свой твар. Два мае секунданты, адзін з іх быў дубатоўк, далі і мне пулгак, два другія пулгакі паклалі ў кішэні. Я нічога не заўважаў, я глядзеў у твар чалавека, якога я павінен забіць, бо іначай ён заб'е мяне. Я глядзеў на яго з нейкай прагнасцю, як быццам жадаючы зразумець, за што ён заб'е мяне, за што ён мяне ненавідзіць. За што я яго заб'ю, падумаў я, як быццам толькі я стаяў тут з пулгаком у руцэ. Не, яго нельга забіваць. І нават не ў тым справа, а вось гэта тонкая, слабая чалавечая шыя, якую так лёгка перарваць. Я не хацеў паміраць таксама, я вырашыў выкручвацца, дабіцца таго, каб варона стрэліў 3 разы і тым скончыць дуэль. Секунданты выйшлі і пакінулі нас двух у пакоі. Пасля дзверы зачыніліся. Мы апынуліся у поўнай цемры. Хутка прагучаў голас аднаго секунданта ў вароны. «Пачынайце!» Я зрабіў левай нагой 2 крокі ў бок і пасля асцярожна паставіў яе на ранейшае месца. Дзіўна, але усялякае хваляванне знікла. Я дзейнічаў як аўтамат, але так разумна і хутка, як ніколі не здолеў бы зрабіць гэта пад кантролем мозгу. Не слыхам, а хутчэй скурай. Я адчуваў прысутнасць вароны ў пакоі, там, ля другой сцяны. Мы маўчалі. Зараз справа залежала шмат у чым ад таго, хто будзе больш вытрыманы. Палец мой так і імкнуўся хутчэй паціснуць спуск. Успышка азарыла пакой. Не вытрымаў варона. Куля візганула недзе ў левым баку ад мяне, цокнулася ў сцяну. Я мог бы стрэліць у той момант так верна, як пры дзённым святле, але я не стрэліў. Толькі памацаў рукой тое месца, куды яна ударыла. Не ведаю, на што гэта было патрэбна, а потым застаўся на тым самым месцы. Варона, відаць, не мог нават і падумаць, што я другі раз ужыў той самы прыём. Я чуў яго усхваляванае сіплае дыханне. Другі стрэл пулгака вароны аддаўся ў пакоі. І зноў я не страляў. Але стаяць больш на месцы не было маіх сіл, тым больш, што я чуў, варона пачаў красціся ля сцяны, а пасля, здаецца, у мой бок. Нервы мае не вытрымалі, я асцярожна пачаў кудысьці ісці, а цемра глядзела на мяне тысячамі пісталетных дулаў. Дула магло быць у любой кропцы. Я мог налезці на яго проста жыватом, тым больш, што згубіў ворага і нават не мог сказаць, дзе дзверы ў пакоі і дзе якая сцяна. Я спыніўся, каб прыслухацца да таемнага інстынкту. І вось у той момант, калі я спыніўся, нешта прымусіла мяне
з грукатам кінуцца сцягном на падлогу. Стрэл прагучаў проста надо мною, нават валасы на маёй галаве варухнуліся. А ў мяне яшчэ былі 3 кулі. На хвіліну варухнулася дзікая радасць, але я прыпомніў кволую чалавечую шыю і апусціў пулгак. «Што там такое?» — прагучаў голас за дзвярыма. «Страляў хтосьці адзін. Што там? Забіла каго ці што? Страляйце хутчэй, хопіць вам кулагу варыць». І тады я ўзняў руку з пулгаком, адвёў яе ў бок ад таго месца, дзе быў у момант 3-го стрэлу варона, і націснуў спуск. Трэба ж было мне выпусціць хоць 1 кулю. У адказ зусім нечакана для мяне раздаўся жаласны стогн і гук ад падзення чалавечага цела. «Хутчэй сюды!» — крыкнуў я. «Хутчэй! Дапамажыце! Я, здаецца, забіў яго!» Жоўтая, асляпляючая паласа святла наўскос упала на падлогу. Калі людзі ўвайшлі ў пакой, я пабачыў варону, які ляжаў дагары тварам, выцягнуты і нерухомы. Я кінуўся да яго, прыўзняў яго галаву. Рукі мае натрапілі на нешта цёплае і ліпучае. Твар вароны яшчэ больш пажаўцеў. Я не вытрымаў больш і схапіў яго за шчокі, прыпаў тварам. «Варона, варона, прачніся, прачніся ж!» Дубатоўк змрочны і суровы выплыў аднекуль без туману. Ён завіхаўся ля ляжачага, пасля зірнуў мне ў вочы і зарагатаў. Мне здалося, што я звар'яцеў. Я ўстаў і ашалелы, амаль непрытомны, выцягнуў з кішэні другі пулгак. Мне здалося вельмі простым узяць яго, паднесці да скроні і... Не жадаю я больш. «Ну чаго ты? Ну чаго ты, хлопча? Чаго, любенькі?» — пачуў я голас Дубатоўка. «Гэта ж не ты яго абразіў. Ён нас з табой хацеў зганьбіць. Нічога, за табой яшчэ 2 стрэлы. Бач ты, як цябе курчыць. Гэта ўсё з непрывычкі, ад чыстых рук ды сумленнага сэрца. Ну, ты ж не забіў яго, не. Ён толькі аглушаны, як бугай на бойні. Бач, як ты яго лоўка. Адстрэліў кавалак вуха, ды яшчэ і на галаве скуру спароў. Нічога, паляжыць тыдзень, адлежыцца». «Не трэба мне вашых 2 стрэлаў. Не жадаю!» — крыкнуў я, як дзіцёнак, і ледзь не тупаў нагамі. «Дарую яму гэтыя 2 стрэлы». Варону падхапілі мой секундант, яшчэ нейкі шляхціц, у якога ўвесь твар складаўся з вялізнага кірпатага носа і няголенай барады. Яны панеслі яго кудысь. Хай бярэ сабе гэтыя 2 стрэлы. Толькі тут я зразумеў, які гэта жах забіць чалавека. Лепей, напэўна, здохнуць самому. І не тое, каб я быў такім ужо святым. Зусім іншая справа, калі такое здарыцца ў сутычцы, у бітве, у запале. А тут цёмны пакой і чалавек, які хаваецца ад цябе, як пацук ад фокстэр'ера. Я стрэліў з абодвух пулгакаў у сценку ля столі, кінуў іх на зямлю і пайшоў. Калі я зайшоў у пакой, дзе адбылася свара, варону паклалі ўжо ў адным з дальніх пакояў пад нагляданнем сваякоў Дубатоўка, а кампанія зноў сядзела за сталом. Я хацеў ісці адразу ж, не пусцілі. Дубатоўк пасадзіў мяне поруч з сабой і сказаў: «Нічога, хлопча, гэта ад нерваў цябе. Ён жывы, будзе здаровы, чаго яшчэ? І ён будзе цяпер ведаць, як насыкацца на сапраўдных людзей. На,
Выпей. Я скажу табе, што ты сапраўдны чалавек. Так д'ябальскі хітра і так мужна чакаць усіх 3 стрэлаў, гэта мала хто мог зрабіць. І гэта добра, што ты высакародны, ты ж мог забіць яго 2 астатнімі кулямі і не зрабіў гэтага. Мая хата зараз да апошняга крыжа удзячна табе. І ўсё ж гэта дрэнна, сказаў адзін са шляхцюкоў. Такая вытрымка, яна не ад чалавека. Дубатоўк скалануў галавою. Сам вінен, свіння, сам палез, п'яны дурань. Хто б яшчэ падумаў крычаць пра грошы, акрамя яго? Ты ж ведаеш, што ён дае сватаўся і атрымаў гарбуза. Я ўпэўнены, што пан Андрэй значна больш забяспечаны чалавек, чым Яноўскі. У яго галава, праца і рукі, а ў апошняй жанчыны іхняга роду майрат, на якім трэба сядзець, як сабаку на сене, здохнуць голадам на скрыні з грашыма. І звярнуўся да ўсіх. Панове, я спадзяюся на гонар усіх нас. Мне здаецца, аб тым, што здарылася, трэба маўчаць. Гэта не робіць гонару вароне, д'ябал з ім, ён заслуговвае катаргі, але гэта не робіць гонару і вам. І дзяўчыне, імя якой трапаў на п'яным языку гэты блазнюк. Ну, а мне і пагатоў. Адзіны, хто трымаў сябе як мужчына, гэта Беларэцкі. А ён, як сапраўдны мужчына, сціплы чалавек. Усе згадзіліся, і госці, відаць, умелі трымаць язык за зубамі, бо па акрузе ніхто і словам не абмовіўся пасля аб гэтым здарэнні. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Імшанік прылягаў да дома. Вялізнае памяшканне з сівым мохам у пазах сценак. Павуцінне, як раскручанае сувое палатна, вісела з саламянай страхі і хіталася ад крокаў. 2 шляхціцы неслі свечкі і праводзілі нас у пакой ля імшаніку, зусім пусты, шэрай бруднай тынкоўкай і без акон. Тут пахла мышамі і брыдотай запусцення. Калі сказаць сумленна, я баяўся. І вельмі баяўся. Пачуцці мае былі падобныя да пачуццяў быка на бойні або чалавека, які сядзіць у дантыста. І кепска, і брыдка, але ўцякаць нельга. Ну што будзе, як ён вось зараз возьме і стрэльне, і трапіць мне ў жывот? А гэта жахліва. Уцячы б куды. Мне чамусьці асабліва жахлівай здавалася рана ў жывот. А я яшчэ толькі што пад'еў. Я ледзь не замыкаў ад тугі агіды. Але своечасова схамянуўся і паглядзеў на варону. Ён стаяў з секундантамі ля процілеглай сцяны, заклаўшы левую руку ў кішэнь чорнага фрака, а ў правай, апушчанай уніз, трымаў дуэльны пулгак. 2 другія яму заклалі ў кішэні. Яго жоўты, сухі і нейкі грэблявы твар быў спакойны. Не ведаю, ці мог я сказаць тое самае пра свой твар. 2 мае секунданты, адзін з іх быў Дубатоўк,
Далі і мне пулгак, 2 другія пулгакі паклалі ў кішэні. Я нічога не заўважаў, я глядзеў у твар чалавека, якога я павінен забіць, бо іначай ён заб'е мяне. Я глядзеў на яго з нейкай прагнасцю, як быццам жадаючы зразумець, за што ён заб'е мяне, за што ён мяне ненавідзіць. За што я яго заб'ю, падумаў я, як быццам толькі я стаяў тут з пулгаком у руцэ. Не, яго нельга забіваць. І нават не ў тым справа, а вось гэта тонкая, слабая чалавечая шыя, якую так лёгка перарваць. Я не хацеў паміраць таксама, я вырашыў выкручвацца, дабіцца таго, каб варона стрэліў 3 разы і тым скончыць дуэль. Секунданты выйшлі і пакінулі нас 2 у пакоі. Пасля дзверы зачыніліся. Мы апынуліся у поўнай цемры. Хутка прагучаў голас аднаго секунданта ў вароны. «Пачынайце!» Я зрабіў левай нагой 2 крокі ў бок і пасля асцярожна паставіў яе на ранейшае месца. Дзіўна, але усялякае хваляванне знікла. Я дзейнічаў як аўтамат, але так разумна і хутка, як ніколі не здолеў бы зрабіць гэта пад кантролем мозгу. Не слыхам, а хутчэй скурай. Я адчуваў прысутнасць вароны ў пакоі, там, ля другой сцяны. Мы маўчалі. Зараз справа залежала шмат у чым ад таго, хто будзе больш вытрыманы. Палец мой так і імкнуўся хутчэй паціснуць спуск. Успышка азарыла пакой. Не вытрымаў варона. Куля візганула недзе ў левым баку ад мяне, цокнулася ў сцяну. Я мог бы стрэліць у той момант так верна, як пры дзённым святле, але я не стрэліў. Толькі памацаў рукой тое месца, куды яна ударыла. Не ведаю, на што гэта было патрэбна, а потым застаўся на тым самым месцы. Варона, відаць, не мог нават і падумаць, што я другі раз ужыў той самы прыём. Я чуў яго усхваляванае сіплае дыханне. Другі стрэл пулгака вароны аддаўся ў пакоі. І зноў я не страляў. Але стаяць больш на месцы не было маіх сіл, тым больш, што я чуў, варона пачаў красціся ля сцяны, а пасля, здаецца, у мой бок. Нервы мае не вытрымалі, я асцярожна пачаў кудысьці ісці, а цемра глядзела на мяне тысячамі пісталетных дулаў. Дула магло быць у любой кропцы. Я мог налезці на яго проста жыватом, тым больш, што згубіў ворага і нават не мог сказаць, дзе дзверы ў пакоі і дзе якая сцяна. Я спыніўся, каб прыслухацца да таемнага інстынкту. І вось у той момант, калі я спыніўся, нешта прымусіла мяне з грукатам кінуцца сцягном на падлогу. Стрэл прагучаў проста нада мною, нават валасы на маёй галаве варухнуліся. А ў мяне яшчэ былі 3 кулі. На хвіліну варухнулася дзікая радасць, але я прыпомніў кволую чалавечую шыю і апусціў пулгак. «Што там такое?» — прагучаў голас за дзвярыма. «Страляў хтосьці адзін. Што там? Забіла каго ці што? Страляйце хутчэй, хопіць вам кулагу варыць». І тады я ўзняў руку з пулгаком, адвёў яе ў бок ад таго месца, дзе быў у момант 3-го стрэлу варона, і націснуў спуск. Трэба ж было мне выпусціць хоць 1 кулю. У адказ зусім нечакана для мяне
Раздаўся жаласны стогн і гук ад падзення чалавечага цела. «Хутчэй сюды!» — крыкнуў я. «Хутчэй! Дапамажыце! Я, здаецца, забіў яго!» Жоўтая, асляпляючая паласа святла наўскос упала на падлогу. Калі людзі ўвайшлі ў пакой, я пабачыў варону, які ляжаў дагары тварам, выцягнуты і нерухомы. Я кінуўся да яго, прыўзняў яго галаву. Рукі мае натрапілі на нешта цёплае і ліпучае. Твар вароны яшчэ больш пажаўцеў. Я не вытрымаў больш і схапіў яго за шчокі, прыпаў тварам. «Варона, варона, прачніся, прачніся ж!» Дубатоўк змрочны і суровы выплыў аднекуль без туману. Ён завіхаўся ля ляжачага, пасля зірнуў мне ў вочы і зарагатаў. Мне здалося, што я звар'яцеў. Я ўстаў і ашалелы, амаль непрытомны, выцягнуў з кішэні другі пулгак. Мне здалося вельмі простым узяць яго, паднесці да скроні і... Не жадаю я больш. «Ну чаго ты? Ну чаго ты, хлопча? Чаго, любенькі?» — пачуў я голас Дубатоўка. «Гэта ж не ты яго абразіў. Ён нас з табой хацеў зганьбіць. Нічога, за табой яшчэ 2 стрэлы. Бач ты, як цябе курчыць. Гэта ўсё з непрывычкі, ад чыстых рук ды сумленнага сэрца. Ну, ты ж не забіў яго, не. Ён толькі аглушаны, як бугай на бойні. Бач, як ты яго лоўка. Адстрэліў кавалак вуха, ды яшчэ і на галаве скуру спароў. Нічога, паляжы тыдзень, адлежыцца». «Не трэба мне вашых 2 стрэлаў. Не жадаю!» — крыкнуў я, як дзіцёнак, і ледзь не тупаў нагамі. «Дарую яму гэтыя 2 стрэлы». Варону падхапілі мой секундант, яшчэ нейкі шляхціц, у якога ўвесь твар складаўся з вялізнага кірпатага носа і няголенай барады. Яны панеслі яго кудысь. Хай бярэ сабе гэтыя 2 стрэлы. Толькі тут я зразумеў, які гэта жах забіць чалавека. Лепей, напэўна, здохнуць самому. І не тое, каб я быў такім ужо святым. Зусім іншая справа, калі такое здарыцца ў сутычцы, у бітве, у запале. А тут цёмны пакой і чалавек, які хаваецца ад цябе, як пацук ад фокстрыера. Я стрэліў з абодвух пулгакаў у сценку ля столі, кінуў іх на зямлю і пайшоў. Калі я зайшоў у пакой, дзе адбылася свара, варону паклалі ўжо ў адным з дальніх пакояў пад нагляданнем сваякоў Дубатоўка, а кампанія зноў сядзела за сталом. Я хацеў ісці адразу ж, не пусцілі. Дубатоўк пасадзіў мяне поруч з сабой і сказаў: «Нічога, хлопча, гэта ад нерваў цябе. Ён жывы, будзе здаровы, чаго яшчэ? І ён будзе цяпер ведаць, як насыкацца на сапраўдных людзей. На, выпі. Я скажу табе, што ты сапраўдны чалавек. Так д'ябальскі хітра і так мужна чакаць усіх 3 стрэлаў, гэта мала хто мог зрабіць. І гэта добра, што ты высакародны, ты ж мог забіць яго 2 астатнімі кулямі і не зрабіў гэтага. Мая хата зараз да апошняга крыжа удзячна табе». «І ўсё ж гэта дрэнна», — сказаў адзін са шляхцюкоў. «Такая вытрымка, яна не ад чалавека». Дубатоўк скалануў галавою. «Сам вінен, свіння, сам палез, п'яны дурань. Хто б яшчэ падумаў крычаць пра грошы, акрамя яго? Ты ж ведаеш, што ён да яе сватаўся і атрымаў гарбуза. Я ўпэўнены, што пан Андрэй
значна больш забяспечаны чалавек, чым Яноўскі. У яго галава, праца і рукі, а ў апошняй жанчыны іхняга роду майрат, на якім трэба сядзець, як сабаку на сене, здохнуць голадам на скрыні з грашыма. І звярнуўся да ўсіх. Панове, я спадзяюся на гонар усіх нас. Мне здаецца, аб тым, што здарылася, трэба маўчаць. Гэта не робіць гонару вароне, д'ябал з ім, ён заслуговуе катаргі, але гэта не робіць гонару і вам. І дзяўчыне, імя якой трапаў на п'яным языку гэты блазнюк. Ну, а мне і пагатоў. Адзіны, хто трымаў сябе як мужчына, гэта Беларэцкі. А ён, як сапраўдны мужчына, сціплы чалавек. Усе згадзіліся, і госці, відаць, умелі трымаць язык за зубамі, бо па акрузе ніхто і словам не абмовіўся пасля аб гэтым здарэнні. Калі я ішоў адтуль, Дубатоў крашуча затрымаў мяне на ганку. «Коня табе даць, Андрусь?» Я ўмею ездзіць, але хацеў прайсціся пехатою і ачуняць пасля ўсяго. «Ну то глядзі». Я пайшоў дадому верасоваю пусткаю. Была ўжо глыбокая ноч, месяца не было відаць за хмарамі, але нейкае няпэўнае, хварабліва шэрае святло залівала пусткі. Часам уздрыгваў пад парывамі ветру сухі верас, часам панавала цішыня, вялізныя стаячыя каменні трапляліся каля дарогі. Панурая гэта была дарога. Цені разрасталіся, перасякалі яе. Мне трохі хацелася спаць, і я жахнуўся ад аднае думкі, што трэба ісці дарогаю, абмінаць парк, крочыць каля волатавай прорвы. Лепей было б зноў пайсці пусткаю і адшукаць патаемны лаз у агароджы. Я збочыў з дарогі і амаль адразу трапіў у нейкую твань, перапэцкаў боты, пасля выбіўся на сухі верас, пасля зноў трапіў у гразь, упёрся ў доўгае і вузкае балота. Лаючы сябе за тое, што зрабіў вялікі круг, я узяў налева, бліжэй да зараснікаў на беразе ракі. Я памятаў, што там было суха, і да таго ж рака трохі асушае каля сябе вільготную мясцовасць. Выбіўся хутка на тую самую сцежку, па якой ішоў да Дубатоўка, і, апынуўшыся ў палове вярсты ад яго хаты, пайшоў ля зараснікаў у напрамку балотных ялін. Парк ужо вымалёўваўся верхавінамі дрэў вярсты за паўтары наперадзе, калі нейкае незразумелае пачуццё спыніла мяне. Ці пачуцці мае, абвостраныя ў гэты вечар гарэлкай і небяспекаю, ці нейкае незразумелае шостае пачуццё выразна сказалі мне, што я не адзін на раўніне. Што было гэта? Другое я не ведаў, але быў упэўнены, што яно яшчэ далёка. Я прыспешыў крокі, хутка абмінуў той язык дрыгвяністага месца, у які ўлез нядаўна і які перагароджваў мне шлях. Атрымалася так, што я стаяў амаль ля зараснікаў. Проста перада мною у вярсце быў парк балотных ялін. Дрыгвяністая лагчына метраў 10 шырынёю аддзяляла мяне ад таго месца, дзе знаходзіўся 40 хвілін таму, дзе сунуўся ў твань. Я згубіў гэтыя хвіліны, каб зрабіць круг. За лагчыною ляжалі пусткі, роўна асветленыя ўсё тым самым няпэўным святлом, а за імі дарога. Калі павярнуцца назад, то далёка ў правым баку мігцеў апошні агеньчык у хаце Дубатоўка, мірны і ружовы, а ў левым баку таксама далёка
За пусткамі віднеліся разложыстыя і агромністыя верхавіны Яноўскай пушчы, але яна была вельмі далёка, на мяжы пустак і балот. Я стаяў і слухаў. Хоць нейкае неспакойнае пачуццё і казала мне, што яно зараз бліжэй. Я ж не мог паверыць у прадчуванні. Павінна была быць нейкая рэальная прычына для гэтага душэўнага стану. Я не мог нічога бачыць. Лёгкі туман укрываў раўніну. Я нічога не чуў. Што ж гэта магло быць? Адкуль гэты сігнал? Я лёг на зямлю, прыціснуў да яе вуха і праз палову хвіліны адчуў нейкае раўнамернае страсенне зямлі. Не скажу, што я вельмі смелы чалавек, інстынкт самазахавання ў мяне, можа, нават больш моцны, чым у іншых, але я заўжды быў вельмі дапытлівы. Я вырашыў чакаць і хутка быў узнагароджаны. Збоку пушчы, па пустках, рухалася нейкая цёмная маса, даволі вялікая і рухавая. Я доўгі час не мог здагадацца, што гэта такое. Пасля я пачуў дробны і роўны пошчак капыт. Шамацеў верас. Пасля ўсё знікла, маса, відаць, спусцілася ў нейкую лагчыну, а калі з'явілася зноў, пошчак змоўк. Яна імчалася бязгучна, быццам плыла ў паветры, рабілася ўсё бліжэй і бліжэй. Пасля зрабілася большай, відаць, звярнула і замест галавы паказала мне бок. Яшчэ хвіліна, і я аж падаўся наперад. У хвалях слабага празрыстага туману ясна вымалёўваліся сілуэты коннікаў, якія імчалі шалёным намётам, аж конскія грывы веялі паветры. Я пачаў лічыць іх і налічыў 20. 21 скакаў наперадзе. Я яшчэ сумняваўся, калі вецер прынёс аднекуль далёкі водгук паляўнічага рога. Халодны сухі мароз прайшоў па маёй спіне. Цьмяныя цені коннікаў беглі ад дарогі наўскос да дрыгвяністай лагчыны. Веялі на ветры плашчы велеісы, коннікі прама, як лялькі, сядзелі ў сядле, і ніводны гук не далятаў адтуль. Менавіта ў гэтым маўчанні і было самае жахлівае. Нейкія светлыя плямы выдзяляліся на гэтым туманным фоне, а 21 скакаў наперадзе, не матляючыся ў сядле, вочы яго закрываў нізкі насунуты капялюш з пяром, твар яго быў змрочны і бледны, вусны падціснуты. Дзікі верас спяваў пад іхнімі нагамі. Я дапытліва глядзеў на вострыя насы, якія тырчалі з-пад капелюхоў, на тонкія, знізу калматыя ногі коней нейкай невядомай пароды. Бязгучна скакала па верасе дзікае паляванне караля Стаха. Імчалі шэрыя, туманныя, нахіленыя наперад постаці. Я не адразу зразумеў, што яны, блукаючы балотам, натрапілі на мой след і зараз ідуць па ім, па маю душу. Яны спыніліся, ўсё так жа бязгучна каля таго месца, дзе я ўбіўся ў твань. Да іх было не менш 10 метраў праз дрыгву. Я бачыў нават, што коні іхнія, туманныя коні, варанога і стракатага колераў, але не пачуў ніводнага гуку. Толькі недзе ля пушчы часам спяваў прыглушаны рог. Я толькі бачыў, што адзін з іх павіснуў у сядле, паглядзеў на сляды, зноў выпраміўся. Правадыр махнуў рукой у той бок, куды пайшоў я, агінаючы лагчыну, і паляванне памчала. Яшчэ хвілін 15, і оно, агінуўшы лагчыну, павінна было быць тут. Халодная злосць віравала ў маім сэрцы.
Ну не, здание вы ці хто, а я вас сустрэну па-належнаму. Рэвальвер, 6 набояў і паглядзім. Я хутка сунуў руку ў кішэнь, і халодны пот выступіў на маім лбе. Рэвальвера не было. Я толькі тут успомніў, што пакінуў яго ў шуфлядзе бюро ў маім пакоі. Гэта канец, падумаў я. Але чакаць канца, склаўшы лапкі, было не ў маіх правілах. Праз 15 хвілін будуць тут. Мясцовасць няроўная, там-сям ёсць балотцы, якія, мажліва, перабегчы мне, а не коннікам, хоць, можа, калі яны здані, яны пералятуць іх у паветры. Я магу заблытаць сляды. Я зняў боты, каб у першыя хвіліны не прыцягнуць увагі пагоні гукам сваіх крокаў, і пайшоў спачатку няспешна, а пасля, калі лагчына схавалася, хутчэй. Я пятляў, бег па верасе, ногі мае ўзмоклі ад расы. Я накіраваўся спачатку ўздоўж лагчыны, а пасля крута звярнуў да балотнай ялін хмызамі. Некалькі разоў я бег па вадзе. Ці зважаць мне было на гэта? Хутка я зноў дабег да сцежкі, а калі павярнуўся, то пабачыў дзікае паляванне ўжо на гэтым баку. Яно з той самай тупой упартасцю рухалася па маіх слядах. Пагоня імчала, грывы і плашчы рэілі ў паветры. Карыстаючыся тым, што я схаваны ад іх хмызамі, а сцежка ідзе пад гару, я ўзяў боты ў рукі і даў па сцежцы такі клас бегу, якога не даваў ніколі да гэтага і бадай што ніколі пасля. Я мчаў так, што вецер свісцеў в ушах, паліла ў лёгкіх, выядаў вочы пот. А тупат за маёй спінаю, хоць павольна, а набліжаўся. Хутка мне ўжо здавалася, што я ўпаду, і я сапраўды 2 разы спатыкаўся, але выправіўся і бег. Павольна, вельмі павольна набліжаўся цёмны парк, а тупат гучаў усё бліжэй і бліжэй. На маё шчасце прыйшло другое дыханне, як сказалі б зараз. Я бег на прасткі, праз яры і ямы, агінаючы гарбы, на якіх мяне маглі заўважыць, і тупат гучаў то бліжэй, то далей, то з правага, то з левага боку. Мне не было часу азірацца. Але раз я ўсё ж азірнуўся з хмызоў. Яны, людзі дзікага палявання, ляцелі за мной у малочным нізкім тумане. Коні іхнія распрасцерліся ў паветры, коннікі сядзелі нерухома, верас звінеў пад капытамі, і над імі, у лапіку чыстага неба, гарэла самотная, вострая зорка. Напружыўшы апошнія сілы, я скаціўся з горкі, перасек шырокую сцежку, скокнуў у канаву і пабег па дне, па вадзе. Канава набліжалася да агароджы. Я выскачыў з яе і адным скачком перанёсся да агароджы. Яны былі ў якіх-небудзь 20 сажнях ад мяне, але трохі замарудзіліся, і гэта дало магчымасць праскочыць у ледзь прыкметную дзірку і захавацца ў бэзе. На сцежцы было зусім цёмна ад дрэў, і таму, калі яны амаль бязгучна прамчалі паўз мяне, я не змог разгледзець іх. Але я добра чуў, як галаўны прастагнаў: да прорвы. Дзікае паляванне памчала далей, а я сеў на зямлю. Сэрца маё калацілася, як хвост авечкі, але я хутка ўстаў. Сядзець пасля бегу нельга. Я добра разумеў, што толькі атрымаў адтэрміноўку. Яны могуць хутчэй дамчаць навакольным шляхам да дома, ніж я дайду да яго нацянькі. Я зноў пабег. Ногі мае былі збітыя да крыві, двойчы я ўпаў, запнуўшыся аб карэнні, лапы ялін сцябалі мой твар. Гмах палаца
вырас перада мной зусім нечакана, і адначасова я пачуў пошчак капыт недзе наперадзе. Яны зноў гучалі, яны грымелі так часта, што я скурай адчуваў, яны імчаць неверагодна хуткім намётам. Я пайшоў ва-банк. Я мог схавацца, але ў палацы была дзяўчына, якая зараз, пэўна, вельмі спалохалася. Я павінен быў быць там. Там была мая зброя. У некалькі скачкоў я апынуўся на ганку і затарабаніў у дзверы. «Надзея Романовна! Надзея Романовна! Адчыніце!» Крычаць было нельга, яна магла абамлець ад жаху. А ляск капытоў быў ужо тут, на гэтай палове палаца. Я грукацеў. Дзверы адчыніліся раптоўна. Я ўскочыў у залу, моцна прыпёр дзверы і хацеў было кінуцца за зброяй, але праз ваўчок пабачыў, што туманныя коні прамчаліся далей і зніклі за павароткай алеі. Я глянуў на Яноўскую, якая стаяла, уражаная маім выглядам, глянуў у люстра і жахнуўся. Увесь падзёрты, пашарпаны, з крывёю на руках, са скалмачанымі валасамі, стаяў і дзіка глядзеў на мяне мой двайнік. Я зноў глянуў на Яноўскую, бледная, з мёртвым тварам. Яна закрыла вочы і спытала: Верыце вы зараз у дзікае паляванне караля Стаха? «Зараз веру», — змрочна сказаў я. «І вы не пабаяліся чыніць дзверы ў такі момант? Маленькае мужнае сэрца». У адказ яна разрыдалася. Пане Беларэцкі, пан Андрэй, я так баялася за вас. Божа, хоць бы ты ўзяў толькі мяне адну. Рукі мае сціснуліся ў кулакі. «Пані Надзея, я не ведаю, здання гэта ці не. Здані не маглі быць такімі рэальнымі, людзі не маглі быць такімі прывіднымі, палаць гэткай нячыстай злобай. Але я клянуся вам, за гэты ваш жах, за гэтыя вашы слёзы яны заплоцяць мне. Заплоцяць дарагой цаной, клянуся вам». Недзе далёка заміраў часты пошчак конскіх капытоў. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Александр Гарцуй. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Александр Гарцуй. Дзікае паляванне памчала далей, а я сеў на зямлю. Сэрца маё калацілася, як хвост авечкі, але я хутка ўстаў. Сядзець пасля бегу нельга. Я добра разумеў, што толькі атрымаў адтэрміноўку. Яны могуць хутчэй дамчаць навакольным шляхам да дома, ніж я дайду да яго нацянькі. Я зноў пабег. Ногі мае былі збітыя да крыві, двойчы я ўпаў, запнуўшыся аб карэнні, лапы ялін сцябалі мой твар. Гмах палаца вырас перада мной зусім нечакана, і адначасова я пачуў пошчак капыт недзе наперадзе. Яны зноў гучалі, яны грымелі так часта, што я скурай адчуваў, яны імчаць неверагодна хуткім намётам. Я пайшоў ва-банк. Я мог схавацца, але ў палацы была дзяўчына, якая зараз, пэўна, вельмі спалохалася. Я павінен быў быць
там была моя зброя. У некалькі скачкоў я апынуўся на ганку і затарабаніў у дзверы: «Надзея Романовна! Надзея Романовна! Адчыніце!» Крычаць было нельга, яна магла абамлець ад жаху. А ляск капытоў быў ужо тут, на гэтае палове палаца. Я грукацеў. Дзверы адчыніліся раптоўна. Я ўскочыў у залу, моцна прыпёр дзверы і хацеў было кінуцца за зброяй, але праз ваўчок пабачыў, што туманныя коні прамчаліся далей і зніклі за павароткай алеі. Я глянуў на Яноўскую, якая стаяла, уражаная маім выглядам, глянуў у люстра і жахнуўся. Увесь падзёрты, пашарпаны, з крывёю на руках, са скалмачанымі валасамі, стаяў і дзіка глядзеў на мяне мой двайнік. Я зноў глянуў на Яноўскую, бледная, з мёртвым тварам. Яна закрыла вочы і спытала: Верыце вы зараз у дзікае паляванне караля Стаха? «Зараз веру», — змрочна сказаў я. «І вы не пабаяліся чыніць дзверы ў такі момант? Маленькае мужнае сэрца». У адказ яна разрыдалася. Пане Беларэцкі, пан Андрэй, я так баялася за вас. Божа, хоць бы ты ўзяў толькі мяне адну. Рукі мае сціснуліся ў кулакі. «Пані Надзея, я не ведаю, здання гэта ці не. Здані не маглі быць такімі рэальнымі, людзі не маглі быць такімі прывіднымі, палаць гэткай нячыстай злобай. Але я клянуся вам, за гэты ваш жах, за гэтыя вашы слёзы яны заплоцяць мне. Заплоцяць дарагой цаной, клянуся вам». Недзе далёка заміраў часты пошчак конскіх капытоў. Калі да гэтага тэмп майго апавядання быў трохі запаволены, то зараз ён будзе наадварот, ці не занадта хуткім. Але што зробіш? Падзеі з той жахлівай ночы так імчаліся, што ў мяне кружылася галава. Ранкам наступнага дня мы хадзілі з Яноўскай да вёскі, дзе я запісваў легенды. Усю дарогу я пераконваў яе, што не трэба так баяцца дзікага палявання, расказваў, як я ўчора ашукаў яго, а ў галаве круцілася: што ж гэта было? Што? Гаспадыня трошкі павесялела, але ўсё ж была прыгнечанай. Такой я яе яшчэ не бачыў. А калі я вярнуўся да палаца, Яноўская затрымалася ля флігеля з вартаўніком, я заўважыў брудны аркуш паперы, прышпілены калючкай да стаўбура яліны на відным месцы. Я садраў яго. «Тое, чаму трэба, загіне. Ты, лёзны чалавек, чужынец нейкі. Сыходзь з дарогі. Ты чужы тут, якая справа табе да праклятых радоў. Паляванне караля Стаха прыходзіць апоўначы. Чакай». Я толькі плячыма знізаў. Пасля таго апакаліптычнага жаху, які я перажыў учора, гэта пагроза здалася мне дрэннай меладрамай, непрадуманым ходам і, між іншым, пераканала мяне у зямным паходжанні гэтай чартаўшчыны. Як вы пабачыце далей, дарэмна. Я схаваў ліст.
Уначы адбылося адразу два здарэнні. Спаў я зараз вельмі дрэнна, мучылі нейкія кашмары. Я прачнуўся апоўначы ад крокаў, але на гэты раз нейкая незразумелая упэўненасць, што гэта не проста гукі, прымусіла мяне ўстаць. Я накінуў халат, асцярожна адчыніў дзверы і выйшаў у калідор. Крокі гучалі у дальнім яго канцы. Я пайшоў за імі і пабачыў ахмістрыню, якая са свечкай ішла кудысьці. Я асцярожна ішоў за ёй, трымаючыся цемры. Яна зайшла ў нейкі пакой. Я пайшоў быў да яго, але яна выглянула адтуль, і я ледзь паспеў прыціснуцца да сцяны. Калі я дайшоў да пакоя, то пабачыў там толькі стары пісьмовы стол, разблёную шафу. На падаконніку стаяла свечка. Я зайшоў туды і вельмі асцярожна заглянуў у шафу. Пустая. Пакой быў зусім пусты, і, на жаль, мне нельга было вартаваць у ім. Я мог сапсаваць усю справу. Таму я пайшоў за паваротку калідора і стаў там. У халаце было холадна, мерзлі ногі, але я стаяў. Я стаяў, напэўна, ужо каля гадзіны, калі раптам другая з'ява уразіла мяне. Па калідоры, па дальнім яго канцы, рухалася блакітная постаць жанчыны. Адкуль яна з'явілася, не ведаю. Калідор у тым месцы таксама рабіў калена. Яна рухалася плаўна, быццам плыла. Я толькі быў рушыў туды, як спыніўся ўражаны. Твар гэтай жанчыны быў тварам Надзеі Яноўскай, толькі дзіўна змененым. Ён быў вельмі паважны і спакойны, больш сталы і нейкі нават больш выцягнуты. Дзе я бачыў такі? Я ўжо здагадаўся і ўсё ж не верыў сам сабе, но вядома, партрэт страчанай жанчыны ў зале. Блакітная жанчына. Я забыўся на ахмістрыню, на холад, на ўсё. Гэтую таямніцу я павінен быў вырашыць неадкладна, і я рушыў туды. А яна плыла ад мяне, і толькі я заўважыў, што вялікае акно ў калідоры напалову адчынена. Яна ступіла на нізкі падаконнік і знікла. Я дабег да акна, выглянуў, і нічога не пабачыў, быццам нехта смяяўся з мяне. Кут дома быў, праўда, зусім недалёка, але карніз быў усё той самы вузенькі карніз. Я ўшчыкнуў сябе за руку. Не, я не спаў. Я так быў уражаны гэтым новым здарэннем, што ледзь не прапусціў вяртання ахмістрыні. Тая ішла са свечкай, трымаючы ў руцэ нейкі аркуш паперы. Я прыціснуўся ў нішы дзвярэй. Яна прайшла паўз мяне, не заўважыўшы, пасля выглянуў і пабачыў, што яна спынілася ля акна, пахітала галавою і, мармычучы нешта, зачыніла яго. Пасля пайшла па сходах на першы паверх. І што ёй трэба было тут, на другім паверсе? Я пайшоў быў да сябе, але раптам спыніўся і ціхутка пастукаў у дзверы пакоя Яноўскай. Чым не жартуе д'ябал, а раптам гэта ўсё ж была яна. Я сказаў шэптам: «Надзея Романовна, вы спіце?» У адказ я пачуў соннае мармытанне. Я вярнуўся ў пакой і, не запальваючы свечкі, сеў на ложак. Мяне калаціла ад холаду, а чэрап проста разломваўся ад розных супярэчлівых думак.
Калі мы наступнага дня гулялі з ёй у алеі, я расказаў ёй пра здарэнне мінулай ночы. Можа, мне і не варта было рабіць гэтага, не ведаю, але я ніяк не мог пазбавіцца думкі, што тут нешта нячыста з ахмістрыняю. Яна не здзівілася, паглядзела на мяне вялікімі рахманымі вачыма і адказала павольна. Бачыце, а я ў гэтую ноч так перахвалявалася за вас, што спачатку не спала, а потым заснула так моцна, што нават нічога не чула. Не варта вам уставаць уначы, пані Беларэцкі. Калі што-небудзь здарыцца, я гэтага сабе не дарую. А наконт ахмістрыні вы памыляецеся. Уласна кажучы, яна можа хадзіць паўсюль. Я не датрымліваюся старых правіл, што ахмістрыня можа прыходзіць на другі паверх толькі тады, калі яе клічуць. Тут самая жахлівая не яна, а блакітная жанчына. Зноў яна з'явілася. Неадменна здарыцца нешта дрэннае. Хутчэй за ўсё, гэта будзе смерць. І я маю ўсе падставы думаць, што памру я. Мы сядзелі ў старой альтанцы, закінутай глыбока ў зарасніках. Камень ад старасці ўвесь аброс мохам, які пасля апошніх дажджоў молада зазелянеў. Пасярэдзіне альтанкі стаяла мармуровая дзеўка з адбітым вухам, і па твары яе поўз слімак. Яноўская паглядзела на яе і сумна усміхнулася. Вось так і мы. Брыдота запустення наша жыццё. Вы казалі, што не зусім верыце ў тое, што гэта зданне. Я з вамі не згаджаюся. Але хоць бы і так, што мяняецца? Ці не ўсё адно, ад каго пакутаваць, калі пакутаваць трэба? Трэба скупляць грахі. Вы іх скупілі гэтымі 2 гадамі, пачаў я, але яна не слухала мяне. Людзі грызуцца, як павукі ў банцы, шляхта памірае. Калісьці мы былі моцнымі, як камень, а зараз мы... Ведаеце, калі раскалоць камень са старога будынка, у ім будуць слімакі. Невядома, чым яны там жывяцца, але варта стукнуць такі камень, як ён разваліцца. Так і мы. І няхай стукаюць хутчэй. І не шкада вам гэтай прыгажосці? Павёў я рукой вакол сябе. Не, толькі б хутчэй. Я наогул даўно гатова знікнуць разам з гэтым гняздом і не шкадавала б ні яго, ні сябе. Але з некаторага часу я заўважыла, што мне робіцца трошкі шкада жыцця. Напэўна, яно не такая дрэнная штука, як я думала. Напэўна, і ў ім ёсць сонца, сябры, пушыстыя дрэвы, смеласць і вернасць. Гэта вельмі добра, што вы так думаеце? Не, гэта вельмі дрэнна, ў 100 разоў горш паміраць любячы жыццё, чым так, як я меркавала памерці раней. Раней жах быў звыклым станам маёй душы. Зараз ён ператвараецца у штосьці такое, чаму няма наймення, чаго я не жадаю. І ўсё таму, што я пачала трошкі верыць людзям. Не трэба гэтай веры, не трэба надзеі, лепей так, як раней, гэта і спакойна. Мы помаўчалі. Яна нахіліла сабе на калені жоўтую, напаўабляцелую галінку клёна і гладзіла яе. Людзі не заўсёды хлусяць. Я вельмі ўдзячна вам,
пан Беларэцкі, за гэта. Вы павінны мне прабачыць. Я чула вашу размову са Свеціловічам, чыстай, добрай душой, адзіным, акрамя вас, ды, можа, яшчэ дзядзькі чалавекам у гэтай акрузе. Дзякую за тое, што не паўсюль на зямлі людзі з плоскімі галовамі, тоўстым чэрапам і чыгуннымі мазгамі. Дарэчы, пра Дубатоўка, як вы лічыце, ці не павінен я адкрыцца яму, каб разам узяцца за выкрыццё гэтай поскудзі? Веі яе уздрыганулі. Не трэба. Не, гэты чалавек 300 разоў даказваў сваю адданасць і вернасць нашаму дому. Ён добры чалавек. Ён не даў Гарабурдзі падаць да сыскання наш вэксаль яшчэ пры бацьку і зрабіў гэта не зусім дазволеным шляхам. Вызваў яго на дуэль і сказаў, што ўсе сваякі яго будуць вызываць Гарабурду да таго часу, пакуль справа не скончыцца для яго дрэнна. Але менавіта таму я і не жадаю, каб ён умешваўся. Ён занадта гарачы, дзядзечка. Вочы яе прамяністыя і ціхія заблішчалі раптам. Пан Беларэцкі, я даўно жадала сказаць вам нешта. Пасля ўчарашняй нашай размовы, калі вы кляліся, я зразумела, што чакаць нельга. Вы павінны пакінуць балотныя яліны, пакінуць сёння, самае познее заўтра і ехаць у горад хопіць. Адспявалі скрыпкі, складзены ўборы, і ў свае правы ўступае смерць. Вам няма чаго рабіць тут. Едьце, пакіньце гэты забруджаны стагоддзямі дом гнілых людзей, іхнія злачынствы таму, што да іх пасуе ночы, дажджу. Вы занадта жывы для гэтага, і вы чужы. Надзея Романовна, залемантаваў я, што вы кажаце? Мяне папікалі тут ужо, мяне ўжо называлі тут чужынцам. Ці мог я чакаць, каб з вашых вуснаў даляцела да мяне тое самае жорсткае слово, чым я заслужыў яго? Нічым. Але позна. Усё на свеце позна прыходзіць. Вы занадта жывы. Ідзіце да свайго народа, да тых, хто жыве, галадае і смяецца. Ідзіце перамагаць, а мёртвым пакіньце магілы. Я раззлаваўся да непрытомнасці. А вы не мой народ. А гэтыя людзі, запалоханыя і галодныя, гэта не мой народ. А Свеціловіч, якому я павінен буду здрадзіць, гэта не мой народ. А гэтыя праклятыя богам балоты, дзе чыніцца мярзота, гэта не мая зямля. А дзеці, якія плачуць уначы, пачуўшы пошчак капыт дзікага палявання, якія дрыжаць ад жаху ўсё жыццё, гэта не дзеці маіх братоў. Як вы смелі нават прапанаваць мне такое? Яна ламала рукі. Пане Беларэцкі, няўжо вы не разумееце, што позна? Позна абуджаць да жыцця гэтую мясцовасць. Мяне мы стаміліся спадзявацца. Не абуджайце нашай надзеі. Позна, позна. Няўжо вы не разумееце, што вы адзін, што вы нічога не зробіце, што пагібель ваша, гэта будзе непапраўна. Я не дарую сабе гэтага. О, каб вы ведалі, якія гэта жахлівыя здані, якія ненажэрныя да чужой крыві. Надзея Романовна, сказаў я холадна, ваш дом моцная крэпасць. Але калі вы гоніце мяне, я пайду ў менш надзейную, але не пакіну гэтай мясцовасці. Зараз трэба або памерці, або перамагчы. Памерці, калі гэта здані, перамагчы, калі гэта людзі. Я не паеду адсюль, не паеду ні завошта на свеце. Калі я перашкаджаю вам, іншая справа. Але калі ваша просьба выклікана толькі тым, што вы баіцеся за мяне, не хочаце рызыкаваць маёй скурай, я застаюся. Урэшце, гэта мая скура, і я маю поўнае права карыстацца ёй, як сам захачу. Разумееце? Яна паглядзела на мяне разгублена, са слязьмі на вачах.
Як вы маглі нават падумаць, што я не хачу бачыць вас у гэтым доме? Як вы маглі падумаць? Вы мужны чалавек, мне спакойна з вамі, мне нарэшце добра з вамі, нават калі вы такі грубы, як зараз былі шляхціц, так не сказаў бы. Яны такія грэчныя, вытанчаныя, так хаваюць свае думкі. Мне так апрыкрала гэта. Я хачу бачыць вас у гэтым доме. Я толькі не хачу бачыць вас такім, як учора, Або забітым, падхапіў я, не хвалюйцеся. Больш вы мяне такім не пабачыце. Зброя са мною, і зараз не я ад іх, а яны ад мяне будуць бегаць, калі хоць кропля крыві ёсць у іхніх бясплотных жылах. Яна ўстала і пайшла з альтанкі. Ля самага ўвахода пастаяла хвіліну спінай да мяне, павярнулася і, гледзячы ўніз, сказала: Я не хацела, каб вы рызыкавалі жыццём. Вельмі не хацела, але пасля вашага адказу я думаю пра вас у 100 разоў лепш. Толькі вельмі сцеражыцеся, Беларэцкі. Не забывайце нідзе зброі. Я вельмі рада, што вы не паслухаліся мяне, не вырашылі ехаць, і я згодна з вамі, што людзям трэба дапамагчы. Мая небяспека глупства, але іншыя людзі ўсё. Яны, можа, тут больш вартыя шчасця, чым тыя на сонечных раўнінах, бо яны больш пакутвалі ў чаканні яго, і я згодна з вамі. Ім трэба дапамагчы. Яна пайшла, а я яшчэ доўга сядзеў і думаў пра яе. Я быў уражаны, сустрэўшы ў гэтым балоце такую высакароднасць і прыгажосць душы. Вы ведаеце, як падвышае і ўзмацняе чалавека веданне таго, што на яго нехта пакладаецца, як на каменны мур. Але я, відаць, дрэнна ведаў сябе, бо наступная ноч належыць да самых жахлівых і непрыемных успамінаў майго жыцця. Год 10 пасля я, прыпамятаўшы яе, мыкаў і стагнаў ад ганьбы, і жонка пыталася ў мяне, што са мною здарылася. І я ніколі аж па сённяшні дзень не распавядаў пра гэтую ноч і мае думкі нікому. Можа, і вам не распавёў бы, але мне ў галаву прыйшла думка, што не так важлівыя ганебныя думкі, як тое, ці здолеў чалавек іх перамагчы, ці не прыходзілі яны да яго пасля. І я вырашыў расказаць вам гэта для навукі. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца – артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца – артыст Аляксандр Гарцуеў. Пасля ўчарашняй нашай размовы, калі вы кляліся, я зразумела, што чакаць нельга. Вы павінны пакінуць
болотные ялины пакінуць сёння. Самае поздняе заўтра і ехаць у горад хопіць. Адспявалі скрыпкі, складзены ўборы, і ў свае правы ўступае смерць, вам няма чаго рабіць тут, едьце, пакіньце гэты забруджаны стагоддзямі дом гнілых людзей, іхнія злачынствы таму, што да іх пасуе ночы, дажджу, вы занадта жывы для гэтага, і вы чужы. Надзея Романовна, залемантаваў я, што вы кажаце? Мяне папікалі тут ужо, мяне ўжо называлі тут чужынцам. Ці мог я чакаць, каб з вашых вуснаў даляцела да мяне тое самае жорсткае слово, чым я заслужыў яго? Нічым. Але позна. Усё на свеце позна прыходзіць, вы занадта жывы. Ідзіце да свайго народа, да тых, хто жыве, галадае і смяецца. Ідзіце перамагаць, а мёртвым пакіньце магілы. Я раззлаваўся да непрытомнасці. А вы не мой народ. А гэтыя людзі, запалоханыя і галодныя, гэта не мой народ. А Свяціловіч, якому я павінен буду здрадзіць, гэта не мой народ. А гэтыя праклятыя богам балоты, дзе чыніцца мярзота, гэта не мая зямля. А дзеці, якія плачуць уначы, пачуўшы пошчак капыт дзікага палявання, якія дрыжаць ад жаху ўсё жыццё, гэта не дзеці маіх братоў. Як вы смелі нават прапанаваць мне такое? Яна ламала рукі. Пане Беларэцкі, няўжо вы не разумееце, што позна? Позна абуджаць да жыцця гэтую мясцовасць, і мяне мы стаміліся спадзявацца, не абуджайце нашай надзеі, позна, позна. Няўжо вы не разумееце, што вы адзін, што вы нічога не зробіце, што пагібель ваша, гэта будзе непапраўна. Я не дарую сабе гэтага, о, каб вы ведалі. Якія гэта жахлівыя здані, якія ненажэрныя да чужой крыві. Надзея Романовна, сказаў я холадна, ваш дом моцная крэпасць. Але калі вы гоніце мяне, я пайду ў менш надзейную, але не пакіну гэтай мясцовасці. Зараз трэба або памерці, або перамагчы. Памерці, калі гэта здані, перамагчы, калі гэта людзі. Я не паеду адсюль, не паеду ні завошта на свеце. Калі я перашкаджаю вам, іншая справа, але калі ваша просьба выклікана толькі тым, што вы баіцеся за мяне, не хочаце рызыкаваць маёй скурай, я застаюся. Урэшце, гэта мая скура, і я маю поўнае права карыстацца ёй, як сам захачу. Разумееце? Яна паглядзела на мяне разгублена, са слязьмі на вачах. Як вы маглі нават падумаць, што я не хачу бачыць вас у гэтым доме? Як вы маглі падумаць? Вы мужны чалавек, мне спакойна з вамі, мне нарэшце добра з вамі, нават калі вы такі грубы, як зараз былі шляхціц, так не сказаў бы. Яны такія грэчныя, вытанчаныя, так хаваюць свае думкі, мне так апрыкрала гэта. Я хачу бачыць вас у гэтым доме, я толькі не хачу бачыць вас такім, як учора, Або забітым, падхапіў я, не хвалюйцеся. Больш вы мяне такім не пабачыце. Зброя са мною, і зараз не я ад іх, а яны ад мяне будуць бегаць, калі хоць кропля крыві ёсць у іхніх бясплотных жылах. Яна ўстала і пайшла з альтанкі. Ля самага ўвахода пастаяла хвіліну спінай да мяне, павярнулася і, гледзячы ўніз, сказала: Я не хацела, каб вы рызыкавалі жыццём. Вельмі не хацела, але пасля вашага адказу я думаю пра вас у 100 разоў лепш. Толькі вельмі сцеражыцеся, Беларэцкі. Не забывайце нідзе зброі. Я вельмі рада, што вы не паслухаліся мяне, не вырашылі ехаць, і я згодна з вамі, што людзям трэба дапамагчы. Мая небяспека глупства, але іншыя людзі ўсё. Яны, можа, тут
больш вартыя шчасця, чым тыя на сонечных раўнінах, бо яны больш пакутвалі ў чаканні яго, і я згодна з вамі. Ім трэба дапамагчы. Яна пайшла, а я яшчэ доўга сядзеў і думаў пра яе. Я быў уражаны, сустрэўшы ў гэтым балоце такую высакароднасць і прыгажосць душы. Вы ведаеце, як падвышае і ўзмацняе чалавека веданне таго, што на яго нехта пакладаецца, як на каменны мур. Але я, відаць, дрэнна ведаў сябе, бо наступная ноч належыць да самых жахлівых і непрыемных успамінаў майго жыцця. Год 10 пасля я, прыпамятаўшы яе, мыкаў і стагнаў ад ганьбы, і жонка пыталася ў мяне, што са мною здарылася. І я ніколі аж па сённяшні дзень не распавядаў пра гэтую ноч і мае думкі нікому. Можа, і вам не распавёў бы, але мне ў галаву прыйшла думка, што не так важлівыя ганебныя думкі, як тое, ці здолеў чалавек іх перамагчы, ці не прыходзілі яны да яго пасля. І я вырашыў расказаць вам гэта для навукі. Перад вечарам да мяне прыйшоў Свеціловіч. У гаспадыні балела галава, і яна яшчэ да яго з'яўлення зачынілася ў пакоі. Мы размаўлялі перад камінам удвух, і я расказаў яму пра здарэнне мінулага вечара. Выраз непаразумення адбіўся на яго твары, і я спытаў, што яго так здзіўляе. «Нічога», — адказаў ён. «Ахмістрыня — гэта глупства. Магчыма, яна проста крадзе ў гаспадыні з яе мізэрных набыткаў, магчыма, яшчэ што. Я даўно ведаю гэтую бабу, даволі скупавата і дурная, як бот. У яе мазгі заплылі тлушчам, і на злачынства яна не здатная, хоць пасачыць за ёй, здаецца, нядрэнна. Блакітная жанчына таксама лухта. У наступны раз, калі пабачыце яе, стрэльніце ў той бок. Я не баюся зданняў жанчын. А вось вы лепей адгадайце, чаму я так здзівіўся, пачуўшы пра ўчарашняе дзікае паляванне. Не ведаю. Ну, а скажыце, ці не было у вас нейкіх падазрэнняў наконт вароны? Скажам так, варона сватаецца да Яноўскай, атрымлівае гарбуза, і пасля, каб адпомсціць, пачынае выкідваць жарцікі з дзікім паляваннем. Вы не чулі пра сватанне? Так, яшчэ 2 гады таму, пры жыцці Рамана, ён прапанаваў гэтаму тады яшчэ дзіцёнку руку і сэрца. Таму і на вас злуецца, таму і сваркі шукаў. А калі не атрымалася, вырашыў прыбраць вас з дарогі. Я толькі думаў, што гэта будзе трохі пасля. Я задумаўся. Прызнаюся вам, такія думкі ў мяне былі. Магчыма, я нават даў бы ім волю, каб не ведаў, што варона ляжыць паранены. Ну, то якраз глупства. Адразу амаль пасля вашага адыходу ён з'явіўся да стала, зялёны і змрочны, але амаль цвярозы. Крывапусканне дапамагло. Ён быў закручаны бінтам, як качан капусты, адзін нос і вочы глядзелі. Дубатоўк яму: «Што, хлопча, сорамна, напіўся, як свіня. Мяне на дуэль выклікаў, а нарваўся на чалавека, які даў чосу». Варона паспрабаваў усміхнуцца, але ад слабасці хіснуўся. «Сам бачу, дзядзька, што я дурань. І Беларэцкі мяне так правучыў, што я больш ніколі лезці да людзей не буду». Дубатоўк толькі галавой пахітаў. «Ось што, гарэлачка, моц Божая,
з ёлапамі робіць, а варона яму: «Я думаю, трэба ў яго прабачэння папрасіць, нязручна». Усё адно, як паклікалі ў госці і спрабавалі высцебаць. Пасля падумаў: «Не, кажа, прабачэння прасіць не буду, злуюся трохі». І ўрэшце ён задавальненне атрымаў. І я вам скажу яшчэ. Ён сядзеў з намі, а мы пілі да самага світання. Дубатоўк да таго напіўся, што пачаў уяўляць сябе хрысціянскім пакутнікам пры Нероне і ўсё намагаўся пакласці рукі ў блюда са жжонкай. Гэты твой секундант, боўдур год пад 40, усё плакаў і крычаў: «Матухна, прыйдзі сюды, пагладзь мяне па галоўцы, крыўдзіць твайго сына, не даюць яму больш гарэлкі». Чалавекі 3 так і заснулі пад сталом. Ніхто з іх не выходзіў ані на хвіліну, так што да дзікага палявання ні варона, ні дубатоўк дачынення не маюць. А вы што, і дубатоўка падазравалі? А чаму не? Жорстка сказаў Свяціловіч. Я нікому зараз не давяраю. Справа ідзе пра Надзею Раманаўну. Што ж я дубатоўка буду адсюль з падазроных выключаць? З якой прычыны? Што добры ён? Уга, як чалавек прыкінуцца можа. Я і сам учора нават не падыходзіў да вас падчас дуэлі, каб не падазравалі, калі яны злачынцы. І зараз не буду падыходзіць, не трэба. Я і вас падазраваў. Раптам, і пасля схамянуўся. Вядомы этнограф ідзе ў бандыты. Так і дубатоўк мог ягняткам прыкінуцца. А галоўнае, не спадабаўся мне яго на гэты падарунак. Партрэт Рамана Старога, як быццам назнарок, каб дзяўчыну з калеі выбіць. А што? Схамянуўся я. Сапраўды падазрона. Яна зараз нават ля каміна сядзець баіцца. То-то ж бо, прыгнечана сказаў Свяціловіч. Значыцца, не ён кароль Стах. Падарунак гэты якраз на яго карысць кажа. І ўчарашняя падзея. Слухайце, сказаў я, а чаму б не дапусціць, што кароль Стах гэта вы? Вы ж пайшлі учора пазней мяне, вы да мяне без всякай падставы раўнуеце, вы, можа, мне проста вочы замыльваеце, а на самой справе ледь толькі я выйшаў, як вы на коні, хлопцы. Я ні на хвіліну не думаў так, але мне не спадабалася, што даверлівы, шчыры хлопец сёння трымае сябе як недаверлівы дзед. Свяціловіч глядзеў на мяне, як ачмурэлы, лыпнуў разы са 2 вачыма і раптам зарагатаў, адразу ператварыўшыся зноў у добрага, чыстага юнака. То-то ж бо, адказаў я ягоным тонам, не плявузгайце на такіх старых, як дубатоўк, дарэмна, абразіць чалавека нядоўга. Ды я і не думаю зараз на яго, усё яшчэ рагочучы адказаў ён. Я ж вам казаў, яны былі са мною. Калі пачало днець, вароне зрабілася вельмі дрэнна, пайшла зноў кроў, пачаў трызніць, паслалі аднаго за дзедам знахарам, пасля нават урача прывезлі, не паленаваліся у павет паехаць. Прыехаў ён зусім нядаўна і прыгаварыў варону да тыдня ў ложку. Сказалі, што атрымалася выпадкова. Ну, а хто б яшчэ мог быць? Мы перабралі ўсё наваколле, але ні на кім не спыніліся. Думалі пра Бермана нават, і хоць разумелі, што ён цялё, вырашылі напісаць ліст да знаёмых Свяціловіча ў губернскі горад і даведацца, як ён там жыў раней і што ён за чалавек. Гэта было патрэбна таму, што ён быў адзіны з людзей яноўскага наваколля, пра якога мы нічога не ведалі. Мы гадалі і так, і сяк, але ні да чаго не маглі дадумацца. Хто багацейшы? У ваколіцах балотных ялін спытаў я. Свяціловіч падумаў.
Яноўская, здаецца, хоць багаць яе мёртвая. Пасля ідзе Гаровіч, ён не жыве тут. Пасля пан Гарабурда, між іншым, галоўны наследнік Яноўскай у тым выпадку, калі б яна памерла зараз. Пасля ідзе, пэўна, Дубатоўк. Зямлі ў яго мала, гаспадарка і хата, самі бачыце, бедныя, але, відаць, ёсць прыхаваныя грошы, бо ў яго заўсёды ядуць і п'юць госці, а астатняе дробязь. Вы кажаце, Гарабурда наследнік Яноўскай. Чаму ён, а не вы, яе сваяк? Я ж вам казаў. Бацька сам адмовіўся ад права на спадчыну. Небяспечна. Маёнтак не дае даходу, на ім вісяць нейкія вэксалі, як кажуць. А вы не думаеце, што Гарабурда? А якая яму выгада злачынствам зарабляць тое, што ўсё адно можа належыць яму? Скажам, Яноўска выйдзе замуж, вэксель у яго, калі гэта не байка. Ды ён і баягуз, якіх мала. Так, задумаўся я. Тады пойдзем другім шляхам. І вось якім. Трэба даведацца, хто выбавіў у той вечар Рамана з дому. Што мы ведаем? Што дзіцё было ў нейкіх кульшаў. А можа, Раман зусім не па яго выехаў. Я ж гэта ведаю са слоў Бермана. Буду пытаць у кульшаў, а вы навядзіце спраўкі пра жыццё Бермана ў губернскім горадзе. Я праводзіў яго да дарогі і вяртаўся ўжо ў прыцемку алеяю. Брыдка і непрыемна было ў мяне на душы. Алея, уласна, даўно ператварылася ў сцежку і ў адным месцы агінала вялізны, як дрэва, круглы куст бэзу. Мокрыя сарцападобныя лісці, яшчэ зусім зялёныя, цьмяна блішчалі, з іх падалі празрыстыя кроплі, і куст плакаў. Я абмінуў яго і адышоў крокаў на 10, калі раптам нешта суха луснула ззаду. Я адчуў пякучы боль у плячы. Сорамна сказаць, але ў мяне адразу затрэсліся жыжыкі. Вось яно, падумаў я, зараз пекануць яшчэ раз. Трэба было стрэльнуць проста ў бэз, ці нават проста кінуцца бегчы. Усё было б разумней таго, што я рабіў. А я з вялікага перапуду павярнуўся і кінуўся бегчы проста на куст, грудзьмі на кулі. І тут я пачуў, што ў хмызах нешта затрашчала. Хтосьці кінуўся ўцякаць. Я гнаўся за ім, як шалёны, і толькі здзівіўся, чаму ён не страляе. А ён, відаць, дзейнічаў таксама інстынктыўна. Уцякаў ва ўсе лапаткі і так хутка, што храбусценне сціхнула, а я так і не пабачыў яго. Тады я павярнуўся і пайшоў дадому. Я ішоў і амаль роў ад крыўды. У пакоі я гледзеў рану. Глупства, драпіна верхняга плечавога мускула. Але за што? За што? З песні слова не выкінеш, напэўна. Пасля ўзрушэння апошніх дзён выявіўся ў мяне агульны заняпад нерваў, але я гадзіны 2 літаральна курчыўся ад жаху на сваім ложку. Ніколі б не падумаў, што чалавек можа быць такім мізэрным смаўжом. Я ледзь не плакаў. Прыпомнілася папярэджанне. Крокі ў калідоры, жахлівы твар у акне, блакітная жанчына, бег па верасовых пустках, гэты стрэл у спіну. Заб'юць.
неадменна заб'юць. Мне здавалася, што цемра глядзіць на мяне нябачнымі вачыма нейкай пачвары, што вось нехта падкрадзецца зараз і схопіць, сорамна сказаць, але я накінуў коўдру на галаву, каб не схапілі збоку падушкі, як быццам коўдра можа абараніць. І мімаволі, невядома адкуль, з'явілася подленькая думка. Трэба ўцякаць. Ім лёгка на мяне пакладацца. Няхай самі разбіраюцца з гэтымі агідамі і з гэтым паляваннем, звар'яцею, калі яшчэ тыдзень пабуду тут. Ніякія маральныя крытэрыі не дапамагалі. Я калаціўся касінавы ліст, а калі заснуў, то быў такім выснажаным, быццам век вазіў каменні. Напэўна, калі б прагучалі крокі малога чалавека, я б залез той вечар пад ложак, але таго, на шчасце, не было. Ранак надаў мне мужнасці, я быў надзіва спакойны. Я вырашыў у той дзень пайсці да Бермана, тым больш, што гаспадыня яшчэ хварэла. За домам стаялі вялізныя, вышэй чалавека ўжо засыхаючыя лапухі. Праз іх я дабраўся да ганка і пастукаў у дзверы. Мне не адказалі. Я пацягнуў дзверы на сябе, і яны адчыніліся. Невялічкі перадпакой быў пусты, вісела толькі паліто Бермана. Я кашлянуў. Нешта зашарудзела ў пакоі, я пастукаў. Голас Бермана сказаў перарывіста: «Хто? Заходзьце». Я ўвайшоў. Берман прыўзняўся за стала, тым самым жэстам захінаючы халат на грудзях. Твар яго аж збялеў. «Дзень добры, пан Берман. Сядайце, калі ласка». Ён замітусіўся так, што мне зрабілася нязручна. Чаго прыплёўся да яго? Чалавек любіць самоту, бач ты, як спудзіўся. А Берман ужо адышоў. «Сядайце, шматпаважаны, сядайце, шаноўны пан». Я паглядзеў на крэсла і пабачыў на ім талерку з нейкай недаедзенай стравай і дэсертную лыжку. Берман хутка выхапіў яе з-пад мяне. «Прабачце, вырашыў задаволіць свой, так бы мовіць, апетыт». «Калі ласка, ешце», — сказаў я. Што вы, есці ў прысутнасці гжэчнага пана я не магу». Вусны фарфоравай лялькі прыемна крывіліся. «Вы не заўважылі вас, пан, якое гэта непрыемнае відовішча, калі чалавек харчуецца? О, гэта жахліва. Ён тупа плямкае, чамкае, нагадвае нейкую худобу. Ва ўсіх людзей так выразна праяўляецца падабенства да якога-небудзь звера. Той жарэ, як леў, той чамкае, як, прабачце, тая жывёла, якую пасвіў блудны сын. Не, пане дабрадзею, я ніколі не ем на людзях». Я сеў. Пакой быў вельмі сціпла абстаўлены. Жалезны ложак, які нагадваў гільяціну, стол, 2 крэслы, яшчэ стол, увесь завалены кнігамі і паперамі. Толькі абрус на стале быў незвычайны, вельмі цяжкі, сіні з золатам, звісаў ён да самай падлогі. «Што дзівіцеся? О, вас, пане, гэта адзінае, што засталося з былых рэчаў». «Пане Берман, я слухаю вас, пане». Ён сеў, схіліўшы лялечную галаву, шырока раскрыўшы шэрыя вялізныя вочы і прыўзняўшы бровы. «Я хачу спытаць, у вас
другіх планаў дома няма? Не. Ну, ёсць яшчэ адзін, зроблены год 30 таму, але там проста сказана, што ён перамаляваны з таго, што я даў вам. І паказаны толькі новыя перагародкі. Вось ён, калі ласка. Я паглядзеў на план. Берман меў рацыю. А скажыце, ці няма якога замаскіраванага памяшкання на другім паверсе для пустога пакоя з шафай? Берман задумаўся. Не ведаю вас, пані, не ведаю, ваша мосць. Недзе там павінен быць сакрэтны асабісты архіў Яноўскіх, але дзе ён, не ведаю. Не ведаю. Пальцы яго так і бегалі па абрусе, выбіваючы нейкі незразумелы марш. Я падняўся, падзякаваў гаспадару і выйшаў. І чаго ён так перапалохаўся, падумалася мне. Пальцы бегаюць, твар белы. Халасцяк чортаў. Людзей пачаў баяцца. І аднак нейкая думка свідравала мой мозг. Чаму? Чаму? Не, нешта тут нячыста. І чамусьці круціцца ў галаве слова «рукі». Рукі, рукі. Прычым тут рукі? Нешта павінна ў гэтым слове хавацца, калі яно так лезе з-пад свядомасці. Я выходзіў ад яго з цвёрдай думкаю, што тут трэба трымацца пільнасці. Не падабаўся мне гэты лялечны чалавек, і асабліва пальцы. Пальцы ў 2 разы даўжэйшыя за нармальныя, якія выгіналіся на стале, як змеі. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Яна пайшла, а я яшчэ доўга сядзеў і думаў пра яе. Я быў уражаны, сустрэўшы ў гэтым балоце такую высакароднасць і прыгажосць душы. Вы ведаеце, як падвышае і ўзмацняе чалавека веданне таго, што на яго нехта пакладаецца, як на каменны мур. Але я, відаць, дрэнна ведаў сябе, бо наступная ноч належыць да самых жахлівых і непрыемных успамінаў майго жыцця. Год 10 пасля я, прыпамятаўшы яе, мыкаў і стагнаў ад ганьбы, і жонка пыталася ў мяне, што са мною здарылася. І я ніколі аж па сённяшні дзень не распавядаў пра гэтую ноч і мае думкі нікому. Можа, і вам не распавёў бы, але мне ў галаву прыйшла думка, што не так важлівыя ганебныя думкі, як тое, ці здолеў чалавек іх перамагчы, ці не прыходзілі яны да яго пасля. І я вырашыў расказаць вам гэта для навукі. Дзень быў шэры і змрочны, такі раўнадушна шэры, што плакаць хацелася, калі я накіраваўся ў фальварак
Жабічы, які належаў кульшам. Нізкія шэрыя хмары паўзлі над тарфянымі балотамі. Казарменны, нудны ляжаў перада мной далягляд. На роўнай карычневай паверхні раўніны там-сям поўзалі брудныя плямы. Пастух пасвіў авечкі. Я ішоў краем волатавай прорвы, і воку літаральна не было на чым адпачыць. Нешта цёмнае ляжала ў траве. Я падышоў бліжэй. Гэта быў вялізны 3 метры ў даўжыню каменны крыж. Павалілі яго даўно, бо нават яма, у якой ён стаяў, амаль зраўнавалася з зямлёю і зарасла травою. Літары на крыжы былі ледзь бачныя. Раб Божы Раман памёр тут наглай смерцю. Лёзныя людзі, маліцеся за душу яго, каб і за вашу хтось памаліўся, злашча модлы ваша, асабліва Богу да душы. Я доўга стаяў ля яго. Вось, значыцца, месца, дзе загінуў Раман стары. Пане літасцівы. Пачуў я голас за спінаю. Я павярнуўся. Жанчына ў фантастычных лахманах стаяла за мною і працягвала руку. Маладая, яшчэ даволі прыгожая, яна мела такі абцягнуты жоўтай скурай страшны твар, што я апусціў вочы. На руках ей ляжала дзіцё. Я падаў ёй. Мо хлеба трошкі будзе ў пана. Я баюся, не дайду. Ясік памірае. А што з ім? Не ведаю. У маёй кішэні знайшлася цукерка, я даў яе жанчыне, але дзіцёнак не еў. Што ж мне рабіць з табою, любая? Селянін на валакушы ехаў дарогаю. Я паклікаў яго, даў яму рубель і папрасіў завесці жанчыну ў балотныя яліны, каб яе там накармілі і далі дзе-небудзь адпачыць. Дай вам, Божа, здароўечка, пане. Нам нідзе тут не давалі есці. Пакарай, Божа, тых, хто зганяе людзей з зямлі. А хто сагнаў? Пан. Які пан? Пан Антось. Худы такі. А як яго прозвішча? Дзе ваша вёска? Не ведаю. А тут, за лесам. Добрая вёска ў нас, і грошы былі. 5 рублёў. Але сагналі. І ў вачах яе было здзіўленне перад тым, хто не ўзяў нават 5 рублёў і сагнаў іх з зямлі. А муж дзе? Забілі. Хто забіў? Мы крычалі, плакалі, не хацелі ісці. Язэп таксама крычаў, пасля стралялі, ён лёг. А ўночы прыйшло дзікае паляванне і зацягнула ў багну самых большых крыкуноў. Яны зніклі. Больш ніхто не крычаў. Я паспяшыў адправіць іх, а сам пайшоў далей, не памятаючы сябе ад роспачы. Боже мой, якая цемра, якая забітасць. Як звараціць гэту гару? У дубатоўка мы зжэрлі столькі, што хапіла б 40 ясікаў выратаваць ад смерці. Галоднаму не даюць хлеба. Ягоны хлеб аддаюць салдату, які страляе яго за тое, што ён галодны. Дзяржаўная мудрасць. І гэтыя няшчасныя маўчаць. За якія грахі караешся ты, мой народ? За што ты мяцешся па ўласнай зямлі, як асеннія лісці? Які забаронены яблык з'еў першы Адам, майго племя? Адны жерлі не ў сябе, другія паміралі пад іхнімі вокнамі. Вось павалены крыж пад адным, які шалеў ад тлушчу, а вось паміраючы дзіцёнак. Вякамі ішла гэтая мяжа паміж аднымі і другімі,
І вось канец, лагічнае завяршэнне, адзічэнне, цемра ва ўсёй дзяржаве, тупы жах, голад, вар'яцтва. І ўся Беларусь, адзінае поле смерці, над якім вые ветер, гной пад нагамі тлустай, задаволенай усім худобы. Не памоляцца над табой лёзныя людзі, Раман стары. Плюне кожны на твой пахілы крыж. І дай Боже мне сілы выратаваць апошнюю з твайго рода, якая ні ў чым не вінаватая перад няўмольнай праўдай мачыхі нашай беларускай гісторыі. Няўжо такі забіты, няўжо такі мёртвы мой народ? Мне давялося хвілін 40 прадзірацца праз невысокі, вельмі вільготны лясок ля волатавай прорвы, пакуль я не выбіўся на сцежку, зарослую і вузкую. Паабапал яе стаялі амаль абляцелыя асіны, сярод іх чырвонага масіву плямамі выдзяляліся жоўтыя бярозы і амаль зялёныя яшчэ дубы. Сцежка спусцілася ў яр, дзе бег ручай з карычневай, як густы чай, вадою. Берагі ручаіны былі зялёнымі і мяккімі ад імхоў, і такія самыя зялёныя масты з бураломных дрэў злучалі іх. Па бураломінах ручай і пераходзілі, бо на некаторых мох быў здзёрты. Глуха і бязлюдна было тут. Зрэдку цінькала ў верхавінах дрэў маленькая птушка, ды яшчэ самотныя лісцікі падалі з туль і павісалі на павуціне паміж дрэў. Вада ручаіны несла сумныя жоўтыя і чырвоныя чоўнікі лісцяў, а ў адным месцы, дзе быў вір, лісце круцілася ў вечным танцы, быццам там вадзянік варыў з яго суп на вячэру. Каб перайсці цераз ручай, мне давялося зламаць на падпорку даволі тоўстую, але зусім сухую асінку, зламаць адным ударам нагі. За ярам лес зрабіўся зусім густым. Сцежка знікала у непралазным гушчары, яе акружалі джунглі з маленніку, сухой крапівы, ажыны, дудніку і іншай дрэні. Хмель бег на дрэвы, як зялёнае полымя, абкручваў іх, выдзіраўся на волю і цэлымі снапамі звісаў з туль, чапляючы мяне за галаву. Хутка з'явіліся першыя адзнакі жыцця. Кусты адзічэлага бэзу сярод дрэў, прамакутнікі лепш угноенай зямлі, былыя куртыны, спадарожнік чалавека, вялізны дзядоўнік. Хутка бэз стаў такім густым, што не пралезеш. Я ледзь выдзерся з яго на маленькую галявіну, на якой стаяў надзейна схаваны дом. На каменным высокім падмурку, з каменным ганкам і драўлянымі калонамі, якія за памяці дзядоў былі, напэўна, пафарбаваныя ў белы колер, ён нахіліўся на мяне, як смяротна паранены, які вось-вось упадзе. Перакошаныя ліштвы, абадраная шалёўка, шыбы, вясёлкавыя ад старасці. На парадным ганку паміж прыступкамі выраслі лапухі, ваўчкі, магутны стрыпень, які амаль закрываў дзверы, а да чорных дзвярэй праз калюжу былі выкладзены 2 цагліны. Дах быў зялёны, тоўсты ад тлустых пушыстых імхоў. У шэрае акенца унутранасць хаты здавалася панурай і занядбанай, словам, хатка на курыных ножках. Не хапала толькі бабы Ягі, якая ляжала б на 9-й цагліне, казала «фу-фу» чалавечым духам, тхне. Але хутка з'явілася і яна.
У акно на мяне глядзеў твар жанчыны такі сухі, што здаваўся чэрапам, абцягнутым жоўтай скурай. Сівыя патлы валасоў падалі на плечы, пасля з'явілася рука, якая ківала мне сухім, як курыная костка, пальцам. Я стаяў знадворку, не ведаючы, да мяне ці да каго іншага звернуты гэты зварушлівы прызыў. Пасля адчыніліся дзверы, і на двор высунулася тая самая галава. Сюды, літасцівы пан Грыгор, тут забіваюць няшчасных ахвяр. Не скажу, каб пасля такога суцяшальнага запэўнення мне палка захацелася зайсці ў гэты дом, але старая сышла з прыступкі і працягнула мне надлужаную руку. Я даўно чакала вас, мужны збаўца. Справа ў тым, што мой раб, Рыгор, выявіўся душителем накшталт сіняй барады. Вы памятаеце, мы чыталі з вамі пра жылля сінюю бараду. Такі гжэчны, галантны кавалер. Я б даравала Рыгору, каб ён забіваў так галантна, але ён хлоп, што зробіш? Я пайшоў за ёю. У перадпакоі ляжаў на падлозе кажух, побач з ім сядло, вісеў на сцяне бізун і некалькі закарэлых лісіных шкур. Акрамя таго стаяў трохногі зэдлік і ляжаў бокам партрэт нейкага мужчыны, брудны і прадзёрты наўскос. А ў наступным пакоі быў такі гармідар, як быццам тут змяшчаўся 400 год таму філіял грунвальдскай бітвы, і з тых часоў тут больш не змяталі пыл і не мылі шыбаў. Стол з ножкамі ў выглядзе антычных гермаў быў пастаўлены коса, для яго крэслы, падобныя на ветэранаў вайны, бязногіх і ледзь дыхаючых. Шафа ля сцяны нахілілася і пагражала ўпасці камусь на галаву. Ля дзвярэй стаяў на падлозе вялікі бюст Вальтэра, вельмі падобнага на гаспадыню, і какетліва на мяне паглядаў з-пад анучы, якая замест лаўраў вянчала ягоную галаву. У адным кутку прыткнулася трумо, запэцканае нечым вельмі падобным на птушыны памёт. Апрача таго, верхняя палова трумо была пакрыта слоем пылу, затое з ніжняй паловы пыл быў старанна сцёрты. Чарапкі пасуды, скарынкі хлеба, косткі рыбы пакрывалі падлогу. Усё гэта было, як у гняздзе птушкі зімародка, дно якога выслана рыбнай лускою. І сама гаспадыня нагадвала зімародка, гэту змрочную і дзівосную птушку, якая любіць самоту. Яна павярнулася да мяне. Я пабачыў зноў яе твар, на якім нос павіс амаль да падбародка, і рот з вялікімі зубамі. Зубы здаваліся асабліва вялікімі, бо былі адкрыты разам з дзяснамі, як быццам на твары не хапіла скуры на тое, каб прыкрыць рот. Рыцар, чаму б вам не сцерці гэты пыл з верхняй паловы трумо? Я хацела б бачыць сябе на ўвесь рост, ва ўсёй прыгажосці. Я толькі хацеў было выканаць гэта, як яна раптам сказала: А вы вельмі падобны да майго нябожчыка мужа. Ух, які гэта быў чалавек! Ён жыўцом узнёсся на неба, першы з людзей пасля Іллі прарока. А Раман жывым трапіў у апраметную. Гэта ўсё злы геній яноўскага наваколля, дзікае паляванне караля Стаха. З таго дня я пакінула прыбіраць у гэтым доме на знак сваёй жалобы. Праўда, прыгожа і так романтычна. Яна какетліва усміхнулася да мяне і пачала строіць вочкі па няпісаных правілах пансіёнаў высакародных дзявіц. Вочкі на субяседніка, пасля ў бок, з лёгкім нахілам галавы, зноў на субяседніка, у верхні кут залы і ў зямлю. Гэта была злосная пародыя на чалавечыя пачуцці. Усё адно як малпа пачала б нечакана
спяваць песню Афеліі у англійскім арыгінале. Тут прыгожа, толькі жахліва. Ой, як жахліва. Яна раптам кінулася ад мяне на падлогу і залезла галавой пад купу нейкіх брудных ануч. Прэч, прэч адсюль вы, кароль Стах! Жанчына білася і крычала. Яе жоўтая нага выглядала з пыльных рызманоў. Я з жахам падумаў, што, магчыма, такі будзе лёс усіх людзей наваколля, калі незразумелы жах будзе і далей чорным крылом вісець над гэтай зямлёй. Я збіраўся адступіць, як нечая рука легла на маё плячо, і грубы мужчынскі голас сказаў: «Чаго вы тут? Хіба не бачыце, што яна трохі дзівачка?» Хлоп пайшоў у перадпакой, прынёс адтуль прадзёрты партрэт мужчыны ў фраку і з Уладзімірам у пятлічцы і паставіў яго на стол. Пасля выцягнуў жанчыну з рызманоў, пасадзіў яе перад партрэтам. «Пані Кульша, гэта не кароль Стах, не. Гэта з'явіўся пан фельдмаршал паглядзець на славутую тутэйшую красуню, а кароль Стах, вось ён, на партрэце, ён зусім мёртвы і нікога не можа забіць». Жанчына паглядзела на партрэт, сціхла. Мужчына дастаў з-за пазухі кавалак хлеба, чорнага, як зямля. Старая паглядзела на невядомага, засмяялася радасна і пачала шчыкаць пальцамі хлеб і класць яго ў рот, усё гледзячы на партрэт. Король Стах, мужанёк ты мой, што варотіш свой твар. Яна то драпала партрэт, то радасна нешта шаптала яму і ўсё ела хлеб. Мы атрымалі магчымасць размаўляць. Я глядзеў на мужчыну, апранутага ў сялянскую світку і поршні, скураныя палескія лапці, а ён глядзеў на мяне. Мужчына быў год пад 30, выключна высокі і добра складзены, з магутнымі пукатымі грудзьмі, трохі гарбаватай, калі сядзеў спінаю і загарэлай шыяй. Доўгія вусы рабілі твар суровым і жорсткаватым. Гэтаму ўражанню дапамагалі яшчэ 2 зморшчыкі паміж броваў і шырока пастаўленыя пякучыя вочы. Белая магерка была насунута нізка на лоб. Чымсьці вольным, лясным веяла ад яго. «Вы, пэўна, Рыгор, вартаўнік Кульшы?» «Так», — адказаў ён з іроніяй, «а вы, напэўна, новы госць пані Яноўскай. Чуў я пра такую птушку. Добра спяваеце». «А вы заўжды так з ёю?» Я паказаў на старую, якая засяроджана плявала ў партрэт. «Заўжды. Вось ужо 2 гады, як яна такая. А чаму вы не завезеце ў павет лячыць яе? Шкода. Як была здаровая, дык госці ездзілі, а зараз ніякая сабака. Шляхта. Паночкі нашы туды іх. І цяжка даводзіцца?» «Ды не. Калі яна паляванне, дык Зося глядзіць за ёю. Ды яна не часта шалее. І не патрабуе многа. Толькі хлеба вельмі многа есць, а так нічога не хоча». Ён выцягнуў з кішэні яблыкі, працягнуў старой. «На, пані шаноўная». Не хачу. Паўсюль атрута. Толькі хлеб чысты. Божы. «Бачыце, сілком раз на дзень гарачым кормім. Пальцы мне часам пакусае, калі даём, так і схопіць. А не дрэнная была пані. Ды хоць і дрэнна, нельга кідаць Божую душу». І ён усміхнуўся такой вінаватай дзіцячай усмешкай, што я здзівіўся. «І чаго гэта яна?» Спалохалася пасля смерці Рамана. Усе яны тут у чаканні жывуць. І я скажу, большасці так і трэба. Мудрагелілі над нашым братам. Ну, а Яноўскай
таксама? Пра Яноўскую не скажу. Добрая баба. Яе шкада. Я нарэшце асмеліўся, я разумеў. Гэта не здраднік. Слухай, Рыгор, я прыйшоў сюды, каб спытаць пра тое-сёе. Ну, пытай, сказаў ён, таксама пераходзячы на ты, што мне вельмі спадабалася. Я вырашыў разблытаць гэтую справу з паляваннем караля Стаха. Разумееш, ніколі не бачыў прывідаў, хачу рукамі памацаць. Прывіды, гмыкнуў ён. Добрыя прывіды, калі іхнія коні самым сапраўдным гноем свае сляды пэцкаюць. І потым, навошта вам гэта, пан ласкавы? Якія такія прычыны? Мне не спадабаўся гэты зварот. Не называй ты мяне панам. Я такі самы пан, як ты. А прычына? Ну што ж, цікава проста. І шкада гаспадыню і многіх людзей. Так, пра гаспадыню я чуў. Скоса глянуў Рыгор і хмура усміхнуўся. Мы гэтыя рэчы разумеем, гэта ўсё адно як Зося мне. А чаму ты мне не кажаш, што ты на іх злуешся, адпомсціць жадаеш? Я ж ведаю, як ты ад дзікага палявання да ракі ўцякаў. Я быў уражаны. Адкуль ведаеш? У чалавека ёсць вочы, і кожны чалавек пакідае след на зямлі. Толькі нявісныя не бачаць. Уцякаў ты, як чалавек з розумам, а вось горш тое, што я іхнія сляды заўжды губляю. І пачынаюцца яны і канчаюцца на гасцінцы. Я распавёў яму пра ўсё з самага пачатку. Рыгор сядзеў нерухома, вялікія шурпатыя рукі яго ляжалі на каленях. Я даслухаў, сказаў ён проста, калі я скончыў. Ты мне падабаешся, пан. З мужикоў ці што? І я так думаю, што ты калі і не з мужикоў, дык для мужикоў блізка ляжаў. І сам я даўно думаў гэтых зданяў трахануць, каб пер'е паляцела, ды таварыша не было. Ну, калі не жартуеш, давай разам. Але ж бачу я, ты гэта толькі зараз прыдумаў звярнуцца да мяне. Чаму раптам так прыдумаў? І чаго хацеў да гэтага? Чаму вырашыў? Сам не ведаю. Пра цябе казалі, што ты Яноўскую, калі яна сіратою заставалася, шкадаваў. Надзея Раманаўна казала, што ты нават хацеў вартаўніком у балотныя яліны перайсці, ды не атрымалася. Ну і потым спадабалася мне, што ты незалежны, што хворую так даглядаеш. А да гэтага я проста жадаў спытаць, чаму якраз у той вечар, калі загінуў Раман, дзяўчынка затрымалася ў Кульшаў. Ну, чаму затрымалася, я і сам ведаю. У той дзень у маёй гаспадыні дзяўчаты сабраліся з навакольных фальваркаў. Весела было. А вось чаму яе Яноўскую запрасілі сюды, я не ведаю. Яна ж тут колькі гадоў да гэтага не была, але пані самі бачыце, якая яна не скажа. Чаму не? Я скажу. Я зусім не звар'яцела. Мне проста так зручна і бяспечна. Папрасіў запрасіць бедную Надзейку пан Гарабурда. І ягоная ж пляменніца была тады ў мяне. Такому рыцару, як вы, пан фельдмаршал, я ўсё скажу. Так, гэта Гарабурда тады даў такую параду ўзяць дзіця. У нас усе такія добрыя, нашыя вэкселі ў пана Дубатоўка, ён іх не падаваў да сыскання. Гэта, маўляў, залог, што будзеце часта ездзіць да мяне ў госці, піць віно,
Я вас зараз нават сілаю магу запрасіць піць гарэлку. Так, усе запрашалі на дзейку. Арабурда, і фельдмаршал Каменскі, і Дубаток, і Раман, і кароль Стах вось гэты. А бедная ж твоя галовачка, а ляжаць жа твае косы залатыя поруч з бацькавымі касцямі. Мяне перасмыкнула ад гэтага галошання па жывым чалавеку. Бачыце, нямнога даведаліся, панура сказаў Рыгор. Выйдзем на хвіліну. Калі мы выйшлі і лямант старой сціхнуў, Рыгор буркнуў: «Дык давайце шукаць разам. Карціць і моя душа на гэта дзіва паглядзець. Я буду на зямлі шукаць і сярод простых людзей, а вы у паперах ды сярод шляхты. Можа, і знойдзем». Вочы яго раптам сталі злоснымі, вугальныя бровы з'ехаліся да пераносся. Бабы д'яблам выдуманыя. Іх трэба ўсіх задушыць, а за нямногіх, што застануцца, хлопцам усім перадушыцца. Але што зробіш? І лагічна скончыў. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Александр Гарцуй.